Вітаем спадарства, я Валерий Руселик и мой коллега Дмитрий Ягоров у нашей студии Белсату, вось такой импровизованной, как мы у себе называем, полевой, боевой. Будем размаўляць про 79-й день протестов, первый день при гэтым народнага ультыматуму у дзень, то бок агульнанацыянальнай забастоўкі, як гэта выглядае на дадзены момант. Неўзабаве пачнем пра гэта размаўляць, а ўжо зараз давайте прыгадаем апошні дзень, які даваўся Александру Лукашенку, каб выканаць народнае патрабаванне. Запрашаем. В понедельник, вот завтра будет эта забастовка, у нас это тоже мы надеемся на то. Ну, уражение сегодня вообще колоссальное, то есть это такое большое количество людей. Вместе побеждать этого тирана, который уже давным-давно заслужил место в тюрьме. У меня болят ноги, но я иду, чтобы своим вот этим скромным походом сказать «нет насилию, нет беззакония». Мы не хотим, чтобы у власти был этот человек. Ваши действия неправомерны. Вы нарушаете требования. Забастовка надо. Надо народная забастовка. Мы хотим справедливости, мы хотим свободно жить, поддерживаем своих детей. Мы приехали в Солигорску, мы едины. Сильно просим вас проявить благоразумие, законопослушность и разойтись. Я очень желаю хорошего будущего своим детям, в свободной стране будущего. Для того, чтобы мой ребенок окончил школу и не уезжал из страны, а учился здесь и был здесь нужен. Тільки вже можна тривати. Вот эта риса белорусское отрывание, оно уже скончилось, все, хопить. Кто не начнет забастовку, это значит, что он на стороне убийств, арестов и вот этого всего беззакония, которое творится в стране. Ну что, колькі б не запалохвалі беларусаў сілавікі Лукашэнкі, аднак беларусы працягваюць выходзіць і штораз паказваюць гэту нязломную мужнасць, прынцыповасць і кожны раз паказваюць, што нас сапраўды вельмі шмат. І сённяшні дзень спадарства таксама распачаўся з паведамленняў пра
страйкі на заводах, прадпрыемствах па ўсёй краіне. Ну і таксама студэнты выйшлі на свае акцыі, літаральна па ўсёй краіне прыходзяць паведамленні, нават цяжка сказаць, з чаго пачаць. Можна згадаць хаця б вось нашу родную горадню. Горадня Азот зноўку задае тэмп, задае тон страйкам, які распачаліся сёння, і там ёсць паведамленне цэлыя цэхі, у прыватнасці Аміак-3 не выйшаў на працу змена, і у парушэнне закона адміністрацыя змусіла працаваць папярэднюю змену, якія працавалі ўначы, то бок яны працуюць людзі ўжо больш за 18 гадзін, што з'яўляецца парушэннем усялякага магчымага заканадаўства. Ну, таксама нашы карэспандэнты з горадні перадавалі такую інфармацыю, што некалькі рабочых Азота былі затрыманы, іх дастаўлены ў міліцыю, там у іх бралі пісьмовыя тлумачэнні і адпусцілі, на шчасце, ўсіх. А да тых людзей, якія збіраюцца каля Азота, так разумею, каля прахадной ці недзе яшчэ, каля ўвахода на прадпрыемства, то людзі замаўляюць нават піцу, прыносяць пячэнне, каву ў тэрмасах, гарбату. І вось такі праяў салідарнасці таксама з усімі, хто абвесціў, далучыўся да гэтага страйка. Ну, а вось сапраўды цікава, акрамя таго, што людзі прыходзяць, якія прыходзяць з салідарнасці падтрымаць працаўнікоў, таксама людзі прыходзяць і там да навучальных установаў, яшчэ прыязджаюць і сілавікі, якія хапаюць і ўвогуле даходзяць да агрэсіі, якую цяжка крэсліць культурнымі словамі, калі шкаляроў, школьнікаў, гімназістаў, нават іх сёння забіраюць гэтыя амапаўцы, людзі ў чорным. Вось так улады спрабуюць збіць вось гэты першы дзень, гэтую пачатак гэтай хвалі страйкаў па ўсёй краіне. Ну і, напэўна, прапануем зараз нашым гледачам зірнуць. Ёсць у нас невялічкая эцюда, агляд, як гэта адбывалася вось ад самай раніцы сёння. Давайте зірнем разам. Работники РУП производственного объединения «Беларусьнефть», управления промысловых и физических работ. Мы против насилия и беззакония, которое творится в стране. Мы присоединяемся к республиканской забастовке.
На МТЗ усіх запалохалі і страйкуюць адзінкі. Гэта к нам пішуць у чаце на нашым Ютубе, на нашым Ютуб-канале. А тым часам з намі на наўпроставай сувязі спадарня Вераніка, якая сёння прыходзіла на прахадную МТЗ, каб падтрымаць страйкоўцаў. Мы цяпер можам наўпрост з першых вуст нам даведвацца, што адбываецца сёння на МТЗ, каля МТЗ, ці ёсць страйк, ці выходзілі рабочыя. Спадарня Вераніка, ці вы нас чуеце? Добрый дзень. Да, добрый день, я вас слышу. Расскажите, калі ласка, што вы сёння бачылі на прахадной МТЗ, з кім удалося поразмаўляць? Ну, я, наверное, начну с того, как вообще наш день начался. Так будет более понятно, какие мы ощущения, эмоции переживали в этот день, значимый, который мы уже ждали несколько недель, и так к нему все готовились. Мы собрались, естественно, заранее, за 5-10 минут до сбора, без 5, без 10, 8 утра. Мы были уже на месте, станция метро «Тракторный завод». И перед нами большое количество людей спешило в сторону МТЗ. Мы уже испугались, что сейчас опоздаем встретить наших работяг, не знали, насколько это быстрый процесс, выход рабочих с завода. И поэтому тоже стали ускорять шаг, торопиться за этими людьми. И вот, выйдя из перехода, мы заметили, по левую сторону стоял один автозак, а по правую автобус возле проходной. То есть, выходя из метро, огромная парковка, и вдалеке видна проходная завода. Также это забавная такая ситуация, у перехода стояли бабушки, которые почему-то в 8 утра активно собирали свой товар со столов и картонок на земле. Ну, естественно, мы поняли, что бабулек, наверное, попросили уйти и подготовили территорию, так как ждали людей, которые готовы были поддержать заводчан. Спустя 10 минут примерно этот импровизированный рынок закрылся, и люди, бежавшие впереди, тоже куда-то пропали. Мы решили, что нужно подождать. Люди куда пропали? Люди, оказывается, спешили не встречать заводчан, а люди спешили на работу. То есть они все пошли на проходную. И фактически, выйдя на улицу, мы остались одни. Нас в общей сложности вот на всей этой парковке было человек 20. Из них было 4 милиционера, которые постоянно патрулировали и ходили по парковке различными там зигзагами, да. И было минимум 2 человека с такими серьезными лицами. Остальные, естественно, похожи на обычных людей, на своих. Подождав немного, пока соберутся люди, то есть, мы решили, что вот нас там небольшое количество, нужно подождать немного и потом выдвигаться к проходной, что лучше пока поодали держаться, вот как это у нас заведено. Сначала собираемся, не ходим одиночками, да, а потом выдвигаемся. И вот наша колонна из 15 человек примерно двинулась к проходной. Подойдя к проходной, там стеклянный такой вход у МТЗ красивый, видно было, что по ту сторону уже стоят заводчане, стоят наши работяги в количестве примерно 30 человек. Наша надежда не утихала, мы все надеялись, что вот-вот-вот сейчас подойдут люди, которые, возможно, проспали, Сони, что сейчас нас станет больше. А страшно на самом деле, потому что с левой стороны автозак, с правой стороны автобус, вокруг ходят тихари, мы их уже там всех вычислили за это время. Ходят еще 4 милиционера, и нас стоит примерно там 10-15 человек. И ни с той стороны, ни с нашей стороны никто не выходил. Однако долго нам там стоять не получилось у самой проходной. Один из людей вот этих с серьезным лицом подошел к нам и вежливым тоном, кстати, вежливо, он сказал, что если мы не разойдемся в течение 5 минут,
что с нами придется побеседовать. И То в бок это гэта время хутчэй он за ўсё, спадарня указывал... Вероніка, гэта быў хіба нейкі міліцэйскі начальнік, які расхваляваўся, што пачнуць рабочыя збірацца, ці як вы думаеце, хто гэта быў? Это был человек в гражданском, хорошо очень выглядел, аккуратно, в рубашке, такое серьезное выражение лица и тоже деловой у него вид. Ну, не знаю, милиционер это или нет, сложно сказать, возможно, какой-то на должности, что ли, ну, достаточно хороший, аккуратный у него вид был. И вот когда он нам говорил, что нам нужно пройти и побеседовать, в это время он указывал рукой в сторону автозака. Естественно, мы решили отойти на более безопасное место, потому что нас было немного, и еще надеялись, что мы дождемся тех, кто проспал, да, те, кто почему-то решили, что не нужно приходить вовремя, что не нужно быть к 8, как все согласовывали, а надо прийти там, ну, есть же у нас такая история, да, взять те же марши и митинги, постоянно кто-то где-то задерживается. Только одно дело, когда это там метро закрывают и сложно людям добраться, а другое дело, когда все работает, а людей вокруг нет. Мы отошли назад, получается, к метро и рассредоточились вдоль улицы. Снова стали ждать, скажем, этого чуда. И вот заметили недавно прибывших студентов из 10-15 человек. Гэта студэнты, якія хіба прыйшлі падтрымаць таксама тых, хто страйкуе, ці хто гэта был? Вот, да, интересный факт, мы стали за них переживать, потому что они очень постояли, ну, недолго, минут 10-15, может больше, не знаю, сложно следить за временем. Немножко у нас у всех был, конечно, мандраж, мы вокруг смотрели по сторонам, потому что нас было мало, мы были на виду, и тут они такой небольшой численностью пошли в сторону МТЗ, к главному входу. В это время мы стояли вдоль улицы, мы стали за ребят переживать, и один из нас решил подойти к ребятам, студентам, и пока не поздно, сказать им: давайте к нам присоединяйтесь, вместе потом, когда здесь соберется приличное количество людей, мы подойдем на проходную и заявим заводчанам о нашем присутствии. Подошел человек к студентам и, ну, естественно, спросили, как бы, почему здесь, давайте к нам. На что они сказали: нет, нам не надо. Мы сюда пришли устраиваться на работу, на практику. Вот. Как уже потом мы рассудили между собой, что это было, видимо, давление извне со стороны, возможно, руководства на заводчан, условно. Если не вы будете работать, да, то вон под заводом уже очередь стоит, кто хочет работать. И вот где-то тоже человек 10-15, как я уже говорила, этих студентов. Вот. Вероніка, Да, скажыце, ці ну, ўдалося вам у да. выніку сустрэцца з заводчанамі, паразмаўляць з імі, ці хтосьці выйшаў? Да. Дальше день долго тянулся. Мы все это время, ждали, что с какой-то стороны кто-то появится. То есть это было буквально, вот о студентах, то, что я рассказала, это было примерно, не помню, в 9-10 утра, вот так. А чтобы вы понимали, мы уехали в районе часа только оттуда. То есть еще 3 часа между этим было. И за эти 3 часа нас разгонял автозак, автобус, был еще микроавтобус с тихарями. Несколько человек мы за это время потеряли, забрали там, точно одного мужчину забрали, возможно, еще второго за первый заход. Они, вот эти вот автозак и автобус, которые стояли у входа, они карусель это устраивали, парковки, улицы и парковки ездили и периодически останавливались, заворачивали с разных сторон, где-то даже на стороне ДК тракторного завода останавливались и брали людей. Взяли, ну, нельзя, наверное, говорить мало, не мало, каждый человек очень важен, но даже там
наверное, в общей сложности там 4-5 человек они забрали, это точно. Было еще вот первый мужчину взяли, потом за ним вроде бы второго тоже. Мы не знаем, мы из-за того, что нас было мало, мы разбежались. Мы не могли дать отпор, потому что в автозаке их было гораздо больше, чем те, кто стояли на улице. И забрали еще девушку, женщину с какой-то девушкой, и еще несколько было потом фактов, но это уже не мы заметили, это нам потом передавали другие люди, с кем расходились, сходились, это такое за 3 часа постоянно круговорот людей. Зразумела, Вераніка. Таким Да. вось так выглядаў сёння дзень каля прахадной МТЗ. З намі на сувязі была гаспадарня Вераніка, якая прыйшла туды падтрымаць разам са сваімі паплечнікамі тых, хто страйкуе. Як бачым, гэты страйк быў фактычна пад моцным ціскам, таксама пад ціскам былі і тыя, хто прыйшоў падтрымаць заводчан, і вы нам пішаце ў чаце на Ютубе, што рабочых МТЗ вельмі моцна запалохвалі. Ну, так само ў чаце там же пишуць шмат такого злараднасці такой, што як мала людзей павыходзіла. Ну, наконт таго, наколькі гэта мала, пішаце, што там 1000 чалавек па ўсёй краіне. Ну, вось я, напрыклад, абнаўляю, вось давайте для прапорцыі. Ваша 1000, якую вы налічылі, і мы открываем сайт праваабарончага цэнтру «Вясна». Першы дзень пасля народнага ультыматуму, што на дадзены момант вядома пра затрыманых толькі сёння. Увага, гэта на вашу 1000, вось я абнавіў. На дадзеную секунду 154 прозвішчы ўжо вядомыя. Таму все-таки гаспадарства, напэўна, альбо маштабы іншыя, альбо ступень вось гэтага гвалту, она, ну, папросту яе цяжка неяк ацэньваць. Наконт таго, колькі насамрэч бастуе людзей, таксама вельмі складана сказаць. Да прыкладу, вось шмат пыталі пра тое, што там, да прыкладу, на Беларускалі. Ведаем з паведамленняў на стан 2 гадзіны дня па беларускім часе. 40 шахцёраў страйкуюць на Беларусь каліі. Тут гаворка ў прыватнасці пра 4-й руднік, 1-шы руднік. Таксама гаворыцца ў страйкамі, што на 5 гадзінаў дня прызначаны сход працаўнікоў прадпрыемства каля свечкі, гэтак называюць галоўны корпус адміністрацыі Беларусь калію, і там таксама чакаюць страйкоўцы, што прыйдуць і папросту жыхары Салігорску, якія падтрымліваюць патрабаванне аб адстаўцы Лукашэнкі. Пра гэта вось я чытаю зараз на радыё «Свабода», за што дзякую нашим калегам. Ну, Валер, з таго, што я бачу, шахцёры ў Салігорску, яны настроены досыць рашуча. Я быў у Салігорску літаральна 1,5 тыдні таму, сустракаўся з некаторымі працоўнымі. І вось бачна, ведаеш, вось такую рашучасць. З аднаго боку на людзей ціснуць, шахцёры гавораць пра тое, што некаторыя баяцца ўдзельнічаць у мітынгах, таму што не ведаюць, што ім за гэта будзе, чаго не будзе, ці пачнуць забіраць людзей, ці пачнуць звальняць. А з іншага боку, я пабачыў такую супольнасць, бо Салігорск гэта такі горад, які вось вядомы сваёй супольнасцю, так? Яны трымаюцца шахцёры адзін аднаго, і гэта добра бачна. Ну, ты ведаеш, нават вось учора вялі мы гэтыя шматгадзінныя стрымы, і тады ўжо ўсе абсалютна нашыя суразмоўцы сыходзіліся ў тым, што не мае сэнсу чакаць вось ужо ў панядзелак, што 100% уся Беларусь стане, і гэта больш падобна на такое пажарышча на тарфянніку, калі займаецца, і яно вось там гарыць, а потым бах, і гэта адразу вельмі шмат. Гэта, дарэчы, вельмі падобна на нашыя маршы, калі здавалася б там трошачкі, а потым бах, за 10 хвілін, і адразу вельмі шмат людзей. І от настрой, пра які ты кажаш, сапраўды так і выходзіць, таму што, калі мы памятаем, траціна шахцёраў падпісала на самым пачатку ў часе першай хвалі пратэстаў, яшчэ ў жніўні падпісалі патрабаванне аб адмене, аб адстаўцы Лукашэнкі, астатніх патрабаваннях. 6 тысяч чалавек падпісаліся пад гэтымі патрабаваннямі, то бок людзі тыя ж самыя не засталіся на прадпрыемствах. Многія працуюць у выглядзе
італьянскага страйку. І тут пытанне нават, мне здаецца, не столькі ў тым, каб вось папросту сёння выйшлі, а ў тым яшчэ, каб працягвалі змагацца і каб вось стваралася, умацоўвалася якраз гэтая грамадзянская структура, пра якую ты гаворыш, гэтая супольнасць. Таму што калі нам параўноўваюць, што вось чаму не так, як у Кіргізіі, да прыкладу, за адзін дзень скінуць Лукашэнку, а што далей, што рабіць з усёй гэтай сістэмай. А як быць нам, калі мы дагэтуль не маем гэтых супольнасцяў, калі мы не навучыліся размаўляць адзін з адным, давяраць адзін адному. І гэты працэс зараз адбываецца, он вельмі важны, якраз хай змены адбудуцца не так хутка, але яны больш незваротныя, яны такія больш цвёрдыя. Так што я думаю, што нічога страшнага, няма чаго пасыпаць галаву попелам. Дакладна. Таксама у нас сёння будзе размова, калі ўдасца звязацца з Глебам Сандерсам, які менавіта з гэтай супольнасці, які прэс-сакратар Стачкама і удзельнічае вельмі актыўна ва ўсіх гэтых справах, звязаных са страйкам. Спадзяюся, нам дадуць ведаць, калі ён будзе на сувязі, і мы зможам да яго дазваніцца. Таму да Салігорска яшчэ вернемся, а я пакуль што заклікаю нашых гледачоў, якіх ужо досыць шмат. Я бачу, што нас на Ютубе глядзіць 10 000 асобаў. Калі ласка, ставце лайкі, дзяліцеся нашым відэа, каб як мага больш беларусаў, і не толькі беларусаў, даведаліся пра праўду, што сёння адбываецца ў Беларусі. Ну і вось, дарэчы, у стрім-чаце пісалі таксама пра горадню, пра прадпрыемства горадня Азот, дзе не папросту пахапалі мапаўцы частку працаўнікоў прадпрыемства, а яшчэ частку яны спрабавалі загнаць на працоўныя месцы з дапамогай дручкоў. Все мы памятаем, што Беларусь неаднойчы трапляла ў спіс краінаў, у якіх ёсць рабства. У Беларусі гэта рабства працоўнае, гэта прымусовая праца, гэта кабальная кантрактная сістэма. Ну і цяперашні вось гэтыя мапаўскія дручкі па загоне на працоўныя месцы, ну як это назваць інакш, як не рабствам, ну я нават не ведаю, як гэта назваць, а тым часам у нас ёсць тэлефонная сувязь з горадняй, наш калега Алексей Кайрис на сувязі з намі. Алексей, вітаем цябе. Распавядзі, калі ласка, пра сённяшнюю горадню падрабязней. Прывітанне, калегі, добрый дзень, шановныя тэлегледачы. Адразу да навінаў, хіба што самая важная навіна з горадні, гэта тое, што да забастоўкі далучыўся Гродны Азот. Не цалкам, але часткова. Вельмі важна, што сёння о 7 раніцы на прахадную, там, дзе людзі збіраліся для абмеркавання фармату забастоўкі, для абмеркавання іншых пытанняў, прыехаў АМАП, разагнаў фактычна гэты збор. Было каля 100 чалавек, по моей інфармацыі, як мне ўдалося дазнацца. Все яны былі дастаўлены ў РАУС, з кімсьці правялі размову пра недапушчальнасць падобных дзеянняў, што это масавае мерапрыемства несанкцыяванае, што яны могуць панесці за гэта адказнасць. У супрацоўнікаў пазабіралі мабільныя тэлефоны, і потым прыехаў аўтобус службовы, і праз некалькі гадзін, калі ўсіх падпускалі, людзей павезлі на працу назад. Вось такія навіны. Таксама яшчэ магу адзначыць, што ГРДУ і Янкі Купалы далучыўся да забастоўкі. Некалькі соцень студэнтаў у галоўным корпусе пляскалі ў далоні, заклікалі далучыцца іншыя прадпрыемствы, іншыя арганізацыі. Ну і, безумоўна, прыватны бізнес. Вельмі шмат кавярняў, рэстарацыі па цэнтру горадні таксама сёння не працуюць, яны сышлі на санітарны дзень. Вось такія навіны. Алексей, а цэнтр горадні, калі хаця б пра цэнтр гаварыць, ён выглядае вось абсалютна бязлюдным з-за гэтай забастоўкі прыватнікаў, альбо ёсць там хоць нейкая колькасць сілавікоў, як гэта было апошнім часам? Ну, я могу адзначыць, што ў самім цэнтры на вуліцы Савецкай, на плошчы Савецкай не назіралась ні сілавікоў, людзей таксама невялікая колькасць назіралась там. Хочу адзначыць яшчэ, што гарадзенцы праявілі сёння салідарнасць з супрацоўнікамі гарадзенскага Азоту. Таксісты пад'язджалі, сігналілі калонай, вельмі шмат гарбаты, кавы перадаюць, піцы і гэтак далей для гарадзенскіх азотаўцаў. Яшчэ хочу адзначыць, што былі ў парку Жалібера кропкавыя затрыманні, некалькі чалавек былі затрыманыя, таму што быў заклік выходзіць у парк Жалібера сёння
у абед. Але я не скажу, што затрыманняў было шмат, міліцыянты папросту падыходзілі да людзей, которые там знаходзіліся, пыталіся, што яны там робяць, і пасля гэтага ўжо вырашалі, забіраць чалавека ці не. Зразумела, Алексей, дзякуй вялікі табе за каментар. Таксама будзем звязвацца, напэўна, пазней. Алексей Карес, наш калега з Горадні, быў на тэлефоннай сувязі. Ну і таксама спадарства. Адзначалі мы ўжо сёння не толькі страйкі, але і ўжо традыцыйныя маршы адбываюцца, як вядома, па панядзелках пратэставаць супраць узурпацыі ўлады, супраць гвалту, супраць наяўнасці палітвязняў у краіне, супраць вось гэта пекла, у якое Лукашенко скінуў Беларусь, выходзяць пенсіянеры. І сёння гэтыя маршы таксама адбываюцца па шэрагу гарадоў. Галоўны марш традыцыйна і лагічна ў Менску, і там мы неўзабаве будзем таксама мець злучэнне, а пакуль што, калі рэдактары гатовы, то давайце зірнем гэтай марш. Вось гэтак выглядаў сёння марш пенсіянераў традыцыйны, а таксама марш студэнтаў, як вы маглі бачыць на сваіх экранах. Людзей сапраўды было вельмі шмат, тысячы ідуць па Менску са сцягамі, з плакатамі, таксама выкрыкваюць розныя лозунгі, напрыклад, такія, як там было бабу Ліду Ваўтазак, штосьці такое. Гумар таксама хапае. А на гэтых акцыях працавала і наша калега, журналістка Марыя Арцыбашева, якая цяпер знаходзіцца з намі на тэлефоннай сувязі. Маша, прывітанне. Раскажы, калі ласка, што ты бачыла? Добрый день, поважанная студия. Ой, вельмі гучна, конечно. Автомобилисты не перестают подтримывать колонну, хоть и рух перекрыты, на перекрыжеваниях для рух открыты. Вот машины протягивают подтримывать людей, які йдуть у марші. Вельмі шмат вийшло людей на марш у порівнянні з минулими понеділками. Тепер можна назирати прикладно 50 тисяч чоловік, які йдуть, голова колони наблизилася на площі Якуба Колоса, а хвост все ще не пройшов Козлова.
Вельмі шмат лозунгаў, вельмі шмат плакатаў, вельмі шмат сцягоў чырвона-белых. Людзі ідуць таксама з чырвона-белымі парасонамі, просяць чэсных выбараў, таксама Лукашенко в аўтазак просяць змясціць, таксама лозунги такія гучаць, як «Наши дети лучше всех». Ну і вось нейкім такім чынам цяпер праходзіць марш. Пакуль усё мірна, з сілавікоў нікога не бачна нават на бусах. Бачна адзіна машыны ДАІ, якія перакрываюць пакрыцце рух наперад гэтай перакрыцці перасоўваючы. Пакуль усё спакойна. Па дварах, тое, што я паспела глянуць, таксама нідзе нікога няма. Але як мы уже маем вопыт учорашняга дня, ніхто не ведае, чым скончыцца гэты марш. Маша, вось мы зараз бачым якраз кадры з Менскага маршу і вось так выглядае, што калі гэта марш пенсіянераў, то дастаткова умоўна. Ці вось гэтыя маршы пенсіянераў, студэнтаў, яны аб'ядналіся разам, бо людзі абсалютна рознага ўзросту, наколькі можна зразумець са студыі. Марш аб'ядналіся, так, сапраўды, прычым людзі сабраліся на плошчы Незалежнасці як пенсіянеры, гэтак і студэнты ўжо ад пачатку, і ўвесь шлях дадаюцца ўсё новыя кампаніі да гэтага маршу. Шмат моладзі, якія сустракаюць пенсіянераў з кветкамі, раздаюць ім гэтыя кветкі, таксама раздаюць ваду, пячэнне, вось такім чынам. І да ўсяго яшчэ хочу дадаць, што марш не як заўсёды ідзе па адным баку дарогі, а таксама людзі ідуць і на супрацьлеглым баку. Таму вось нават і падлічыць, гэта можна назваць толькі умоўна нейкія там прыкладныя лічбы. Таму што людзей далучаецца вельмі шмат цягам усяго маршруту. Маша, вось яшчэ так з беларускай традыцыяй пратэстаў ідуць пратэстоўцы, а з іншага боку дарогі, вось як ты казала, таксама людзі ёсць, і звычайна яны папросту назіраюць. Ці сёння гэта вось такія назіральнікі, альбо можна з пэўнасцю казаць, што гэта таксама удзельнікі? Ці яны неяк выказваюць падтрыманне? Можна з поўнай упэўненасцю казаць пра тое, што гэта удзельнікі, бо яны далучаюцца, яны ідуць разам з гэтым маршам. Яны і скандуюць разам з маршам «Жыве Беларусь», яны хваляць тых, хто выйшаў, тых пенсіянераў. І гэта вельмі шмат людзей родных, гэтых бабулей і дзядуляў, якія прыйшлі таксама, каб прасачыць, каб усё было ў парадку, і з гонарам распавядаюць сваім сябрам, што вось там ідзе мая бабуля, якой 90 год. І вось неяк так гэта назіраецца. Нехто далучаецца, нехто пераходзіць дарогу, пасля зноўку пераходзіць назад, далучаецца да маршу. Але людзі, я вельмі мала людзей назірала тых, якія проста засталіся стаяць збоку і проста назіраць. Таксама людзі з вокнаў вылазяць, разгортваюць свае сцягі, вывешваюцца. Яны таксама ў падтрымку і музыку ўключаюць людзям, якія праходзяць каля іхніх вокнаў. То бок гэта бачна і на сёння вось тая еднасць, якую мы назіралі і ўчора. І не толькі ўчора, але і апошнія дні. Магчыма, на гэты момант яшчэ адно апошняе ўдакладненне да цябе. Ці размаўляла ты з людзьмі, магчыма, гаварылі яны пра тое, колькі збіраюцца ўдзельнічаць у сённяшніх народных гэтых выступах, гуляннях, які, магчыма, сцэнар, маршрут? Ніхто пра гэта дакладна не ведае, не кажа, з тымі, з кім мы размаўлялі, але магу сказаць, што тут далучыліся да гэтага маршу нават людзі, якія аб'явілі, якія маюць нейкі свой бізнес, і таксама далучыліся да страйку, да забастоўкі, не выйшлі сёння на працу і таксама прапанавалі гэта свайму калектыву. Вось яны цяпер удзельнічаюць і кажуць, што трэба акром сённяшняга маршу пенсіянераў студэнтаў таксама вяртацца да сваіх раёнаў, да заводаў на гэтых раёнах і працягваць заклікаць людзей да забастоўкі. Маша, дзякуй вялікі табе за каментар, за твою працу. Хоць усё мірна на гэты момант адбываецца, але калі ласка, будзь пільная, беражы сябе. Наша калега Маша Арцыбашева працягвае працаваць на ўжо аб'яднаным маршы пенсіянераў, студэнтаў і нагул на такім народным
выступе ў цэнтры Менску. А мы застаемся у тэме пратэстаў, якія адбываюцца сёння па ўсёй краіне, а перадусім у Менску. Мы размаўлялі толькі што пра марш пенсіянераў, які потым аб'яднаўся з маршам студэнтаў. Але пра тое, як студэнты сёння пратэставалі, мы маем яшчэ больш відэа, больш падрабязнай інфармацыі. Давайте паглядзім. Какие ко мне претензии? Я спрашиваю, вы согласны? Я не видел этих протоколов. Какие ко мне претензии? Когда будет официальная позиция БНТУ по всему происходящему? Вось гэтак пратэставалі сёння студэнты, а з намі на тэлефоннай сувязі знаходзіцца наш калега Михаил Пранович проста з Менску, які шмат чаго бачыў на ўласныя вочы. Міша, прывітанне, ці ты нас чуеш добра? Вітаю, чую. Раскажы, калі ласка, дзе ты быў, што ты сёння паспеў пабачыць? Так, ну, адразу я быў каля лінгвістычнага універсітэту, вось, самага ранку. Там студэнты і выкладчыкі пачалі збірацца каля 10-й гадзіны. Выйшла прыкладна 100 студэнтаў і выкладчыкаў, шмат выкладчыкаў, не толькі студэнты далучыліся да страйку. Я ведаю, што яны планавалі далей рухацца ў цэнтр горада, але хутка да іх прыехалі супрацоўнікі АМАПу. Затрыманні там не адбылося, вось, таму што студэнты і выкладчыкі сталі ў сцэпку. Вось, таксама потым мы паехалі да 4-го корпуса БДУИРу. Так, там сабралося каля 300 чалавек. Вось, і яны ўжо пачалі рух у бок праспекта Незалежнасці. Вось, але шпацыраваць доўга ў іх не атрымалася. Як толькі яны выйшлі на праспект Незалежнасці, да іх пад'ехала каля 15 машын АМАПу, вось, пачаліся вельмі жорсткія затрыманні.
тыя, хто ацалеў, сабраліся зноў, да іх далучыліся таксама студэнты з медычнага універсітэту, але праз хвілін 20-30 машины АМАПу вярнуліся і затрыманні паўтарыліся. Вось, таксама ведаю, што разагналі калону, якая ішла ад БНТУ. Там сабралося таксама больш за 100 студэнтаў і выкладчыкаў. Вось, і у выніку ўсе, хто ацалеў са студэнтаў усіх універсітэтаў, вырашылі сабрацца каля галоўнага корпуса БДУ. Ва ўнутраны двор ішлі калоны з усіх бакоў гораду, студэнтаў было вельмі шмат, да іх шмат разоў прыязджалі сілавікі, але масавых затрыманняў там не адбылося. Студэнтаў ужо было занадта шмат, вось, яны крычалі АМАПу, пайшлі вунь, і тыя ў выніку ішлі. Ну, гэтае відэа мы яшчэ пакажам нашым гледачам. Михаил, а вось глядзі, лінгвістычны універсітэт, ён вядомы сваёй салідарнасцю. Мы раней бачылі, як выходзілі ў падтрыманні студэнтаў, выходзілі выкладчыкі гэтага універсітэту, а сёння ты кажаш, што яны разам нават стаялі ў сцэпцы. Раскажы, калі ласка, якая там пануе атмасфера, як выглядае вось пратэст менавіта гэтай групы студэнтаў і выкладчыкаў? Ну, у страйк выйшло не так шмат студэнтаў, вось, але шмат выкладчыкаў. То есть больш за 10 выкладчыкаў, гэта я вось бачыў больш за 10 выкладчыкаў і каля сотні студэнтаў. Усі гавораць аб тым, што шмат жадаюць далучыцца, але вельмі баяцца затрыманняў, баяцца, што іх адлічаць з універсітэту. Вось, але спадзяюцца на тое, што ўжо там заўтра, мабыць, у канцы тыдня далучацца да іх і астатнія студэнты. Вось, баяцца, але выходзяць, становяцца ў сцэпку і змагаюцца за сваю перамогу. Ясна. Михаил, скажы, калі ласка, што ты, як ты бачыў, ты ўжо казаў коротка пра тое, што былі жорсткія затрыманні, як дзейнічалі сілавікі, як гэта выглядала? Вельмі жорстка валілі на землю, білі, потым цянулі ў аўтазакі, не гледзячы на тое, ці гэта дзяўчына, ці гэта хлопец, білі ўсіх. Вось, але ўсё роўна тыя студэнты, хто ацалеў, збіраліся зноў і зноў і ішлі ўжо ў цэнтр да галоўнага корпусу БДУ. А ў пэўны момант, калі студэнтаў больш за 300 асобаў было, ты казаў, што тады сілавікі не вырашыліся на нейкія затрыманні, нейкія сілавыя дзеянні. Не. Гэта менавіта тая калона, якая ішла ад БДУІра у бок праспекта Незалежнасці. Вось, і іх затрымлівалі. То есть, не ўсе асталіся стаяць, да, там шмат студэнтаў пабеглі там во двары, вось, а те, хто астаўся, вось, тых пачалі затрымліваць. Але вось, калі усі студэнты з усіх універсітэтаў сабраліся каля галоўнага корпуса БДУ у внутраным двары, вось, тады ўжо у амапаўцаў не атрымалася іх затрымліваць. Яны шмат разоў прыязджалі у гэты внутраны дворык, ім студэнты крычалі «пайшлі вунь», і яны ішлі. Але потым прыехала больш за 20 машын АМАПу, і вось тады студэнты вырашылі перайсці чараз дарогу да чырвонага касцёлу і далучыцца да пенсіянераў, якія таксама сабраліся сёння на ўжо традыцыйны свой марш. Михась, послухай яшчэ одно такое удакладненне можа, потому что говорили про студэнтаў, про выкладчыкаў, а адміністрацыя ВНУ, ці можна сказаць пра яе рэакцыі дзеянні сёння? Нават нікога не бачыў з адміністрацыі, не пыталіся нават выйсці і усіх там аставіць на тэрыторыі універсітэту. Ведаю, што у некаторых ВНУ такія выпадкі былі, але менавіта я не бачыў.
Зразумела. Ну, будзем сачыць далей за падзеямі, якія разгортваюцца ў Беларусі, у тым ліку ў Менску, у тым ліку з тваёй дапамогаю. Міхась, дзякуй вялікі за размову і працу. Міхась Пранович, наш калега, быў на тэлефоннай сувязі з Менску. Міхась нам распавёў, як пратэставалі студэнты. Таксама ён узгадваў, як студэнты сустрэлі АМАП, які прыехаў за імі сачыць, альбо іх разганяць, альбо застрашваць. Як гэта выглядала? Магчыма, гэтае відэа стане вірусным і папулярным у інтэрнэце. Давайте паглядзім цяпер. Відаш, Дзіма, я вось глядзеў зараз на гэтае відэа, вось на гэтых небравых амапаўцаў і на гэтую моладзь. І захацелася мне адказаць на адну з рэплікаў у нашым стрім-чаце вось пра тое, што лепш бы не швэндаліся, а хадзілі там рыдлёўкамі ямы капалі. Вось тут два такія моманты. Ну вось хай бы гэтыя здаравенныя амапаўцы і хадзілі бы капалі ямы замест таго, каб біць людзей. Калі не бароніць закон, то хай бы хаця б яго не парушалі, хай бы ўзялі з сабой на гэту працу чыноўнікаў, фальсіфікатараў, гэтак далей. Цяжкая фізічная праца дапамагае праветрыцца галаве. Это адзін момант, а другі момант, ну вельмі цікава, канешне, калі што, то ў нас адпраўляюць усіх ідзі там падметай, альбо ідзі ямы капай. І гэта што гэта як не дыягназ нашай краіне, калі ў нас працаўладкаваць людзей, якім вось, ну, нібыта няма чым заняцца, гэта можна толькі альбо ямы капаць, альбо хадзіць там падворак падметаць. А дзе ж нашы IT-тэхналогіі, а дзе ж нашы вось прарывы ў навуцы, там чым заўгодна. 21 стагоддзе на двары, а мы толькі можам ямы капаць і вось Я перакананы, Валер, што будуць і прарывы, і IT-тэхналогіі. Галоўнае, каб вось тое, што мы пабачылі, толькі што некалькі сотняў студэнтаў разумных, будучыня нашай краіны, і літаральна з 5 амапаўцаў, хай яны з аўтаматамі, але іх прагналі, яны нічога не змаглі ім зрабіць, і дзякуй Богу, хай так яно будзе і далей. Згодны цалкам, што ў нас далей ёсць? Далей у нас менш такое пазітыўнае відэа, але мы таксама мусім бачыць тое, як дзейнічаюць сілавікі. У нас на відэа будзе відавочца таго, як студэнты змушаны былі уцякаць ад гвалту, ад сілавікоў, ад іхніх дзеянняў. Идем по проспекту, начинаем переходить уже пешеходный переход, и тогда, ну, как бы бусик подъехал, просто начинает перекрывать дорогу, мы начинаем убегать, еще подъезжают 3 бусика, начинают просто пинать, люди начинают падать, кто-то поднимает, кто-то успевает убегать, вроде как, если я не ошибаюсь, когда смотрела, бежала назад, около 5 уже забрали. Конечно, сложно убегать от ОМОН с портфелями, когда на тебе пальто одето маленькое, но все равно это как бы эмоции, надо как бы держаться все равно вместе и как-то обратно начинать собираться. Трымацца разам, гаворыць відавочца гэтых разгонаў, якой, дзякуй Богу, таксама ўдалося уцякшы ад АМАПу, пазбегнуць затрымання. Спадзяюся, што з нашай суразмоўцай далей все будзе добра. А як трымаліся сёння разам студэнты і як апанірваў ім выкладчык? Вось гэтае відэа таксама ўжо зрабіла пэўную, назбірала ўжо праглядаў у інтэрнэце, але калі вы яшчэ не бачылі, давайце паглядзім.
каментары наконт гэтага відэа, што магчыма гэты выкладчык альбо працаўнік адміністрацыі ён не зусім цвярозы, гэта па-першае, а па-другое, што нібыта гэта адбываецца якраз у лінгвістычным універсітэце, які вядомы тым, што там студэнты і выкладчыкі так вось зацята выходзяць і змагаюцца. Ну і, канешне ж, калі ж гэта ўсё праўда, то было б цікава даведацца, што ж гэта за такі герой і майстар аднаго пальца. Калі спадарства маеце такую інфармацыю, скідвайце нам альбо у чат-бот, альбо скідвайце на Viber ці смс-паведамленне. Агучым, хай уся краіна ведае, гэта герой аднаго пальца. А теперь у нас на телефонной сувязі наша коллега, журналистка Аліна Скрабунова з Могилёва, якая для нас падрыхтавала і для вас, шановні глядачі, інфармацію, як ситуація со страйками і протестами выглядае ў гэтым цудоўным горадзе. Аліна, прывітання. Так, прывітання. Сёння ў страйк, забастоўку ў Могілёве падтрымалі індывідуальныя прадпрымальнікі, і іх досыць шмат. Мы даведваемся про это просто з таго, што мы ходзім по гораду і бачым, што на дзвярах абвесткі, а про тое, што менавіта сёння, 26 кастрычніка, яны там зачынены па пэўных прычынах, так, а таксама бізнесы, сервісы, яны паведамляюць про гэта ў сваіх сацыяльных сетках. Про то, што сёння, вы самі разумееце, з чым, а некаторыя кажуць адкрыта, то, што мы далучаемся да забастоўкі, мы не працуем. Да, некаторыя спасылаюцца на тэхнічныя прычыны, моманты. Вось, напрыклад, тых, хто не працуе. Гэта ІП, які займаецца дзвярыма. Там у яго шмат крамаў. Таксама піцерыі не працуюць, сярод іх таксама крупная сетка Домінос. Я так разумею, што она не працуе па ўсёй Беларусі, але у Могілёве дакладна зачынена, і на дзвярах вісіць абвестка пра тое, што не працуем. Роварны сервіс у нас не працуе, крама, таксама мэблевая крама не працуе, дызайнеры абвяшчаюць, кавярні, секонд-хенд нават таксама у Могілёве далучыўся да забастоўкі агульнай. Пра тое, каб нехта забаставаў на нашых заводах магутных, Хімвалакно, Ліфтмаш, такой інфармацыі, на жаль, няма. Ёсць фотаздымкі асобных супрацоўнікаў гэтых прадпрыемстваў, якія фатаграфуюцца з чырвона-белымі сцягамі і кажуць, што яны далучаюцца ў невялікай колькасці да забастоўкі. Але гэта пакуль што ўсё ж такі адзінкі. Дзякую, Аліна, табе за гэту інфармацыю. Вось, Валер, глядзі, часам рабочыя папросту баяцца страйкаваць, баяцца застацца без працы, трэба карміць сем'і. А я прыгадываю, учора у нас у спецыяльным адмысловым эфіры быў госць з беларускай салідарнасці, з Байсола, які гаварыў, як адбываецца кампенсацыя гэтых стратаў фінансавых, калі чалавек, калі працоўны губляе працу альбо ідзе страйкаваць, і сістэма гэтая працуе, і ніхто не застанецца без падтрымання. Прынамсі так дэкларуюць у Байсолі, прынамсі так дэкларавала Святлана Ціхановская. Уся гэта сітуацыя яшчэ раз пацвярджае абсалютную ісціну, што часцяком страх з-за няведання, з-за таго, што няма дастатковай інфармацыі ані пра свае правы, ані пра магчымасці падтрымання, салідарнасці, спадарства. Ёсць такая з'ява «Беларуская салідарнасць», кантакты, інфармацыю, ўсё можна знаходзіць у інтэрнэце. У Беларусі амаль кожны беларус карыстаецца інтэрнэтам. Трошачкі больш упартасці, знойдзеце гэтую інфармацыю, у тым ліку і на аккаунтах Белсату. Усё гэта ёсць, няма чаго баяцца. Гэта па-першае, а па-другое, а ці не страшна за жыццё ў краіне без будучыні? А ці не страшна застацца ў краіне пенсіянерам, калі ўся моладзь з гэтай краіны з'едзе і застануцца толькі гэтыя мапаўцы і, магчыма, частка пенсіянераў? І хто будзе ім плаціць гэтыя пенсіі? Ці не страшна гэта? І ці не страшна прафукаць, змарнаваць, можна сказаць, гістарычны шанец, калі мы вось-вось ужо амаль даціснулі
рэжым Лукашэнкі, яшчэ трошачкі трэба, мы перамаглі, трэба адстаяць гэтую перамогу. Ці не страшна змарнаваць гэты шанец і потым зноў там дзесяцігоддзі разгойтвацца, чакаць, пакуль хтосьці выйдзе. Вось мне такое, знаеш, пытанне ўзнікае. Беларусы спрабуюць усяляк гэты шанец все ж такі выкарыстаць. Вось нам дасылаюць гледачы у боты ў тэлеграме такую інфармацыю, як страйкуе менскі завод колавых цягачоў. Так, людзі прыйшлі на працу, аднак яны абвесцілі фактычна італьянскі страйк. Гэта значыць, што працоўныя знаходзяцца на сваіх месцах, але нічога не робяць. Насамрэч, італьянскі страйк можна абвесціць і вельмі добра правесці на любым беларускім прадпрыемстве, бо калі бракуе табе спецвопраткі, то ты не можаш прыступаць да працы. Калі чагосьці няма, штосьці не так працуе, як належыць. Вось захаванне ўсіх мераў бяспекі, ўсіх захадаў бяспекі, ўсіх нормаў вытворчасці, на цяперашняй прамысловасці Беларусі гэта практычна немагчыма. Калі ўсе пачнуць захоўваць іх, то проста заводы стануць. І ў беларускіх варунках атрымліваецца, што італійскі страйк гэта папросту вяртанне да годнасці. Давайце працаваць паводле закону, паводле нарматываў, а то атрымліваецца, чалавек загінуў на прадпрыемстве і ніхто за гэта не вінаваты, а ў яго не было ні адмысловага абсталявання, тое, што было зламанае, няспраўнае, у яго не было аніякай тэхнікі бяспекі, нічога не было. І вось так працуюць людзі ў Беларусі. І гэта якраз абсалютна бяспраўе і вяртанне папросту да прававой сістэмы, вяртанне да сваіх правоў, ужо не гаворачы нават пра папросту страйк, гэта ўжо велізарная справа. І ўлічваючы, што Беларусь гэта на сённяшні дзень не прававая дзяржава, вяртанне да правоў, да прававой сістэмы, гэта і ёсць ужо разбурэнне гэтых муроў лукашызму. Менавіта так. І мы маем цяпер відэа са зваротам Сергея Дылеўскага, аднаго з лідара стачкама на МТЗ, калі я не памыляюся. Давайте паглядзім, што ён гаворыць. Всем привет, ребята. Сегодня самый, наверное, важный день за последние 3 месяца в Беларуси. Вот. Всю ночь не спал, следил за новостями, что у вас там происходит. Переживал, думал, получится ли, начнут ли останавливаться предприятия. Сейчас вижу, что заводы, частный сектор, медики, железнодорожники бастовать начинают все. И это, ребята, это сила, это огромная сила. Вот. Огромные молодцы ребята с Гродно. Там сейчас вот утром наблюдал, какая там жесть происходит. То есть ОМОН начал как в гестапо загонять людей на предприятия, несогласных просто забирают, увозят. Это дурдом, ребята, это просто что-то с чем-то. И при этом пацаны, не сдаются, стоят. Подключаются все новые к ним. Вот. Ребят, вот таким людям хочу просто сказать огромное человеческое спасибо. На вас держится будущее Беларуси, все на вас. Тем, кто еще сомневается, ребят, подумайте, убейте в себе, задавите в себе этих рабов. Другого шанса у нас не будет. Пока мы сегодняшним моментом, пока мы можем, давайте попробуем это сделать. Я на момент хотел похвалить наш стрим-чат. Тут с народной допомогой вызначили, опознали этого героя одного пальца. Это Пішчыкаў, выкладчик нямецкага перакладу якраз з Менскага дзяржаўна-лінгвістычнага універсітэту. Таварыш Пішчыкаў, хто вас вучыў этыцы? Все, што хочется вам сказаць. Добрае пытанне. А у нас цяпер ёсць яшчэ адзін суразмоўца, Дмітрый Смалко з Магілёва, прадпрымальнік. Так разумею, Дмітрый, вы таксама сёння далучыліся да страйку. Добрый дзень. Добрый день, да. Я вместе с людьми. Распавядзіце, калі ласка, як ваш страйк выглядае? Як доўга, як вы прымалі такое рашэнне і чаму? Мы коллективом посовещались и решили, что сегодня, в понедельник, мы не будем зарабатывать деньги. Мы решили не выйти на работу все вместе. Як ваш коллектив гэта успрыняў? 100% состав поддержал. Не было людей, которые сказали, нет, я не хочу. Все согласились даже без каких-либо колебаний.
А чому так відбувається? Ось, здається, у вас є своє підприємство, свій бізнес, так розумію, що поспіховий навіть в умовах Білорусі. Чому ви раптом вирішили ось сьогодні страйкувати? Ви не бачите будущее далі у Білорусі з таким дальнішим керівництвом? Все просто. Вы поймите, я хочу этим показать, что не только государственные какие-то структуры, работники живут там как-то плохо. Я хочу показать, что и частный бизнес, он тоже выражает свое недовольство, да, сегодняшней ситуацией. В первую очередь, конечно, я смотрю в будущее, на будущее своих детей. На сегодняшний день я, конечно, адаптировался к этой ситуации. Я выживу, я живу, как-то существую, но я не вижу будущего для своих детей, абсолютно. И не хочу, чтобы они также приспосабливались и выживали в этих условиях, как я. И, конечно, для них я хочу другого иного будущего. Там, где высшее образование дает гарантированный доход, у нас наоборот получается на сегодняшний день, как я вижу. Если ты двоечник, скажем так, троечник, то ты гораздо в обществе более приспособленный и зарабатываешь, можно сказать, даже больше, чем человек, который отдал 5, 6, 7 лет высшему образованию, там и врачи, и педагоги. В итоге они работают за смешные деньги и существуют, именно существуют, а не живут. Поэтому я так не хочу. Это не такое общество должно быть у нас. У нас должно быть совсем наоборот. Если ты стараешься, то ты должен быть как бы на коне на сегодняшний день, а не наоборот, понимаете? Поэтому я хочу только хорошего будущего. Дмитрий, сегодня вы у своем фейсбуку написали про то, что вось меньше грошей заробите, зато и меньше податков заплатите. Ці означае вось гэта ваша реплика, что акрамя непосредственно агульнанациональной забастовки вы по сутнасці долучаетеся и до экономичного бойкоту режима Лукашенко. Я скажу так, что, естественно, если я меньше заработаю, я заплачу меньше налогов, и государство получит их, скорее всего. Я не говорю, что я там прям на своим этим вот бойкотом рабочим нанесу какой-то непоправимый ущерб экономике, но тем самым я покажу, что, и еще раз повторюсь, и частный бизнес, он тоже выражает свое недовольство сегодняшней обстановкой, ситуации в экономической в том числе. Дмитрий, магчыма, вы распавядзіце нам і нашим гледачам крыху, калі заговорили ўжо агулам пра бізнес, не толькі пра ваш прыватны выпадак, якія настроі зараз вось у прыватным бізнесе? Таму што ведаем, што сітуацыя эканамічная яшчэ да выбараў была, такая ахава, бліжэй да ахава і неяк там не вельмі аптымістычна было. Як зараз? Наш бизнес, он напрямую связан с покупательской способностью населения. И, соответственно, когда у нас в стране происходит такая ситуация, да, экономический спад пошел резкий, соответственно, мы тоже недополучаем этих клиентов, у нас нет людей, у нас нет такого спроса на товар. И на сегодняшний день с кем работать? Людей стало в разы меньше, соответственно, продавать мы стали меньше. А арендные ставки, привязанные к иностранным валютам, к евро, к доллару, они не уменьшаются, понимаете? Белорусскому рублю они растут, и мы вынуждены платить за аренду больше, а зарабатывать нам нечего. И поэтому мы сейчас в такой ситуации становимся, что выгоднее просто закрыться, забыть и, не знаю, соление, варенье и так далее. Дмитрий, вось часам да працоўных прыязджаюць нейкія ідэолагі, яшчэ нейкія адказныя асобы у кавычках. Скажыце, і яны задаюць такое пытанне, вось што вам не падабаецца, чаго вам бракуе, што вы хочаце? Дазвольце вам задаць такое пытанне як прадпрымальніку. Што вы хочаце, як вы бачыце будучыню у такой Беларусі, якую вы бачыце? Як павінна выглядаць праца прадпрымальнікаў, бізнеса, умовы? Чаго вам бракуе? Я бы хотел на сегодняшний день меньше границ для себя. Мы должны, понимаете, нас заставляют, скажем так, привязываться к каким-то рынкам. Нам сегодня диктуют правила, что вот западный рынок мы закрываем по каким-то причинам. Вот для вас открыт российский рынок, да, там восточный, скажем так. А завтра власть поменяет свой взгляд, переиграют, переобуются, как говорится, и скажут наоборот. Вот, ребята, вот сегодня с Россией торговать нельзя, потому что какие-то там сложности у них, вы торгуйте с этим. А мы вынуждены перестраиваться постоянно. Я хотел бы просто быть таким бизнесменом, у которого нету границ. Я
чтобы я мог работать везде и со всеми. Понимаете? А на сегодняшний день этого нет. Мы в очень-очень узких рамках находимся. Дмитрий, яшчэ такое пытанне да вас наконт салідарнасці. Калі вяртацца вось да вашага паста, то там у каментарах людзі пісалі, што вось як гэта сітуацыя скончыцца, то да вас прыйдуць і будуць замаўляць, і вось такі ўжо профіт нават з гэтай вашай забастоўкі. Як бы вы ацэнілі сёння праявы салідарнасці ў беларускім грамадстве, наколькі гэтая салідарнасць ёсць, наколькі яна моцная, ці нам ёсць куды расці? Очень хороший вопрос. Я, честно, очень сильно удивлен и горжусь тем, что на сегодняшний день, нас государство поделилось на два лагеря, да, тех, которые поддерживают нынешнюю власть, и тех, кто хотят перемен. И между ними есть контакт, и мы общаемся все друг с другом, независимо за кого ты, и это есть хороший плюс. А других государств такого, наверное, нету. А вот мы, мне лично все равно, какой мой клиент, либо мой там товарищ, каких он взглядов, абсолютно все равно, лишь бы был человек хороший. Мы на это не смотрим никогда. И, в общем, в стране все проходит тихо и, скажем так, и мирно между людьми. Да, есть, понятно, у нас там на улицах творится непонятно что со спецслужбами, это уже другая история. Но между людьми, посмотрите по сторонам, да, встречаются две демонстрации друг напротив друга, и все, в принципе, проходит с улыбками, все так мирно, красиво, и это очень дорого стоит. Ну, будем спадзявацца, што і надалей гэтак застанецца, нягледзячы вось на ўсе высілкі, прапаганды, раскалоць беларусаў. Дмітрий, дзякуй вялікі вам за вашу пазіцыю, а таксама за сённяшнюю размову. Дмітрий Смалько на тэлефоннай сувязі з Магілёву быў. Гэта уладальнік прыватнага бізнесу, сетка дзвярных салонаў, які вось разам з калектывам на 100% падтрымання калектыву абвесцілі, што далучаюцца да агульнанацыянальнай забастоўкі. Я вось хацеў трошачкі адбіцца зноўку з дапамогу нашых гледачоў праз YouTube. Куціна Валентина піша: у нас два пути, уласна вось пра лагеры: свободная Беларусь или концлагерь. Кто хочет жить в концлагере? Если Лукашенко не уйдет через 2-3 месяца, зарплат ни у кого не будет, и винить будет некого, кроме самих себя. И это сапраўды, гаспадарства, это такая правда, што цяжка нават пачынаць, і ці ёсць увогуле сэнс сядаць і пачынаць пераконваць у тым, што гэта правда. Наконт таго, што наш час, нашае жыццё, гэта самае каштоўнае, што ў нас забірае гэты рэжым. Нашыя магчымасці самарэалізавацца, дапамагчы нашым блізкім, тым, хто вакол нас. Прыйшоў Лукашенко да ўлады, мне барада не расла. Она ўжо тут не бачна ў эфіры, яна ўжо сівае гаспадарства. Столькі можна было зрабіць за гэты час. І Лукашенко крадзе ў нас гэтае жыццё. І што будзе далей? Ён потым зноў спіхне на тое, што выйшлі дэманстранты, таму у нас эканамічны крызіс. Тут COVID-19, таму у нас эканамічны крызіс. Хаця ён казаў раней, што гэта нема каранавіруса, нічога такога. А нам-то што рабіць? Ён сёння адно, заўтра скажа іншае, скажа, яму ўсё роўна. А што нам рабіць, і колькі мы яшчэ гатовы аддаць на гэта часу, на слуханне гэта тое, пра што казаў наш суразмоўца Дмітрый. Ён казаў таксама пра будучыню сваіх дзяцей, пра вышэйшую адукацыю. Я нагадаю, што сёння, прабач, Валер, сёння акурат той дзень, калі сотні, калі не тысячы студэнтаў выйшлі на акцыі салідарнасці, і таксама давайте паслухаем, чаму яны выйшлі і за якую будучыню яны змагаюцца. ФСН, Соцком вышли на забастовку, потому что мы солидарны с людьми, с народным ультиматумом. Мы хотим перемен в нашей стране. У нас есть всего лишь 3 требования. Это отставка Лукашенко, свобода политзаключенным и остановка насилия на наших улицах. Мы хотим поддержать протестующих. Я была в медуниверситете, потом нашу колонну разбили, мы убежали от ОМОНа и приехали сюда поддерживать людей, потому что знакомые есть. Я просто хочу, чтобы на наших улицах был мир. Мы все разом, и всем удачи, мы победим. Сёння наши обидва факультеты бастуюць. Мы далучыліся да агульнанацыянальнай забастоўкі, і мы спадзяёмся,
надеемся протягивать ее уже до перемоги. Я учусь на факультете журналистики, и я хочу свободную Беларусь без войны. Я факультет журналистики, второй курс, высший, потому что мы поддерживаем солидарность со всеми рабочими. И сегодня день забастовки. Вышли, потому что много журналистов задержаны, и я не хочу учиться в заведении, которое выпускает. Я не знаю, кем я стану, когда выйду из этого заведения. Я солидарна со всеми людьми, которые выходят, и за перемены. Тут вось нам задают питання, задає Елена Алена, как у них крадут жизни в другом государстве. Напевно, мається на увазі, що ми зараз ведем стрим з Варшави. Ну, вось так вось і крадуть спадарства, Елена Алена. Вось так і крадуть, коли ми сидим не ў Беларусі, а сидим у Варшаве и распавядаем вам про то, что отбывается в Беларуси. Потому что в Беларуси нам не дозволят это робить. И Белсат вымушаны вещать з Варшавы менавіта з-за того, что на белсатаўцаў палююць як на нікога іншага. Вы разумееце, наши коллеги, якія працуюць у Беларусі, яны не вылазяць з судоў, з арыштаў, і гэта адбываецца просто пастаянна. Вось так крадуць, прынамсі, у журналістаў. Як крадуць у вас, у вашых блізкіх, запытайце. Запытайце у жыхароў Гомля, напрыклад. Вось мы хоць гарадзенцы, і, можа, там іншая сітуацыя геаграфічная. А вы ў Гомлі запытайце у мясцовых людзей, чаму у іх самыя папулярныя курсы замежнай мовы – гэта курсы польскай мовы. Вы спытайце у бацькоў школьнікаў, шкаляроў, чаму дзеці ходзяць на курсы польскай мовы яшчэ не студэнтамі нават, яшчэ шкалярамі. Вы запытайце іх, яны вам адкажуць, для того, каб з'ехаць з гэтай краіны. Абсалютная большасць моладзі збіраецца з'ехаць з Беларусі. Вось гэта называецца красці жыццё, і не папросту у асобных людзей, а ў цэлага народу. Вось што гэта азначае. Вось, Валер, ты згадаў нашых журналістаў, якія з судоў не вылазяць, на жаль, а акурат перад гэтым было пытанне студэнтаў, у тым ліку журфака. І я глядзеў у твары гэтых людзей, студэнтак, якія адказвалі на нашы пытанні, што яны хочуць працаваць у прафесіі. Безумоўна, запрашаем на Белсат, калі не баіцеся, то цяпер, калі баіцеся, то пачакайце трошку, перамога блізка, і хутка, напэўна, працаваць на Белсаце не будзе азначаць, што ўвесь час сидзець у судах, а будзе яшчэ больш часу на самарэалізацыю, а мы ўсяляк будзем у гэтым дапамагаць. Але не толькі прафесія журналістаў важная сёння, у цяперашніх умовах вельмі важная, на жаль, прафесія медыкаў, якія змагаюцца не толькі з ковідам, не толькі з тымі задачамі, якія ёсць такія штодзённыя і такія звычайныя, але таксама з тымі, напрыклад, раненнямі ад сілавікоў, якія атрымліваюць дэманстранты мірныя. І ўсё гэта бачыць і ўрачы, і бачыць таксама студэнты. Сёння адбылася акцыя ў Менску студэнтаў-медыкаў. Давайце паслухаем, што яны гавораць. Менавіта єднасць і менавіта кансалідацыя, салідарнасць дапамогуць нам перамагчы аўтарытарны рэжым. Менавіта сённяшняя забастовка дапаможа ў гэтай справе вельмі моцна. Чем больше будет народу, разных, студенчество, рабочие, работники магазинов, в общем, отовсюду, чем больше будет народу, тем больше предприятий, заводы будут чувствовать свою поддержку и солидарность, и тем меньше у них будет страха выйти, потому что я считаю, что они – это основа забастовки. То есть, если они будут бастовать, то это уже будет весомо. Надо быть солидарным, потому что такое, что сейчас происходит, нельзя терпеть. Даже самый политичный человек может стать политичным при такой ситуации, при таком беззаконии. Поэтому надо держаться вместе, и мы победим. Жить Беларусь! Мы, как студенты-медики, вышли с целью перевода, во-первых, лекций на дистанционное обучение в связи с ситуацией с коронавирусом. Это во-первых. А во-вторых, я поддерживаю солидарность с народом, также поддерживаю всех рабочих, которые таким образом показывают свое несогласие и пытаются отстаивать свои права в целом. Мы выступаем за то, как нашу адукацию перевели на дистанционное обучение, бо это так само проблема наша, одна з двох. Ось. І я особисто вийшла за це.
Ну вось ёсць Андрей Хадачынскі нам піша, абсалютная большасць моладзі, да вы што, Андрей Хадачынскі, вы пагугліце, калі ласка, вот зараз просто няма магчымасці пагугліць. Я па памяці, некалькі гадоў таму была статыстыка пра 67% моладзі беларускай, якая заявіла пра тое, што хоча з'ехаць з Беларусі. Якія новыя лічбы, пагугліце, калі ласка, і напішыце нам, а мы іх абавязкова агучым. Тым часам у нас ёсць тэлефонная сувязь з вядомым палітолагам Валером Карбалевічам. Спадар Валерый, вітаем вас. Добрый день. Спадар Валерый, тое, што адбылося ўчора, адбываецца сёння, калі называць апошні падзею ў Беларусі рэвалюцыяй, то вось гэта які этап? Як бы вы ацэнілі? Бачыце, этап рэвалюцыі можна ацэньваць толькі пасля яе перамогі. А калі ў самой сярэдзіне працэсу, то яго цяжка ацэньваць. Відавочна, што мы маем сёння новую хвалю, якая ідзе на пад'ём. То бок, бачыце, былі размовы аб тым, што пратэст здуўся, што ўжо не так шмат выходзіць людзей на вуліцы, асабліва ў рэгіёнах. Ну, вось, учорашнія і сённяшнія падзеі паказалі, што гэты пратэст мае такую форму хваляў, хваля пад'ём, хваля спад. Вот зараз мы бачым яго пад'ём. Паслухайце, гэта відавочна. Спадар Валерый, а вось гэты пад'ём, яго чым можна найперш патлумачыць? Гэта вось ультыматум народны спрацаваў, альбо гэта гвалт сілавікоў справакаваў? Ну, гвалт сілавікоў, ён такі, відаеце, таксама хвалямі ідзе. Я не думаю, што ён на нешта ўплываў. Я думаю, што галоўны чыннік гэта, зразумела, ультыматум Ціхановскай. Гэта як бы натхніла людзей і як бы прыдала некі такі новы мабілізацыйны патэнцыял. Ну, але я думаю, што спрацавала таксама і няўдалая спроба ўладаў правесці праўладны мітынг, мегамітынг, таксама 25 кастрычніка, які закончыўся канфузам. Гэта таксама, думаю, натхніла людзей. І таму, вось, учора мы бачылі вельмі масавы марш, ну і сёння таксама тое, што адбываецца ў Беларусі, гэта сведчыць пра тое, што пратэст ніяк не здуўся. Больш таго, у некалькіх кірунках ён нават ідзе на пад'ём. Паслухайце, я вось у той час быў, маленькі, дастаткова маленькі, каб не звяртаць увагу на працэсы, якія адбываліся ў краіне, але вось пачатак 90-х не нагадваюць сённяшнія падзеі, калі, я прынамсі гэта ведаю з гісторыі пра тое, што ішлі гэтыя таксама пратэсты, забастоўкі, і грамадства веравала, тады, можна сказаць, абуджанае было. Ці гэта штосьці падобнае, бо і сам Лукашенко ўвёў у палітычны лексікон наконт апошніх падзею, што вось там 90-е могуць вярнуцца. 90-е ў плане пратэстаў вярнуліся? Ну, у плане пратэстаў вярнуліся, але, бачыце, кожная эпоха, яна мее свае асаблівасці і праводзіць наўпроставыя аналогіі, конечно, можна, но вельмі асцярожна. Так, калі казаць пра маштаб пратэстаў, пра колькасць людзей, якія выходзяць на вуліцы, то так, сапраўды, 90-й год можна параўнаць з тым, што ёсць сёння. Там таксама ў асобныя дні выходзіла дзесьці за 100 тысяч, увесь праспект, это называўся праспект Леніна, быў запоўнены поўнасцю. Вось, і таксама міліцыя перашкаджала, і былі сутыкненні, але тады, бачыце, тады быў цэнтр у Маскве, які аб'явіў перабудову. І таму мясцовым чыноўнікам як бы перашкаджаць, біць, хапаць людзей, травіць іх газам было трохі неёмка, таму што установка з Масквы была другая. Таму на гэты пратэст неяк рэагавалі. Вось. Сёння інакш, сёння пакуль пратэсты не вядуць да нейкіх канкрэтных вынікаў, да нейкіх канкрэтных саступак, бо няма ніякага іншага цэнтру, акрамя таго цэнтру, які знаходзіцца ў Драздах ці ў Палацы Незалежнасці.
Ось, а гэты цэнтр ніяк не залежыць ад грамадства. Беларуская ўлада ніяк не залежыць ад грамадства. Грамадства, так сказаць, і ўлада існуюць у паралельных светах. В этом праблема беларускіх пратэстаў і беларускай рэвалюцыі. Спадар Валер, а вось Александр Лукашенко перад выходнымі чарговы раз абяцаў, што паставіць кропку і разбярэцца з пратэстамі у Менску ў гэтую нядзелю. Як бачым, гэтага не адбылося. Пратэст все роўна адбыўся вельмі масавы, хоць і былі светлашумавыя гранаты напрыканцы акцыяў і гумовыя кулі. Ці можам казаць пра нейкую патавую сітуацыю, што з аднаго боку, як вы кажаце, улада не залежыць ад людзей у пэўным сэнсе, так, а з іншага боку улада нічога не можа з гэтымі людзьмі, з гэтым пратэстам зрабіць. Так, Лукашенко пужае, міліцэйскія генералы пужаюць, што могуць прымяніць баявую зброю. Тут старшыня КГБ казаў пра некую правакацыю, якая рыхтуецца. Дзяржаўныя медыі кожны дзень пужаюць пратэстамі. Ну, гэта спроба запужаць. Сапраўды, пакуль што нічога ўлады зрабіць не могуць, нягледзячы на ўсе рэпрэсіі. І так, гэта сітуацыя такая пата, сітуацыя тупіка, сітуацыя раўнавагі, калі ніводны бок не можа перамагчы з аднаго боку, а з іншага боку адзін бок, гэта бок улады, катэгарычна адмаўляецца ісці на любыя перамовы, любы дыялог з народам. І ў гэтым якраз і ёсць элемент тупіка. Але тут такое пытанне. Некалькі разоў ужо Лукашенко абяцаў разабрацца і спыніць гэтыя пратэсты. Некалькі разоў нічога з гэтага не выходзіла. Як гэта можа ўплываць, скажем так, на ўнутраную мараль тых жа сілавікоў, так? Тых, хто вымушаны выходзіць у нядзелю на працу, так бы мовіць, так? Тых, хто разганяе вось, на номенклатуру, таксама як гэта ўплывае, што галоўны лідар сцвярджае адно, а ў рэчаіснасці ізноў нічога не адбываецца. Ну, бачыце, я яшчэ раз хочу падкрэсліць, што беларускі палітычны рэжым вельмі кансалідаваны. А ён не падсправаздачны народу, ён не выбраны народам, ён не падкантрольны народу, і ўсе дзяржаўныя інстытуты ніяк не залежаць ад народа. Дзяржаўная вертыкаль выбудоўваецца зверху ўніз, і таму вось, калі там кіраўнік адміністрацыі Прудзенскага района недавно сустракаўся з насельніцтвам, і навогуле адмовіўся размаўляць з імі. А навошта з імі размаўляць? Яны яго не выбіралі, ён іх абсалютна не залежыць. У гэтым як бы праблема. Вся беларуская вертыкаль, включая сілавыя структуры, залежаць выключна ад вяршыні адміністратыўнай піраміды, дзе сядзіць Лукашенко. Ад народа яны не залежаць, і таму спроба маральна-псіхалагічнага ціску на гэтыя дзяржаўныя інстытуты, на сілавыя структуры не даюць эфекту. Не даюць эфекту, таму што гэтыя дзяржаўныя інстытуты гэта асобая дзяржава ў дзяржаве. І ад грамадства беларускага яны ніяк не залежаць. Ну, яны залежаць хаця б... Спадар Валерый, яны залежаць хаця б тым, што яны жывуць на народныя грошы. Аднак вось у гэтай сітуацыі, на вашу думку, якая магла б быць эфектыўная тактыка дзеянняў у народу, у прадстаўнікоў пратэсту, самых розных палітычных, забастовачных, папросту людзей, которые выходзяць на вуліцу. Што зараз трэба рабіць? Ці гэта вось гэтая тактыка чакання, пакуль ресурс скончыцца ва ўладаў плаціць сваім сілавікам, сілавікі стомяцца, што не змогуць бегаць па вуліцах. Ці гэта тактыка, якая агучвалася таксама, што трэба паралельна зараз разбудоўваць паралельныя грамадзянскія структуры, супольнасці. Што трэба рабіць зараз? Ну, ведаеце, калі я мог зараз даць дакладныя рэцэпты перамогі, як у сацыяльных сетках некаторыя робяць некаторыя разумнікі. Я не такі разумнік, які дакладна даць такія рэцэпты не магу. Бачыце, праблема ж вось у чым. Рэпрэсіі супраць праціўнікаў рэжыму ажыццяўляюць не толькі сілавыя структуры.
у гэтых рэпрэсіях удзельнічае ўвесь дзяржаўны апарат і структуры адукацыі, нават дзіцячыя садкі сочаць за бацькамі, і ЖЭСы, якія там, і якія здымаюць сцягі, і шмат якія іншыя дзяржаўныя інстытуты. І глядзіце, вось гэтыя людзі, настаўнікі там, дэканы факультэтаў, начальнікі ЖЭСаў, пакуль яны больш баяцца начальства зверху, чым баяцца, скажем, асуджэння з боку родзічаў, суседзяў, калег па працы. Ось, калі б было такое абсалютнае псіхалагічнае непрыманне тых людзей, якія падтрымліваюць рэжым, то у выніку, я думаю, што адбыўся такі псіхалагічны пералом. А вось пакуль гэтага няма. І таму вось гэта як бы задача стварыць такі псіхалагічны пералом у краіне, калі ажыццяўляць рэпрэсіі для чалавека будзе больш ганебна і горшыя будуць наступствы для яго, чым не ажыццяўляць. Мне падаецца, вось у гэтым праблема. Ну вось, а вы кажаце, што не ведаеце, што рабіць. Я толькі хацеў на вашу рэпліку адрэагаваць, што мы-то і размаўляем зараз усе, беларусы вучацца размаўляць і раяцца, і разам думаць, што нам рабіць далей. І дзякую вялікі вам за гэты ўдзел у агульнанацыянальным дыялогу на хвалях Белсату. Дзякую вялікі. Валер Карбалевіч, палітолог, быў з намі на тэлефоннай сувязі з Менску. Ну я ад сябе толькі зноўку дадам. Чамусьці так атрымліваецца, што мне заўсёды ёсць што дадаць. Вось гэту маральную перамогу, мне здаецца, все-таки нам прасцей значна рабіць і дасягаць, улічваючы, што праўда на нашым баку. Логіка, адэкватнасць, сумленнасць абсалютна на нашым баку, таму што калі паглядзець той бок, вось з таго боку барыкады, якую ўзвялі ўлады, вельмі шмат агрэсіі, хто там гаворыць пра дыялог, нават чыста сімвалічна можна паглядзець на акцыях пратэсту супраць Лукашэнкі, ягонага рэжыму, рэдка, але з'яўляюцца таксама чырвона-зялёныя сцягі. Таму і нідзе не было ні аднаго паведамлення, што гэтым людзям штосьці зрабілі, ці кагосьці там аддубасілі, ці гэтак далей. А пакажыце мне хаця б на адным мітынгу ці акцыі «Я бацік» хаця б адзін бела-чырвона-белы сцяг. Ну тут праблема ў тым, што на мітынгі «Я бацік» ніхто добраахвотна хіба не ходзіць, можа толькі нейкія адзінкі. Ну вось тыя, которые крычаць, што яны за мір і за адзінства беларускага народу, і которые зганяюць і пішуць вось гэтыя рэчоўкі для вось гэтых зганяных мітынгаў. Ну дык вывесіце вы бел-чырвона-белы сцяг хаця б адзін. Ну вы перастаньце уначы пад аховай міліцыі, а таксама з дапамогай перапранутых міліцыянтаў хадзіць, зрэзаць гэтыя белыя і чырвоныя стужкі. Ніхто ж не ходзіць, чырвона-зялёныя сцягі не зрывае, не скідвае, не паліць, не перафарбоўвае дзяржаўную сімволіку. Ну, зрабіце і вы крок насустрач гэтаму дыялогу. З чырвона-зялёнымі сцягамі, па-першае, гэта, канешне, крымінальная адказнасць, а па-другое, які сэнс? Слухай, наконт крымінальнай адказнасці, зараз мы маем там пад 500 крымінальных справаў ужо, і практычна кожную там можна разабраць, што на пустым месцы яна створаная, таму тут нават не пытанне, ўзяў ты сцяг дзяржаўны, зрабіў ты штосьці з ім, не зрабіў, столькі людзей, 5000 чалавек кінулі толькі па крымінальных справах, а колькі яшчэ сядзіць. Таму я думаю... Маеш рацыю, я нагадаю, што сёння дзень агульнанацыянальнай забастоўкі, агульнанацыянальнага страйку, а таксама сёння адбыліся две вялікія акцыі, якія ў пэўным моманце аб'ядналіся ў адну. Гэта марш пенсіянераў і гэта акцыя салідарнасці студэнтаў. Давайце паглядзім самыя цікавыя кадры з сённяшняга дня.
вось, на жаль, не ўсё так мірна ў сённяшніх акцыях. Шматлікія затрыманні, там пад 200 чалавек. Это тое, што на гэты момант вядома праваабаронцам. Між тым, таксама і сёння гучалі выбухі. Вось, наша Ніва публікуе расповед пра сітуацыю вакол пратэстаў каля парку высокіх тэхналогій. Там каля 1000 айцішнікаў выйшлі пратэставаць сёння. Іх разганялі, гучалі выбухі. Прынамсі, адзін выбух прагучаў. Сілавікі ўжылі супраць айцішнікаў спецсродкі, потым вылоўлівалі іх у лесе. Частка людзей вярталася пасля зноўку і зноўку ладзіла вось гэтыя выступы. Некалькі разоў гэта ўсё працягвалася. Вельмі драматычная сітуацыя. Таксама далучыліся і аўтамабілісты, якія ехалі па МКАД. Па сутнасці паралізавалі рух, цалкам спынілі рух на вонкавым коле МКАД, выказвалі салідарнасць сігналамі. Ну, вось, як і учора, сёння таксама, вось, на жаль, далёка не ўсё. Ну, вось менавіта так. Учора дзень запомніўся не толькі тым, што больш за 100 000 асобаў зноў выйшла на вуліцы Менска, таксама выходзілі людзі ў іншых гарадах, але і тым, які інструмент для дыялогу так званага выбрала ўлада. Пад канец акцыі людзей пачалі папросту расстрэльваць гумовымі кулямі, светлашумавымі гранатамі. І няхай оно гучыць толькі, што гэтыя кулі гумовыя, што гранаты светлашумавыя, яны ўсё роўна здольны нанесці каласальную шкоду арганізму чалавека, здароўю і вельмі моцна нашкодзіць. І рызыка жыццю нават. Абсалютна. Давайце паглядзім, як гэта было ўчора на вуліцы Арлоўскай. Затым афіцыйная прапаганда распавядае, што гэта не міліцыянты, а гэта дэманстранты, такія радыкалы, тэрарысты. Хаця відэа сведчыць зусім пра іншае. Тут у стрим-чаце пишут: покажите, где слышны были взрывы, опять фейк. Гаворка ўжо не пра ўчорашняе, а пра сённяшняе, каля парку высокіх тэхналогій. Ну, спадар пад нікам АЯ. Ну, зайдзіце ў Тэлеграм на канал нашай Нівы, якую я цытаваў. Там ёсць відэа. Адкрыйце яго, пачуйце, расплюшчыце вочы таксама. Ну і наконт учорашня, дарэчы, вось пасля гэтых выбухаў адбылося таксама вельмі такая знакавая падзея. Она не то, што супермаштабная, але вельмі знакавая. Сілавікі пачалі ўрывацца і ў кватэры, і забіраць ужо там людзей. З практыкі пратэсту мы ведаем, што людзі адчыняюць пад'езды, каб можна было хавацца, і хаваюць людзей ад сілавікоў таксама і ў кватэрах. І вось з'явілася відэа пра тое, як
уварваліся людзі ў масках у адну з кватэраў на Нававіленскай, гэта каля Арлоўскай, куды людзі беглі схавацца ад сілавікоў, ад гэтых выбухаў. І гаспадыня кватэры, уласна наша Ніве, якраз распавядала про тое, што я вырашыла адкрыць дзверы, бо іначай не змагла б спаць спакойна, ведаючы, што я тут у бяспецы, а пад маімі дзвярыма лупяць людзей. І, наколькі я разумею, у нас ёсць магчымасць зараз яшчэ раз паказаць гэтае відэа, якое абліцела байнет і шакавала ўсіх. Калі так, то давайте паглядзім. Раз! Мужики, уходим! Пожалуйста, не надо, уйдите! Я сказал, два Пожалуйста, ну не надо, пожалуйста! Я тебя не трону! Пожалуйста, не надо, я вас умоляю, пожалуйста! Я заберу его с болью или без боли! Пожалуйста, не надо! Пожалуйста! Давай! Тише, не надо! Стоп! Не надо, пожалуйста! Мы идем домой, все, мы идем домой, пожалуйста! Мы идем домой, пожалуйста! Руки от меня! Убрала руки! Пожалуйста, мы идем домой, все, мы все Ну что, до газового баллончика схватили, что? Пожалуйста! Вставай! Вставай! Он с маски, пожалуйста! Блядь, ладно, Пожалуйста, не надо! Ось такое шакавальнае відэа. З намі на тэлефоннай сувязі з Менску знаходзіцца былы следчы праваабаронца Олег Волчак. Олег, вітаем. Да, вітаю. Олег, ну вось гэтае жахлівае відэа з Нававіленска. Усе мы ведаем, паводле закону, права на гвалт, оно вельмі рэгламентаванае і вельмі абмежаванае. Вось тое, што зафіксавала вось гэтае відэа з кватэры на Нававіленскай. Ці можна гэта, дакладней, зразумела, што можна. Як, пад якое злачынства падпадаюць гэтыя дзеянні вось гэтых людзей у масках? Здесь тут не только одно их действие нарушает закон, а здесь и Конституцию нарушают, и Уголовный кодекс нарушают, и закон об органах внутренних дел нарушают, и куча инструкций даже их внутренних. Ну, в первую очередь, что они вообще не имели права в чужую собственность врываться, потому что есть регламент, как это согласие собственника, должен быть ордер на арест. Если это есть в рамках проводится административного и уголовного дела и тому подобное. В рамках закона они должны представить корректно, как требуют, никто не отменял этих правил, четко объяснить причину прихода. Поэтому здесь мы видим, ну, как и было, полное бесправие, что продолжается вот последние 70 дней в Беларуси. То тут очень сложно говорить, что не могли не нарушить. Олег, послухайте, ну тады можа мы можем акрэсліць, хто сёння мае ўладу ў Беларусі. Зразумела, што Лукашенко і лукашысты, але калі гаворка вось пра гэтых людзей у масках, яны не ў форме, яны не прадстаўляюцца, якія б'юць каго заўгодна. Ці можам мы гаварыць пра сёння пра тое, што ў Беларусі не папросту хунта, а папросту банда нейкіх рэкетіраў, бандытаў, яна вось валадарыць у Беларусі? Ну, естественно, сегодня можно сказать, что перерыв у закона. Сегодня власть сделала перерыв для законодательства, что закона нету, а есть группа молодчиков, которые действительно больше похожи на бандитов, как мы говорим раньше 90-х, рекетиров, так в масках врывались с дубинками, орали, кричали. Даже если бы они культурно зашли, ну, допустим, предполагаю, то мы видим даже культуры внутренней, человеческой у них нету. Женщины, дети, квартиры, у нас психоз доводит. И понятно, что мы уже часто говорим, что как с этим бороться, ну, фактически люди не могут противостоять, потому что чуть-чуть тронь, маску сними, как мы помним, женщина со Швейцарии приехала,
все, теперь сидит до 5 лет лишения свободы. Или там Спадар Олег, студента скажите, задерживали. вось законодавство поставили, законность поставили на паузу, як вы кажете, а ці гэта неяк будзе гарантаваць, што уласна гэтыя амапаўцы, міліцыянты пазбегнуць потым, удастся им пазбегнуць адказнасці? Нет, вот в том-то и дело, сегодня, благо люди понимают, что надо все фиксировать, и вы заметите, в течение 10 минут после этого налета уже даже известна была фамилия этого ОМОНовца. То есть в действиях их сразу все фиксируется, собираются фамилии, вы знаете, есть черная книга, и все будет потом, конечно, предъявляться. Вось такое пытанне, ці не будзе потым гэта такое апраўданне, што, маўляў, у нас быў загад, все рабілі, і я рабіў. Як гэта працуе? Есть закон о милиции, четко говорит, работать в рамках Конституции, и первая их задача защищать права и свободы гражданина. Понимаете? Это все закреплено. И поэтому здесь нет никаких оправданий. Ну, какие могут быть оправдания, если ты сотрудник милиции, нарушаешь закон? Для тебя избрали, назначили, наоборот, защищать, а не нарушать. Поэтому, конечно, они поэтому и злуются так сейчас. Они все понимают, что все фиксируется, фамилии прячутся в масках, но мы видим, что это все сегодня бессмысленно. Как я еще раз говорю, страна IT, и солидарность белорусов показала, что на вчерашние события показали, насколько белорусы сплотились. Нет у нас гражданской какой-то войны, как нам представляют, БТ представляют сказать. У нас есть нация и есть группа мелких структур, которые за счет пока на паузе закона они пользуются злоупотреблением своими служебными полномочиями. Олег, я яшчэ хацеў запытацца пра наступствы вось гэтай паўзы ў законнасці. Памятаем, што і Лукашенко там сустракаўся з працаўнікамі генпракуратуры і ім тлумачыў, што часам бывае, вот як зараз там не да законаў. Мы памятаем, як он сам казаў пра гэтую паўзу. Між тым, якія наступствы могуць быць у гэтай паўзы ў законнасці ў межах дзяржавы, калі адкладзем у бок разважанні там пра грамадзянскую вайну, а таксама пра магчымыя радыкальныя дзеянні ў адказ. У мяне пытанне крыху пра іншае, вось пра гэта права на гвалт, а таксама ўзрост бандытызму ў Беларусі. Ці можам разважаць пра гэта? Конечно, все это может привести к анархии, когда государственные органы не смогут, я имею в виду правоохранительное государство, контролировать ситуацию, и тут все могут. И могут люди на отпор пойти, могут и другие структуры воспользоваться этим моментом и проводить тоже разбойные нападения под этой маркой, и люди могут тоже совершать другие противодействия. Мы же видим, что уголовные дела не возбуждаются, возбуждают против людей, но я считаю, здесь нет у них признаков какого уголовного преступления, они сами провоцируют на это. И вот это меня беспокоит, что может, она и так потихоньку ситуация из-под контроля выходит у силовиков, у государства, у тех же силовиков. Мы видим непрофессиональные действия, даже, как они пытаются показать, даже если начинаются какие-то там, как они говорят, беспорядки, они даже это не умеют контролировать. О чем говорить? Паслухайце, яшчэ такі момант. Рэжым Лукашэнкі гэта ўсё-такі не адзіны такі рэжым людажэрны, такого крывавага дыктатара. І ведаючы з міжнароднай практыкі, ці ёсць ввогуле нейкая мяжа цярпення, бо ўвесь свет назірае зараз за Беларусю, за гэтым масавым парушэннем правоў людзей, за гэтым гвалтам супраць людзей. Ці ёсць нейкая мяжа цярпення, пасля якой нават міжнародная супольнасць можа ўмешацца і спыніць неяк гэты гвалт супраць мірных беларусаў? Я думаю, что вот именно эту черту никому еще из режимов не удалось найти, удержать, и народное волнение никогда не контролируется государством, поэтому вот тут и мне сложно понять, где та точка, когда может быть полностью, она и так уже точка невозврата пройдена властью, но есть другая точка невозврата, это когда начнется действительно серьезное насилие со стороны, когда люди будут вынуждены защищаться любыми способами, любыми действиями.
И история, знаете, это тоже румынский вариант, и ливийский, там, ну, можно тут приводить кучу, знаете. Зрозуміло. Но здесь они не просчитают, они не могут просчитать. Зрозуміло. Гнева очень много. Олег, дзякуй вялікі вам за сённяшні каментар. Олег Волчак, былы следчы праваабаронца, быў з намі на тэлефоннай сувязі з Менску. І вяртаемся да сённяшніх падзеяў. Акрамя таго, што сёння агульнанацыянальны страйк, сёння адбыліся дзве вялікія акцыі, гэта акцыі студэнтаў і акцыі пенсіянераў. Я б хацеў яшчэ распавесці пра такую рэч. Сёння адметны дзень таксама для нашай рэдакцыі, бо сёння выходзіць на волю наша калега, журналістка Алена Доўнар. Яна правяла за кратамі 30 дзён. Яе асудзілі за ўдзел у несанкцыянаваных акцыях, хаця яна выконвала сваю працу, была журналістам. Яна адсядзела гэтай 30 дзён за вашае права атрымліваць інфармацыю, за нашае права працаваць. Спадзяюся, што сёння яе сустрэнуць у Менску каля ізалятара не толькі сваякі, не толькі калегі, а таксама валанцёры і іншыя неабыякавыя людзі. А цяпер я б прапанаваў вярнуцца да сённяшняга дня, паглядзець, як салідарнасць працуе таксама ў замежжы, бо ў дзесятках краінаў беларусы выходзяць да амбасадаў альбо на галоўныя пляцы, каб быць, прынамсі духова, разам з беларусамі, якія жывуць у Беларусі. За пределами Родины находятся тысячи, миллионы белорусов, которые сегодня всем сердцем, всей душой, всеми мыслями с вами. Поддержим! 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 Вам осталось совсем чуть-чуть. Вы на правильном пути. И, пожалуйста, не сдавайтесь. Вам осталось сделать один шаг. Забастовка! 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 Мы, белорусы Эдмонтона, поддерживаем народный ультиматум. Мы солидарны со всеми, кто бастует 26 октября в Беларуси. Живи Беларусь! Белорусы, вы уже достигли многого. Не останавливайтесь, идите дальше. Дорогу осилит ведущий. Майте на увазі, що ви можете бути той маленькою мишкою, яка допоможе витягнути усату репку. Требуем отставки Лукашенко! Лукашенко нас винит! Лукашенко нас винит! Лукашенко нас винит!
Мы работники РУП производственного объединения «Беларусьнефть», управления промысловых геофизических работ. Мы против насилия и беззакония, которое творится в стране. И мы присоединяемся к республиканской забастовке. Какие ко мне претензии? Я спрашиваю, вы согласны или нет? Я не видел этих протоколов. Какие ко мне претензии? Когда будет официальная позиция БНТУ по всему происходящему?
Вітаю, господарства. Ми з Ігорем Кулеєм працягваем сённяшні ефір надзвычайнай студыі Белсат. Итак, сёння першы дзень народнага ультыматуму і першы дзень забастоўкі, якая пачалася ў Менску, як мы ведаем. Вельмі шмат якія прадпрыемствы, частка рабочых не выйшла, некаторыя прыватныя ўвогуле зачыніліся на сёння. Дарэчы, таксама прадстаўлю калегу, Всеволод Шлыкаў сёння будзе гэтыя 2 гадзіны працаваць разам са мной у гэтай студыі. А зараз прапаную вашай увазе яшчэ раз паглядзець, што адбываецца сёння ў Менску і рэгіёнах Беларусі. Давайте паглядзім вось гэтыя кадры з усіх прахадных, з маршаў пенсіянераў, а таксама са студэнцкіх страйкаў. Менавіта єднасць і менавіта кансалідацыя, салідарнасць дапамогуць нам перамагчы аўтарытарны рэжым. Ось менавіта сённяшняя забастоўка дапаможа ў гэтай справе вельмі моцна. На забастовку, потому что мы солидарны с людьми, с народным ультиматумом. Мы хотим перемен в нашей стране. У нас есть всего лишь 3 требования. Это отставка Лукашенко, свобода политзаключенным и остановка насилия на наших улицах. Мы хотим свободно высказываться и знать, что государство будет защищать наши права, а не растаптывать нас, наших детей. Это наша страна, это наша жизнь, и мы не можем молчать и сидеть дома. Сегодня вышли, потому что не можем находиться на своих рабочих местах, зная, что происходит в стране. Мы требуем смены ухода Лукашенко, освобождения политзаключенных, то есть все требования, которые выдвинула Тихановская. Мы надеемся на скорейшие перемены, вот и все. Мы надеемся, что наши друзья, наши близкие, родственники, все политзаключенные будут на свободе. Мы очень этого ждем, и мы ждем перемен. Мы солидарны. Забастовка, мы вместе, мы сильные. Верим, можем, пераможем. Студэнты, пенсіянеры, працоўныя дзяржаўных, ды не толькі прадпрыемстваў, далучыліся да сённяшняга ультыматуму, так, Святланы Тихановскай. На гэты момант, вядома, ўжо прынамсі 187 асобаў, гэтыя звесткі беларускіх праваабаронцаў, якія былі затрыманыя падчас ці то забастовак, ці то падчас мітынгаў ды ланцугоў салідарнасці. Толькі нават у адным двары савецка, калі я не памыляюся, РУС, вось адзін з нашых гледачоў налічыў 30 асобаў, якія стаяць у дворыку. Гэта затрыманыя людзі, так, савецкага раёну. Таксама паведамляецца пра тое, што РНПЦ, траўматалогіі, артапеды выйшлі супрацоўнікі на вось такі мірны пратэст, стаяць сімволікай, туды пад'ехалі міліцэйскі бобік, як пішуць, нехта піша з нашых гледачоў. Попросили прибрать атрибутику, сказали, что тады можете стаять колькі заўгодна. Ну, ось такі ўжо міні-патрабаванні ў іх, так, без атрибутики. А пачаліся сённяшнія пратэсты, власна, з горадня Азот, аднаго з найбуйнейшых, самых важных прадпрыемстваў нашай краіне. І з намі на сувязі кіраўнік незалежнага прафсоюза прадпрыемства Андрэй Ханевіч. Добрый дзень, ці вы нас чуеце?
Добрый день. Распавядзіце, калі ласка, як выглядае цяпер сітуацыя на прадпрыемстве, бо вось дзяржаўныя СМІ казалі, што наагул ніякай забастоўкі не было, нікога не затрымлівалі, бо забастоўкі адпаведна не было. Што адбываецца цяпер на Азоте? Ну, на теперешний момент две смены 3-го маяка и 4-го Карбамида не приняли смену, то есть 8 часов. Ночную смену не сменили. Они в знак протеста, что когда в 7 часов, когда с утра возле завода управления начали собираться люди в поддержку акции всеобщей забастовки, да, их начали там задерживать, и в знак поддержки не начали не принимать смену. Значит, получается так, смена, которая сдает смену, она не может сдать, потому что не пришли люди, которые должны принимать их, не принимают нее, а им надо уходить домой. Они 12 часов отработали, на теперешний момент непонятно, как это будет дальше продолжаться. Смена, которая на теперешний момент работает, она должна ночью опять заступать. То есть через 12 часов отдыха они должны будут заступать опять на смену. То есть я до сих пор пока до конца информации не владею, но как оно будет, что делать. В некоторых цехах вместо людей, которые не принимают смену, садятся технологи, начальники цехов. Вот на теперешний момент такая информация. Ці хапае гэтых тэхнолагаў, не ведаю, можа, нейкіх штрейк-брекераў нават для того, каб закрыць змену? Если одна смена, то вероятнее всего, что хватит. Если поддержит, например, на 3-м маяке, я знаю, что поддержала две смены. То есть та смена, которая должна была принять смену, и та смена, которая сдает. Если больше, чем 2 смены не принимает, то есть будут поставать, то вероятность большая, что будет остановка. Былі звесткі пра затрыманых каля прахадной, пра тых рабочых, которые далучыліся да страйку, да забастоўкі. Можаце распавесці нам больш падрабязна, пра якую колькасць людзей вядзецца гаворка, ці нейкія пратаколы, што ім пагражае? На теперешний момент я знаю только своих членов профсоюза, потому что я не могу владеть всеми информацией. С членами профсоюза на теперешний момент 14 человек, возможно больше, потому что мы не знаем, было задержано, были составлены протоколы, и их потом, кому надо было на смену, их просто автобусами погрузили в автобус и завезли на завод. Вот так. Вот такая інфармацыя. Спадар Андрэй, яшчэ такое пытанне наконт вось Александр Лукашенко калісьці казаў, што прывязем, калі будуць баставаць, прывязем там з Расіі спецыялістаў, напрыклад, і заменім. Ці няма такіх настрояў, што вось могуць прывесці нейкіх, не ведаю, такіх людзей там з іншых краінаў, з Украіны, з Расіі, пасадзіць на месцы, а ўсіх пазвальняць тых, хто не выходзіць зараз на працу? Вообще у нас как бы непрерывное производство, и каждое рабочее место уникально, да. Одна только стажировка, скажем, когда у тебя есть образование, да, проходит только полгода. При этом полгода это не значит, что ты специалист, это ты знаешь только азы, скажем так, да. Реально, чтобы подготовить специалиста на такие рабочие места, вот сменного персонала, именно, конечно, конкретно сменного персонала, уходит как минимум год-два для того, чтобы просто подготовить человека на это рабочее место. Так что это такие слова высказывания, это голословные. Можно говорить много чего, а на самом деле получается, что везде требуется специалист своего дела, а просто человека с улицы не возьмешь и не поставишь туда, чтобы он работал и делал все. Ёсць прадпрыемствы, вось, напрыклад, як, ну, не ведаю, там, сталі плавільныя, там, дзе калі немагчыма спыніць вытворчасць. Калі вы спыняеце вытворчасць, прадпрыемству, ну, ўсё, яму, можна сказаць, яго можна зачыняць, і вельмі дорага будзе яго запусціць, таму што трэба будзе новае абсталяванне набываць, і вельмі дарагія кансервацыйныя працы выконваць. Ці горад не Азот, вось такое прадпрыемства, калі яго спыніць, гэта цяжкі працэс пазней яго запусціць наноў? Это, ну, процесс нет. Любая остановка, любой пуск и любая остановка, это всегда дорогостоящее. Это больше зависит, что это нагрузка на оборудование очень большая идет. Это как любая машина. То есть самая большая нагрузка идет при глушении и заводке машины.
автомобиля, да? Так же самое и тут производство. И очень дорогостоящее. Например, тот же самый аммиак, это при разогреве тратит колоссально. Вы видели там, например, когда у нас загорается факел, это при аварийных ситуациях. Представляете, какое количество газа сбрасывается, просто сжигается в атмосферу. А это все деньги. Ці ёсць сёння вось рызыка таго, што горадні Азот можа спыніць сваю працу? Ну, нават не сёння, можа вось цягам сёння-заўтра. Ці рызыка такое існуе? Риск, конечно, есть. Даже очень большой риск. Я не скажу, что все производство. Отдельные цеха, где люди именно вот приняли участие в забастовке, вот именно там есть риск, что эти цеха остановятся. А остальное производство это уже будет смотреть дальше. Будут останавливаться они, не будут останавливаться. Але паглядзіце, вось, напрыклад, калі мы бярем нейкую, ну, умоўна нават, машынабудаўнічы нейкі завод, то там, калі спыняецца нават адзін цэх, то ўсё, спыняецца ўся вытворчасць, таму што калі вы не фарбуеце машыны, то няма сэнсу іх збіраць, таму што іх няма куды ставіць, таму што далей іх ніхто не фарбуе, а значыцца, іх не будуць забіраць і дастаўляць пакупнікам. Ці на горадні Азот такая ж сітуацыя, калі спыніцца, напрыклад, адзін цэх, то прыйдзецца спыняць усё. Есть такая цепочка, это все вот и получается цепочка аммиаки и карбамида, то есть чаще всего получается, если останавливается один аммиак, значит останавливается один карбамид, то есть чаще всего, например, третий аммиак остановился, значит останавливается чаще всего третий карбамид. Если остановился четвертый аммиак, значит остановился четвертый карбамид. Они всегда работают в тандеме, потому что необходима выработка СО2, и которая выдает для получения карбамида этот же аммиак, когда разлагает газ. Да. То есть это всегда в тандеме работает. А патлумачце карэлскіх гледачам самую абстаноўку на прадпрыемстве. То бок ведаем пра вось дзве змены, так яны адмаўляюцца працаваць, а якія настроі на рэшце прадпрыемства? Ці хтосьці яшчэ далучаецца да забастоўкі, калі не, то чаму? Ну, у нас, кроме того, что есть сменный персонал, есть очень много персонала, который дневного, да, и дневной персонал тоже присоединяется к коллегам своим, в поддержку их, стоят возле проходной, стоят с одной стороны проходной и со второй стороны проходной. То есть те люди, которые должны работать, и те люди, которые на отдыхе, тоже стоят и в поддержку людей, ну, этих людей, которые не принимают смену и бастуют. Тады нагадайце карэлска таксама, якія патрабаванні бастуючых вось у гэты момант? Вось цяпер чаго, якія патрабаванні бастуючых на горадні Азоце? Самое главное, Александр Григорьевич Лукашенко должен подать в отставку, новые выборы и против насилия. Все как обычно, как и везде. Людям просто очень надоело. Люди немножко очнулись от первой волны этой эйфории своей. Они начали понимать, что ничего не меняется, даже тем, что мы выходим на улицы, нас бьют, нас сажают, нам дают штрафы, что мы все равно кормим, скажем так, этот режим. И единственное, чем мы можем повлиять на это вот только такими действиями. За это вот теперь такие вот ситуации все чаще и чаще возникают на производствах, я даже сказал, Белоруссии. Тады літаральна ўжо апошняе пытанне, ці так на пальцах ёсць магчымасць, ёсць небяспека таго, што заўтра горадні Азот стане? Сам полностью весь Азот? Нет, такого не будет. Отдельные цеха, да. Если все полностью все предприятия, то нет. Вообще это нереально. Полностью завод так не останавливается, он останавливается намного дольше, и это как минимум двое-трое, а то и до недели. Зразумела. Дзякую вам вялікі. Андрэй Ханевіч быў з намі, гаспадарства на тэлефоннай сувязі, это кіраўнік незалежных прафсаюзаў прадпрыемства горадні Азот. Тым часам з'явілася паведамленне ад міністра адукацыі Ігора Карпенкі. Вось паслухайце гэтую заяву. Ну, у кожнага чалавека ёсць грамадзянская пазіцыя, але яе агрэсіўнае навязванне іншым, а тым больш у навучальных установах,
Недапушчальна. Хамскія паводзіны ў адносінах да выкладчыкаў і супрацоўнікаў ВНУ, а таксама спробы дэстабілізацыі абстаноўкі ва установах адукацыі з'яўляецца грубым парушэннем як унутранага распарадку, так і заканадаўства. Так званыя мірныя акцыі студэнтаў пачынаюць набываць непрыхаваныя формы агрэсіі і хамства. Такія дзеянні будуць спыняцца з ужываннем усіх неабходных нарматыўна-прававых захадаў. З першай часткай заявы немагчыма не пагадзіцца, нельга навязваць меркаванне, толькі Так, памятаем відэа. толькі трэба не навязваць так іншаму боку таксама. Яны чамусьці заўсёды забываць пра сябе. Хачу просто вось ад сябе дадаць, што по-мойму, вельмі цынічна паводзіць сябе ў гэтых заявах Ігор Карпенка, міністр адукацыі Беларусі. Ну, шчыра кажучы, нічого іншого мы ад яго не чакалі, а што ж да, ветлівасці і таго, як трэба ставіцца да выкладчыкаў. Усе мы бачылі это відэа, як адзін з выкладчыкаў власна паказваў нецэнзурныя знакі з рукамі студэнтам. Студэнты яму кажуць, што мы тут улада, і ў прынцыпе Беларусь, якая хацела б далучыцца да балонскага працэсу, яна і павінна прызнаваць тое, што студэнты з'яўляюцца ўладай ва ўсіх навучальных установах, але ў нас крышачку гэта ўсё перакручана. Вяртаючыся ж да тэмы забастовак, нашы калегі сёння былі на прахадной мазу, таксама запыталіся супрацоўнікаў, якія накіроўваліся на гэты завод, чаму там сёння няма страйкаў. Давайте паслухаем адказы. На мазе пытались люди, но как-то, как я понял, что не очень активно собрались народ. Может быть, не было какой-то координации, может, ну, знаете, пресса, руководство, где-то у кого-то зарплаты, как говорят, там боятся что-то потерять, дети, там, общежитие. А активные люди, мне кажется, что-то в августе уже, ну, поуходили или что-то потеряли, поэтому так, как сейчас и получается. Наверное, люди еще не готовы рабочие к какой-то забастовке. И все цеха, а сколько уголи цехов? Не знаю, сколько в цехов. Много цехов. Но и ни один цех не бастует? Нет. Надо же работать, а кто будет работать? Надо же детей кормить, внуков. А я бы не вышла никогда. Ну, как-то, не знаю, нету такого желания. Сённяшні дзень это такі тэст для лідарства Святланы Ціхановскай, ці прыслухаюцца да яе людзі, да закліку далучыцца да гэтага народнага ультыматуму, выйсці на забастоўкі, не выходзіць ва універсітэт, і часткова нельга сказаць, што не атрымалася. Бачна, што ўсё ж такі атрымалася. Калі паглядзець на тое, пра што пісалі скептыкі, апошнімі днямі яны казалі, што і ў нядзелю ў акцыі не будзе ўдзельнічаць больш людзей, чым звычайна. Мы ўжо ведаем дакладна, што так не здарылася. Учора выйшла людзей, ну, ледзь не больш, чым у нейкі апошні там месяц, можа, паўтара. За апошні месяц паўтара, так, дакладна болей. Як заўсёды ідзе спрэчка, ці там было 150, некаторыя называюць лічбу нават 200 тысячаў чалавек, але сэнс у тым, што відавочна было людзей болей, чымся папярэднія нядзелі, такія шараговыя нядзелі беларускага пратэста, калі выходзіць па 100 тысячаў чалавек. І сённяшняя раніца таксама пачалася ўсё ж такі навінамі з горадня Азоту. Мы ведаем, што вельмі шмат прадпрыемстваў, фірмаў, кампаніяў розных, яны ўдзельнічаюць вось у гэтай забастоўцы. Так што ўсё ж такі дайшла гэтая інфармацыя пра тое, пра што, магчыма, у штабе Святланы Ціхановскай хваляваліся, ўсё ж такі не здарылася. Інфармацыя дайшла да беларусаў, яны прынялі ўдзел у гэтым. Зараз з намі на сувязі Ігор Комлік, сябра прафсаюзу радыёэлектроннай прамысловасці. Спадар Ігор, добрый дзень. Чуеце нас? Добрый. Хацелі вас запытацца наконт таго, вось што адбываецца сёння ў Беларусі. Вось гэтыя забастоўкі. Ці ў вас таксама ёсць інфармацыя па сябрах вашага прафсаюзу? Ці прынялі яны ўдзел у вось гэтым народным ультыматуме? Ну, они в различных формах, в общем-то, как бы приняли участие. Прошли мероприятия на тракторном заводе, Минском автомобильном заводе, моторном заводе. Но, к сожалению, они были не очень многочисленными. Но, тем не менее, в общем-то, как бы процесс внутренний идет. И глядя на то, как это происходит по всей стране, я думаю, что еще, в общем-то, как бы не вечер, и люди еще, возможно, включатся в нее в более крупных
масштабах. Паводле беларускага працоўнага кодексу забастоўка, яна, конечно, магчымая, але, маўляў, толькі калі мы патрабуем нейкіх зменаў умоваў працы, нейкіх сацыяльных там зменаў ва ўмовах сацыяльных ці там эканамічных, а пра палітычныя патрабаванні гаворкі не ідзе. І вось калі зноў жа мы берем нейкага умоўнага працоўнага Белазу, Азоту, якога заўгодна прадпрыемства, і калі ён баіцца, што ягоныя дзеянні могуць парушаць існае заканадаўства, што яму рабіць у такой сітуацыі? Ну, я бы сказал, что если говорить о задачах профсоюза, то профсоюз — это объединение работников для защиты своих трудовых, социальных и экономических интересов. В данном случае в Республике Беларусь, я считаю, в общем-то, созрел социальный конфликт, связанный с фальсификацией выборов, да, то есть и этот данный социальный конфликт, он как бы приводит к тому, что люди, протестуя, да, то есть сохраняя его, этот социальный конфликт, само государство и государственные органы вводят людей в такое состояние, что у них, во-первых, нет настроения работать, да, во-вторых, это сказывается на экономике государства, то есть ряд стран не признала легитимность прошедших выборов и легитимность власти. Вот. Поэтому в данном случае, с моей точки зрения, борьба происходит не только на политическом уровне, но и на социальном. То есть люди требуют честных, справедливых выборов, в первую очередь, да, чтобы в них могли поверить все граждане Республики Беларусь. И, так сказать, несоблюдение этого условия приводит к экономическим потерям и потерям каждого гражданина Республики Беларусь. Поэтому, защищая право своего выбора, люди защищают в том числе и экономические требования. Ну, а если говорить о политических вопросах, то, к сожалению, вся политика государства направлена на то, чтобы люди, скажем так, не смогли высказать своего мнения, чувствовать себя гражданами Республики Беларусь, к которым прислушиваются. Чего только стоит, например, теперешние действия власти по отношению к людям, которые хотят высказать протест путем забастовки. То есть ОМОН силой заставляет их вернуться на рабочие места. Ну, то есть это уже, в общем-то, переходит различные рамки приличия, да, в общем-то, напоминает рабовладельческий строй. Ну, ось цяпер мы маем, уласна, можна сказаць, другую хвалю забастовак, так, але першую фактычна уладам тым ці іншым чынам удалося суцішыць. Як вы думаеце, чаму так адбылося і ці не адбудзецца так і з гэтай хваляй, так, которая пачалася ад народнага ультыматуму Светланы Тихановской? Ну, я думаю, что в настоящий момент уже достигнута та, в общем-то, как бы высота восприятий, да, то есть происходящего в стране, что навряд ли это утихнет. Потому что, ну, это общество, скажем так, это как человеческий организм, да, то есть различие только в том, что человек один, а общество состоит из ряда личностей. И поэтому болезнь загнанная, да, то есть на которую не обращают внимания и загоняется вовнутрь, она приводит к летальному исходу. В любом случае, да, то есть что в человеческом организме, что в жизни общества. И поэтому люди настроены решительно. Другое дело, что, скажем, я говорю так, что нищие рабочие Республики Беларусь, многие, да, то есть они, в общем-то, к сожалению, поставлены в такие условия, если исходить из экономической составляющей, что у них нет подушки безопасности, они переживают за то, как будут жить их семьи, но есть еще и моральные принципы, которые вступают в борьбу с экономическими потребностями. Вот моральные принципы достаточно широко... Ну і гэта нас, разумееце, гэта нас вяртае да першага... Даруйце, але гэта нас вяртае да першага пытання. Так, вось мы толькі што размаўлялі з рабочымі на прахадной, каля прахадной мазу, і яны таксама казалі, маўляў, нам трэба карміць сям'ю, якая ж тут забастовка. І ці можа такі рабочы спадзявацца на нейкую дапамогу, калі далучыцца да забастовкі? Ну, созданы различные фонды, во-первых,
сейчас помощи рабочим. Это во-первых. Ну, а во-вторых, в данном случае, я думаю, что все-таки моральные принципы в конечном результате победят, тем более, что мы все-таки говорим о морально-этической революции в Республике Беларусь. И я думаю, что все большая часть работников будет приходить на сторону бастующих. Поэтому все еще впереди. Зрозуміло, дякую велике. Времени немножко не хватило, но я думаю, что все еще впереди. Зрозуміло, дякую велике. З нами на сувязі був Ігор Комлік, сябра Незалежного профсоюзу работникаў радыёэлектроннай прамысловасці. Ну так, а наш тэлеграм-канал, дарэчы, на які вельмі раю падпісвацца, таму што там сапраўды самая апошняя і аператыўная інфармацыя, яна самая поўная і правераная. Наши гледачы паведамляюць, што на Менскім электратэхнічным заводзе таксама забастоўка, адзін з асноўных цэхаў, ад якога залежыць уся вытворчасць, цэх нумар 16 стаіць. Это вось пра тое, што мы недавно зусім казалі, што часамі дастаткова, каб спыніўся адзін цэх, і ўжо цэлы завод не можа працаваць, бо у гэтым цэху нумар 16 робяць бакі для трансфарматараў. Паведамляецца, што запасаў бакаў хопіць усяго на некалькі дзён, а няма бакаў, няма трансфарматараў, продаж якіх асноўны прыбытак вось гэтага электратэхнічнага завода. Таксама актывісты паведамляюць, што ў цэху нумар 6 на заводзе таксама ціха, хутчэй за ўсё там італьянская забастоўка, то бок людзі на працоўных месцах, але працуюць вельмі павольна. Не павольна, а просто вельмі дакладна выконваюць свае працоўныя абавязкі, каб нічога не прапусціць і нікуды, натуральна, не спяшаюцца. Так парушаецца ланцуг вытворчасці, і цяжка самую асноўную прадукцыю вырабіць. Уласна, невялікі апдейт па сітуацыі на горадні Азот. Паведамляюць калегі, што пад'ехалі два аўтобусы з меркавана супрацоўнікамі АМАПу, ДАІ дэжурыць на паркоўцы і заклікаюць адмяніць марш на завод, бо, маўляў, рабочыя разыходзяцца ад прахадной, бо баяцца АМАПу. Гэта паведамляюць нашы калегі. Дарэчы, нагадаем, што менавіта на горадні Азоце сёння пачаліся першыя забастоўкі. Рабочыя цэхаў Аміяк-3 і Карбамід-4 не выйшлі з цэху, якія скончылі начную змену, не выйшлі з цэху, таму што на змену да іх ніхто не прыйшоў. Вось такая сітуацыя. Дарэчы, яшчэ адна інфармацыя ад нашых калегаў з выдання Тутбай. Пры разгоне парку высокіх тэхналогіяў адзін з амапаўцаў зламаў нагу, і было нават відэа, дзе ягоныя калегі выносяць яго на руках. Вось такая сітуацыя была. Но спадзяюся, што не будзе ў сітуацыі з гэтым новай крымінальнай справы, таму што ён жа гнаўся за пратэстоўцамі, а значыцца, пратэстоўцы вінаваты ў тым, што ён зламаў нагу. Такія абсурдныя кейсы былі ўжо ў Беларусі. Абсолютно лагічна. Хоць заўтра ідзі на прэс-сакратара МУЗ замест спадарні Чемаданавай. Што ж, пра такія дзіўныя выпадкі каля крымінальныя, як паведамляе наша Ніва, што ў міліцыі, міліцыя гомельская дакладней сцвярджае, што у горадзе, у Гомлі, пад чырвона-белым сцягам недзе ў горадзе знайшлі прадмет, падобны да выбуховай прылады. Цяпер, маўляў, супрацоўнікі АМАПа яго знайшлі і правяраецца, ці магла прылада выбухнуць. Мы неаднойчы чулі пра тое, што, маўляў, на маршах, на акцыях пратэсту можа здарыцца нейкая правакацыя, і таму праваахоўныя органы заклікалі, між іншага, з-за гэтага на акцыі ды пратэсты не хадзіць. Тым часам тэлеграм-канал Нехта нагадвае, што ўжо праз паўгадзіны ў Беларусі пачнецца агульнанацыянальная акцыя ў падтрымку забастоўкі о 18-й гадзіне, дзе гэтыя месцы ў Менску збор на плошчы Незалежнасці ў выпадку блакіроўкі і перакрыцця плошчы. Ідзіце туды бліжэйшымі вуліцамі, аб'ядноўвайцеся ў групы, а пасля ў адзіную калону. У рэгіёнах збірайцеся на цэнтральных плошчах і вуліцах вашых гарадоў. Баранавіча гэта плошча Леніна, у Берасці плошча Леніна, у Віцебску плошча Перамогі, у Гомлі плошча Леніна, у Горадні на Савецкай плошчы, у Жодзіна ў гарадскім парку, у Магілёве таксама Леніна.
трохи добрых, можа, навінаў. Нашу калегу Алену Доўнар нарэшце вызвалілі з Акрэсціна і затрымалі 30 дзён таму і двойчы судзілі на 15 сотняў арышту. Абсолютно абсурдная ситуация. Молодая дзяўчына, якая ніякім чынам не удзельнічала, конечно, в ніякіх акцыях, была осуджена. Это, по сутнасці, была такая акция застрашэння журналістаў. Вось праз такі выпадак, калі зусім маладую вось дзяўчыну просто кинули на месяц за краты. Так, двойчы по 15 сотняў, как бы прычына, чаму менавіта яе і насамрэч нават за што нам невядома. Вяртаючыся да забастовак, натуральна, некаторыя дзяржаўныя прадпрыемствы, студэнты, як мы паказвалі спадарству і распавядалі, бастуюць, але таксама і прыватныя пляцоўкі, як берасцейская залатая майстэрня, сёння не працуе. А чаму, распавядае ейны уласна майстар. Вашай увазе. Вы знаете, после того, что я видел вчера, что здесь происходило, мне реально было страшно выходить после работы из мастерской. То есть я мог бы выйти из работы, и меня могли просто схватить. И я решил, что мне дешевле не поработать несколько дней, чем заплатить 30 или 50 базовых за то, что меня схватят и упакуют на Советской. Кстати, я посмотрел, что около нас не работает ни кафе «Блинная», ни ювелирная мастерская следующая. Смысл работать и поддерживать своими налогами тех, кто нас потом изобьет, а потом долго не будет признаваться, что нас задержали. Мы не работаем буквально несколько часов, но я прекрасно помню, как меня в августе месяце прямо в мастерской задержали, и до сих пор никто не признается, что нас задерживал. Каждый РОВД пишет, что он нас не задерживал, админпроцесс не начинал. А за что я сидел несколько суток, никто не может ответить. Застаемся ў Берасці. На телефонной сувязі з намі Алесь Ляўчук, наш берасцейскі карэспандэнт. Алесь, вітаю цябе. Добрый день. Алесь, што адбываецца ў горадзе над Бугам? Мінулы раз, калі ў Беларусі былі страйкі, у Берасці некалькі прадпрыемстваў адразу выходзіла вось на такія забастоўкі. Ці сёння штосьці пра гэта чуваць? Пакуль ніякой інфармацыі з вялікіх прадпрыемстваў штаб Гефесту, Санты альбо ставачнага прадукту не прыходзіла, але сёння маленькія прадпрыемствы, кавярні, крамы, вось на цэнтральнай вуліцы пешаходнай Савецкай, больше з іх не працавала. Пра якую колькасць мы можам казаць? Это толькі ў цэнтры горада, так, гэтыя кавярні, можа, нейкія прыватныя прадпрыемствы. Пра якую колькасць мы прыкладна вядзем гаворку? Гэта дзесяткі ці гэта сотні фірмаў? Ці адзінкі? Можна казаць пра дзесяткі крамаў, майстэрняў, якія сёння не працавалі. Ці таксама ў горадзе збіраюцца нейкія калоны? Вось, напрыклад, у Менску ўжо традыцыйны панядзелкавы марш пенсіянераў праходзіць. Таксама студэнты паўсюдна выходзяць. Ці Берасцейскі політэхнічны універсітэт, ці, можа, Пушкіна імя, недзе штосьці адбывалася там? Так, сёння прайшоў традыцыйны марш пенсіянераў. У ім удзел акаля 30-40 чалавек. Потым было две акцыі ў берасцейскіх універсітэтах, у тэхнічным універсітэце і ў педагагічным баргу імя Пушкіна. Вось, дарэчы, шаноўныя гледачы, вы зараз бачыце на сваіх маніторах і экранах вось гэтыя берасцейскія крамы розныя на вуліцы Савецкай. Это цэнтральная пешаходная вуліца Берасця. І бачыце, уважаемыя пасетителі, 26 кастрычніка крама не працуе па тэхнічных прычынах, то бок знаходзяць розныя прычыны і, як бачым, зачыняюцца. А, дарэчы, гэта самыя лепшыя месцы ў горадзе для гандлю. А значыцца, даволі сімвалічна, што вось так усё это адбываецца. Алесю, скажы, як рэагавалі праваахоўнікі сёння на марш, на, магчыма, вядома, нейкая рэакцыя на гэтыя забастоўкі кропкавай, так, прыватных нейкіх прадпрыемстваў ды гастраноміі? Ну, сёння я не бачу ніякой рэакцыі праваахоўнікаў на ўсе гэтыя мерапрыемствы, але была інфармацыя, што людзі могуць сабрацца на цэнтральнай плошчы Леніна. Але зараз, у гэты момент, плошча Леніна перакрыта, яна ачэплена амапам, і пакуль мы не бачым, што нехта збіраўся, але я хочу вярнуцца ў учорашні дзень. Учора ў Берасці было вельмі жорстка. По всей области было затрымана 64 чалавекі, а вот в Берасці 57. Просто во всех районах города вельмі жорстка хапалі людзей.
і заўтра, паслязаўтра будуць суды. Вось гэтая плошча перакрыта амапаўцамі. Ёсць узброеныя людзі? Мы учора ў горадні бачылі людзей узброеных у аўтаматы нават. Ці сярод іх ёсць вось цяжка ўзброеныя людзі сёння? Не, сёння няма, але мы бачылі мінімум 5 чалавек учора са зброяй. Яны прыязджаюць на гэтых амапаўскіх бусіках, па беласці ў іх звычайна 3 ездзіць, але мы ведаем, што іх 5 у горадзе ёсць. Алесю, дзякуй вялікі за гэтую інфармацыю. Будзем з табой абавязкова яшчэ звязвацца. Асабліва, я думаю, што пасля 18-й, калі ў Беларусі запланаваны вось гэты агульнанацыянальны марш падтрымкі пратэстуючых прадпрыемстваў. Так, і будзем сачыць за тым, што адбываецца ў Берасці і надалей. Бастуюць, як мы казалі, не толькі прадпрыемства, але і студэнты, дзесяткаў ВНУ па ўсёй краіне. І спадарства адзін з самых вядомых ВНУ, который доўгі час працягвае той ці іншай ступені пратэст. Гэта Менскі лінгвістычны універсітэт. І сёння нашы калегі паразмаўлялі са студэнтамі, што далучыліся да ультыматуму Святланы Ціхановскай. Вось што нам распавялі вашай увазе. В аудиториях, в принципе, мы видели, что студенты есть, и преподаватели есть, что двери были открыты. Мы кричали «долучайся», соответственно, мы видели, кто с нами, кто не с нами. Вот. И были не очень приятные комментарии в сторону студентов, которые просто шли, как бы мило улыбались, и преподаватели говорили, ну, может, они сейчас танцуют или споют. Вот. Поэтому было видно, кто на нашей стороне, кто нет. Все мои одногруппники и друзья, которые здесь учатся, они, конечно, солидарны со всеми белорусами, которые выходят на митинги и сегодня, но, к сожалению, я единственный из группы, кто стоит сейчас здесь. Это меня расстроило. Но, как они сказали, мысленно они со мной, но это так себе. Соцкаў 60 засталося ў універа. И это вельми обидно. Но, как видите, дастаткова студентов пошло. Наша выкладчица по математике згадзілася не адзначаць нас, тых, хто адсутнічае. Таму, мабыць, камусьці, важнее присутничать на пары, отрымать знания. Мы отправили, как трудовой коллектив МГЛУ, отправили ректору сегодня в почту письмо, где мы сообщили, что в связи с началом общенациональной забастовки мы тоже к ней присоединяемся, чтобы объединиться с трудовыми коллективами, которые тоже выходят на забастовку. Мы сообщили о своих требованиях: прекращения насилия со стороны правоохранительных органов, освобождение всех политзаключенных, отставка с поста президента Александра Лукашенко. И мы также призвали и пригласили руководство присоединиться к нам и поддержать наши требования. Мы хотим жить в стране, где не страшно выйти на улицу, где никого не задержат и не изобьют просто потому, что он решил высказать свою позицию. Мы просто хотим выразить свою гражданскую позицию, и как преподаватели, как старшие товарищи своих студентов, мы хотим также поддержать и их. Тым часам, працягваючы тэму студэнтаў, якія выходзяць на вось гэтыя розныя акцыі не толькі ў сталічным лінгвістычным універсітэце, але выходзяць у дзесятках беларускіх вышэйшых навучальных установаў. Наш корэспандэнт Михаил Паранович сёння прайшоўся на такім маршы разам са студэнтамі, паразмаўляў з імі. Михась, ці чуеш нас? Да, вітаю, чую. Распавядзі, калі ласка, што адбывалася вось на гэтым маршы, на гэтай акцыі, якія настроі сярод студэнтаў, што яны кажуць? Студэнтаў выйшла сёння вельмі шмат. З усіх універсітэтаў сталіцы пачалося шэсце ад БДУ-іру, ад 4-го корпусу яны выйшлі на праспект Незалежнасці, але вельмі хутка пачаліся затрыманні, прыехалі больш за 15 машынаў АМАПу. Затрыманні былі вельмі жорсткія. Супрацоўнікі АМАПу не глядзелі на то, ці гэта дзяўчына, ці гэта хлопец. Валілі на землю, білі, потым затрымлівалі. Таксама шмат студэнтаў і выкладчыкаў выйшлі з МДЛУ, з лінгвістычнага універсітэту. Таксама я ведаю, што выкладчыкі лінгвістычнага універсітэту напісалі ліст да рэктару
але рэктар гэтага ліста так і не пабачыла. Вось, таму што была на якім-то совещанні. Вось. Было вельмі шмат затрыманняў, таксама затрымлівалі студэнтаў БНТУ, якія таксама выйшлі на праспект Незалежнасці на 6. Вось. Але пасля ўсіх затрыманняў тыя студэнты, якія не былі затрымлены, яны зноў збіраліся на праспекце і ішлі ў бок галоўнага корпусу БДУ. Вось. І там у внутреннім дворикі БДУ збиралися студенти з усіх університетів. Вось. Їх було вельми шмат, мабуть, там 500-600 чоловік. Так само до їх приїжджали супрацовники АМАПу, але із-за того, що їх було так шмат, їх не змогли затримлювати. Студенты им кричали «пошли вунь», вот, и они и шли. Михась, давай вернемся до гэтых затрыманняў жорсткіх, про которые ты распавядаеш. Ці сілавікі неяк тлумачылі прычыну затрымання? Ці яны папярэджвалі, магчыма, пра незаконнасць акцыі, так? Сімволікі, можа, якая, вось як да медыкаў яны прыехалі, сказалі, прыбярыце сімволіку і стойце. То бок, ці было зразумела, чаму людзей затрымліваюць? Не, вось... Наконт 6 БДУИРу, МДЛУ, БНТУ такого не было. Просто приезжали, отчинялись двери и выбегали супрацовники АМАПу, усіх затрымлівали, били. Попередживали только каля галоўнага корпуса БДУ, потому что там было вельмі шмат. Супрацоўнікі АМАПу выходили и усім казали, каб яны разышліся, што гэтая акцыя незаконная, вось, але ніхто не разыходзіўся. Я разумею, што цяжка так сказаць, бо мы тут нават на відэа бачым, што шмат людзей у масках, але ці ты пабачыў, каб да студэнтаў долучаліся іхныя выкладчыкі? Да, вельмі шмат выкладчыкаў далучыліся з лінгвістычнага універсітэту. Больш за 10, вось, гэта я бачыў, вось, мінімум 10 выкладчыкаў. Таксама выкладчыкі ішлі разам з студэнтамі БДУИРу. Каля галоўнага корпуса БДУ таксама стаяла шмат выкладчыкаў. Не ведаю, з якіх менавіта факультэтаў, але вельмі шмат выкладчыкаў сёння таксама далучыліся да пратэставага руху. Ты ж, конечно, размаўляў з удзельнікамі пратэсту, са студэнтамі, тымі ж выкладчыкамі. Якая там пануе атмасфера, які настрой? Ці гэта такая разовая акцыя, ці людзі збіраюцца баставаць, выконваць гэты ультыматум Святланы Ціхановскай надалей? Не, гэта не разовая акцыя. Студэнты плануюць баставаць і далей. Сёння ўсе гаварылі аб тым, што спадзяюцца, што завтра, до конца тыдня, до них долучатся и те студенты, якія сёння засталіся на парах. Ось таких таксама было шмат. Але гавораць аб тым, што атмасфера ва універсітэтах агульная, да, то есть усе жадаюць перамен, але шмат студэнтаў ўсё ж баіцца выходить на такія акцыі, баіцца выходить на 6. Невядома, ці гэта шмат студэнтаў, таму што нават мяркуючы па той колькасці, колькі іх выходзяць у некаторых асобных універсітэтах, здаецца, што больш як палова ўсіх выйшла. Дзякуй вялікі, Міхась, за гэтае злучэнне. Будзем далей сачыць. Я думаю, што студэнты таксама яшчэ будуць выходзіць таксама пасля 18, а то бок ужо праз 15 хвілінаў пачнуцца гэтыя акцыі на вуліцах беларускіх гарадоў. Будзем за імі сачыць. Тым часам тая акцыя, якая прайшла крыху раней, вось гэты марш пенсіянераў, які па сутнасці аб'яднаўся яшчэ і са студэнтамі, што вельмі сімвалічна гэта адбылося. Моладзь і людзі ўжо дасведчаныя аб'ядналіся вось у гэтым маршы. Там працавала наша калега Кацярына Андрэева, яна зрабіла для вас вось такі агляд таго, як гэта выглядала знутры, настрой, атмасфера. Вашай увазе зараз.
Вітаю, шановних глядачоў Белсату. Мы знаходзімся на праспекце Незалежнасці ў Менску, дзе сёння калона пратэстоўцаў з розных ВНУ, студэнтаў аб'ядналася з калонай традыцыйнага маршу пенсіянераў. Як звычайна па панядзелках пенсіянеры выйшлі на пратэст, і асабліва сёння гэта мае вялікі сэнс, бо ўчора людзі былі брутальна разагнаныя ў Менску, і не толькі ў Менску. Цяпер скандуюць нашы дзеці лепш за ўсіх. Абавязкова паговорым з удзельнікамі маршу, які ўжо цяпер, можна дакладна сказаць, налічвае тысячы чалавек. Вітаю, телеканал Белсат. Скажите, что ж примусило сегодня вас выйти на улицу? Дети. Наши дети лучше всех. Да. Наши дети лучше. И живи Беларусь! Не должно быть правительство наше. Это ужас какой-то творится на улицах. Не только сегодня примусила, а примушая каждый раз выходить. Каждый день выходить. Бо люди страдают у турмах. Искалеченные. Сидеть дома не можно, душа болит. Дома сядзіш, і душа боліць. Што кажуць вось ваши знаёмыя, можа хтосьці вас не падтрымлівае, ваши ровеснікі? Не, мне пашанцавала. Усе падтрымліваюць. І дзеці, і знаёмыя, і усе. Мне повезло. Даже нема з кім паспорыць. Дзякуй вялікі. Што думаеце пра ўчорашнія падзеі на Орлоўскай, тое, што адбывалася, брутальны разгон людзей, страляніна, гранаты зноў? Это ужас, это страх, это... Я никогда не думала, что я доживу до войны. В мирное время, когда я вижу эту технику, этих балаклавы, эти все, у меня разрывается душа и сердце. Вот за что я работала 40 с лишним лет. Вот почему наш народ имеет по 500 всю жизнь. Потому что мы работали на самодержавца, который окружил себя только этими силовыми структурами. Вот что я думаю. У меня разрывается сердце и душа, когда я смотрю, когда бьют нашу молодежь, когда уничтожают медиков, как мы шли и гоняли ни за что, и мы их отбивали на марше. У нас у всех разрываются сердца. И никогда в жизни я не думала, что мы доживем до такого в мирное время. Дякую, что поделились своими пачуццямі. Это насамрэч вельмі важно. Так. От президента, кончая последним конюхом. Цяпер, дарэчы, толькі што праехала міліцейская машына міма калоны пратэстоўцаў, папярэдзілі, што несанкцыянаваныя гэтыя акцыі, але пагаворым мы не толькі з пенсіянерамі, але і з моладдзю, якая сёння далучылася да пратэсту. Вітаю, телеканал Белсат. Скажите, что вас примусило выйти сегодня на протест? То же, что и каждый день. Несправедливость, которая торжествует у нас в стране в последнее время. З якого ви університету, коли можете сказати? Не могу говорить. Не можете. Добре, але що каже керівництво університету про протести студентів у вас? Яка ідея, яка реакція іде оттуда? По-разному. В зависимости от преподавателя и начальства. Но превалирует скорее про оппозиционные мысли. Дякую велике. Поглядзіце, як выглядае цяпер пратэст моладзі і пратэст пенсионеров. Меня сына убили, не могу ничего нигде добиться. Всю семью уничтожили. Сотрудники милиции пришли. Вот, сижу на кладбище, проливаю слезы. Не могу нигде ничего добиться. Мужа, вот жену. Всю семью уничтожили, понимаете? Мы спачуваем вам, але ці не страшно вам выходить у усталым усё же Я уже веку? не боюсь ничего. Я уже, может быть, вот отдала бы вам, как вы отдали. Я не умею, чтобы что-нибудь дальше. Прокуратура отказывает, суды отказывают. Ничего не могу добиться, сыночек мой. Вот, похоронил, молодую жену похоронил, 2 деток смотрел. Потом вот его уничтожили, вот мужа отравили. Вот сижу на кладбище, вот, сыночка, вот, видите, что делают. Вельмі спачуваем вам. Так, спачуваем. І дякую, што гэтай гісторыяй, канешне, падзяліліся. Напишите нам абавязкова на нашу пошту Белсату, і мы распавядзем вашу гісторыю. Дякую. Беражыце сябе, калі ласка. Беражыце сябе. Дать вот это, где я не умею ничего. Цяпер
бачым, што калона пратэстоўцаў набліжаецца ўжо да плошчы Перамогі. Людзі скандуюць «Жыве Беларусь». Бачым жанчыну, якая выйшла з плакатам «Я гуляю за внука Ванечку». Вітаю, Белсат. Распавядзіце нам, калі ласка, пра вашага внука і чаму ж ён прымусіў вас выйсці сёння на вуліцу? Ему нету еще 2 месяцев, и я хочу, чтобы он жил в свободной стране, свободной от лжи и от насилия. Это самое главное. Ради этого я и выхожу. Атрымліваецца, нядаўна у вас нарадзіўся ўнук, то віншуем вас. Скажыце, а пра учорашнія падзеі, што мяркуеце вы і што мяркуе ваше атачэнне? Вось пра гэты гвалт, пра расстрэл людзей. Я и вышла против гвалта, против лжи. Нельзя так поступать с собственным народом. Такое ощущение, что не только у нас отняли голос, у кого-то отняли мозг. И люди перестали думать. Нельзя так. Нельзя бить свой народ. Нельзя. Дякую, што падзяліліся сваім меркаваннем. Калона спынілася, бо просяць людзей пачакаць другую частку калоны, якая яшчэ далучаецца. Вітаю, тэлеканал Белсат. Можа, вы нам распавядзеце, чаму сёння выйшлі на пратэст і ці не страшна вам пасля ўсіх рэпрэсіяў, запужванняў? Ну, во-первых, сегодня передали, что в школе, в 18-й гимназии стояли автозаки, постояли, и вывели школьников. Что нам делать? Мы-то пожили, в принципе. Но силы еще есть. Хотим, чтобы и дети увидели жизнь. Вот и все. А што вы думаеце, вось сцвярджае дзяржаўная прапаганда, што нібыта нейкія лялькаводы выкарыстоўваюць пенсіянераў? Попробуйте меня использовать. Желаю удачи называется. Нет, конечно. Попробуйте собрать, он Лукашенко дал какой резерв, чтобы привезти 200-300 тысяч. Ничего не увидели. А вон здесь, смотрите, бабушки. Бабушки, дедушки, сейчас станции, потом еще не хотят. Мы проходим настроение, а потом не хочется расходиться. Дякую вялікі за каментар. Спасибо, девчонки. Привет, Беларусь. Моладзь вельмі актыўна таксама падтрымлівае пенсіянераў. Давайте пагаворым яшчэ з удзельнікамі маршу. Тэлеканал Белсат, дазвольце звярнуцца да вас. Моладзь. Так, але моладзі і пенсіянераў марш, вы цудоўна выглядаеце. Скажыце, калі ласка, ці не страшна выходзіць, калі вядома, што АМАП разганяе людзей, страляе па людзях? Уже не страшно. А калі было страшна? Пасля чаго страх знік? Ну, страх был, калі ноч на 10 жніўня рваліся гранаты, свистели кулі, то было страшно. Нават на балкон было страшно выйсці. А потым страх прайшоў. Выходжу на кожны марш і агульны, пенсіянерскі, жаночы. І учора была не страшно, брыдка, прыкра, што Вяртаемся ў нашу студыю. Ужо тут з'явіўся наш наступны госць Дмітрий Кудзелевіч. 20 гадоў вы аддалі працы на Беларусь-Калій і вымушаныя былі з'ехаць у выніку пасля вось гэтых забастовак, якія адбыліся тады адразу пасля выбараў. Можаце зараз крышачку вашай гісторыі вось распавесці, чаму вы аказаліся ў выніку ў Польшы, як гэта адбылося? Ну, я хотел бы немножко затронуть предыстории. Дело в том, что на сегодняшний день мне 48 лет, 20 лет, как вы упомянули, я действительно проработал на дальнем предприятии. Пришел я туда, как, если так можно выразиться, по следующей причине. У меня погиб там отец. И ну, я посчитал необходимым продолжить, так скажем, вот эту вот семейную, так скажем, профессиональную традицию. С первого дня я увидел там столько, ну там настолько шахтеров, рабочих, как говорится, не уважают именно руководство, не видят в них просто людей. И я неоднократно, периодически за время своей карьеры, при разных обстоятельствах, и на работе, и в неформальной какой-то обстановке, всегда задавал вопрос: ребята,
Если вам кажется, что вас не уважают, не стоит ли обратить на себя внимание, правильно ли мы живем? Почему мы не отстаиваем свои интересы? То есть вот это вот, как говорится, протестное настроение, оно у меня уже было, как говорится, с самых первых дней. Когда случились, когда произошли у нас выборы 9 августа, я знал точно, что мне нужно делать. Это, ну, мое решение, моя позиция, ну, как я уже сказал, были уже, как говорится, готовы задолго до этого. То, что происходило у нас в стране последніх 26 лет, это все было, как говорится, у меня на виду. І ми побачили вось гэтыя тысячы таксама вашых калегаў, якія выйшлі тады пасля выбараў на плошчы. Мы бачылі вашага кіраўніка Беларускалі, які стаяў разгублена, не ведаў, што сказаць людзям. Вы знаете, катализатором тех событий было следующее обстоятельство. Ведь вы помните, после 9 числа, какие на улицах были жестокие избиения, как власть кровавым способом расправлялась с несогласными. Шахтерские дети в большом своем, как говорится, в большом количестве учатся именно в минских вузах. И мы знаем, насколько студенчество вообще как активно, как социальный слой. Студенты также участвовали в этих протестах, в этих митингах, в шествиях. Вот. И это же все были дети шахтеров. Более того, в Солигорске, так же, как и в других городах, в эти дни бесчинствовал ОМОН. И вот именно физические страдания и душевная, моральная боль родителей за детей своих, вот это стало, как говорится, катализатором, детонацией к вот этому массовому выходу. Да, действительно, 14 августа собралось несколько тысяч жителей города Солигорска, было очень большое количество скопления народа, как я сейчас помню. И да, действительно призвали к ответу генерального директора. Но его призвали не потому, что он генеральный директор, и со 100 тысяч 20 работает на предприятии Белорусскали, а потому что он член Палаты представителей, если я не ошибаюсь. Да. То есть это государственное лицо, то есть, которое имеет, ну, как говорится... Чиновник. Да. И, значит, именно в этот день был поставлен ультиматум, что с понедельника, это было 14 числа, что с понедельника 17, если не будут выполнены 3 наших самых важных, общих, общенародных, я бы сказал, всенародных наших требования, это аннулирование фальсифицированных результатов, да. Вось гэтыя кадры, да рэчы, наши гледачы зараз гэта бачаць. Прабачце, я вас перарваў, працягвайце, калі ласка. Вот, да. Значит, прекращение насилия и призвать к ответу виновных, то есть справедливый честный суд. В понедельник, 17 числа, они были не выполнены, и Белорусскали объявил о начале забастовки. Вы не представляете, мне действительно, как говорится, было очень эмоционально, значит, видеть, какое количество рабочих, значит, единомышленников собралось вокруг вот этой единой цели, да. Але чаму ў выніку гэта не спрацавала? Тады до нас доходзіла інфармацыя такая, што там спынілася там 3-е хіба што рудаўпраўленне, так, там спыняліся нейкія вось частка, як бы Беларускаля спынялася, але ў выніку нічога не адбылося. Нават былі арыштаваныя людзі потрапілі ў турму, але эта забастовка скончылася, па сутнасці так і не дамаглася сваіх патрабаванняў у выніку. Ну, у вас есть тлумачение вот этому? Ну, я скажу так. С моей точки зрения, во-первых, власть ведь не бездействовала. Начались аресты лидеров. То есть, значит, это первое. Второе, надо, конечно, признаться, что опыта у нас в этом забастовочном движении не было. Поэтому были ошибки. Одной из ошибок, ну я так считаю во всяком случае, это то, что не до конца, так сказать, убедили людей, что, ну, о наших дальнейших планах. То есть, ну, понимаете, на сегодняшний день у нас последний раз шахтеры выходили на протесты 20 лет назад. Вот именно с 91 по 2000 год шахтеры трижды ходили в Минск. То есть акции протеста, я имею в виду пешие вот эти вот походы были трижды.
А 20 лет, а это целое поколение, как вы понимаете, не было никаких ни митингов, ни протестов, никаких публичных заявлений со стороны рабочего класса. Поэтому, ну, я и про себя в том числе говорю. Опыта у нас не было, и генетически, как я сказал, ну, к сожалению, мы были не готовы. Ці гэта вось не ёсць прычынай таго, што сёння таксама нічога па сутнасці на Беларускалі не адбываецца. Мы не чуем нічога з Беларускалі. Вось Азот там выходзяць у нейкіх цэхах, у МТЗ там мы бачым прынамсі некалькі людзей выйшла, але з Беларускаля ніякіх навінаў не прыходзіць, што там забастовка. Вы знаете, к сожалению, да, действительно, ожидания не оправдались. Вместо того, я всегда считал, что шахтеры – это наиболее прогрессивная, наиболее революционная, так сказать, часть трудового населения. Тяжелый труд, опасность, ну вот как бы вот эти вот факторы, наоборот, должны были людей сплотить, как говорится, и уметь, научить, так сказать, способствовать, уметь добиваться своих целей. Но этого мы не увидели. Значит, какие причины, на мой взгляд? Это банально страх потерять стабильную заработную плату. Почему-то людям, еще недавно пережившим, как говорится, ужас этот, в котором они признавались, сегодня это не является, как говорится, аргументом. Вот. Хотя, ну да, цена свободы, цена, как говорится, перемен всегда высока. Мы здесь не в шутки шутим, мы здесь, как говорится, боремся с властью, то есть это и силовой аппарат, и вот. Поэтому на это нужен дух, действительно, нужно чем-то заплатить, возможно, свободой, не только материально. Может, люди уже сейчас, как говорится, платят своим здоровьем, а смерти, которая почти 10 человек, 7 человек, если я не ошибаюсь, на сегодня только официально заявлено, да. Поэтому, ну почему, еще один момент, ну есть, конечно, нельзя сказать это про всех шахтеров, на сегодняшний день, вот за сегодня 5 человек, лично знаю 2 из них, значит, один из них инженер, кстати, это люди, те, которые сегодня публично заявили о том, что присоединяются к стачке и оставили место работы. Месца працы. Ну, мы чуем пра вось такія адзінкавыя выпадкі, калі, напрыклад, прыковваюць сябе там кайданкамі ўнізе ў шахце, адмаўляецца выходзіць на паверхню. Ведаем пра гэтыя адзінкавыя выпадкі. Як вы думаеце, што б магло стацца вось такім каталізатарам другі раз вось такога масавага выйсця шахцёраў, як тады мы бачылі вось гэтыя тысячы, плюс таксама памятаем, што менавіта на Беларускалі сабралі 6 тысячаў подпісаў цягам 2 дзён толькі сабралі 6 тысяч подпісаў супрацоўнікаў Беларускалі супраць вось гэтага гвалта, фальсіфікацыі выбараў, таго, што адбывалася. Гэта, ну, проста аграменная лічба людзей, якія падпісаліся. То бок, умоўна, яны ўсё ж такі прыхільнікі пэўных пераменаў. Яны заўважылі, што штосьці ў краіне не так. Але што б магло іх прымусіць зноў выйсці? По этому поводу у меня есть однозначная четкая позиция. На сегодняшний день люди, и они это открытым текстом заявляют, хотят видеть лидера. В контексте того, что мы сейчас обсуждаем, лидером должен, обязан выступить независимый профсоюз горняков. Это официальная организация, это юридическое лицо, это авторитетная организация. Ей, если не ошибаюсь, почти 30 лет. Люди знают. Третья часть, 30% работников Беларускали являются членом независимого профсоюза. Надо, чтобы независимый профсоюз активнее включался в наше протестное движение. На сегодняшний день есть некоторые, ну так сказать, ну не то чтобы разногласия, принципиальных нет, но... Чаму гэты прафсаюз не ўключаецца? Ёсць нейкая прычына, чаму яны не ўключаюцца ў вось гэты працэс? Чаму яны не хочуць зрабіць публічнай заявы, што так, мы, напрыклад, далучаемся да гэтага страйку? Ну, знаете, я мог бы... Ну, я не могу брать
называется, ответственность, чтобы утвердительно ответить на ваш вопрос. Поэтому я так не скажу. Але Почему именно? з іншага боку таксама вы ж ведаеце, што ўсе лідары, якія паўстаюць у Беларусі, яны раней ці пазней аказваюцца за кратамі. Паглядзіце на кандыдатаў прэзідэнты ў Беларусі, усе, хто пайшоў супраць Александра Лукашэнкі і сапраўды гатовы быў там ісці до конца, яны ўсе альбо сёння за мяжой, альбо за кратамі. Вы знаете, мы сейчас как раз только об этом и говорим. Мы не называем лицо. У нас на сегодняшний день председатель независимого профсоюза горняков Захаров. Мы не называем, мы не к нему лично обращаемся, а мы обращаемся в независимый профсоюз горняков. Это организация. Ее арестовать невозможно, понимаете? Это не физическое лицо. Поэтому лидером должна выступить организация, я подчеркиваю. И именно независимый профсоюз горняков. У нас на них надежда. Давайте яшчэ вось пра одно пытанне, таму што вы вымушаныя былі з'ехаць пасля таго пратэсту, які адбываўся тады адразу пасля выбараў. Распавядзіце пра свой лёс. Можа, гэта таксама стане для вашых калегаў з Беларуськаля нейкім прыкладам. Вось зараз вы тут. Вам хтосьці дапамагаў нейкім чынам вас, таму што шмат ёсць фондаў, якія зараз нібыта дапамагаюць, але ці працуе гэта ўсё? Да, действительно, это все работает. Я вам хочу сказать, что с самого первого дня, как мне удалось только пересечь границу, и я оказался в чужой стране, в другой стране, не в чужой стране, а в другой стране, это была Украина, первое государство, я был без средств к существованию, без связи. Тем не менее, сейчас настолько, как сказать, информативно развит мир, что стоило было только включиться, как говорится, в телевизор обычно, да, я сразу увидел, сама информация, так сказать, пришла ко мне, я сразу понял, к кому можно обратиться. Цепочкой меня вывело на один из фондов. И их несколько мне на сегодняшний день известно, которые оказывают реальную помощь. Это, как я говорил, BuySol, это BuyHelp, это BuyHelp, BuySol. Гэта рабочым асноўныя, тут у Польшы яшчэ ёсць два фонды. Это фонд беларускай солідарнасці, які аказвае так падтрымку. Действительно, белорусской солидарности, белорусский дом. Белорусский дом у Варшаве. Масса организаций, масса честные люди, масса платформ, инициатив, фондов, которые оказывают реальную помощь, материальную, юридическую. По первому звонку вы набираете номер телефона, говорите, что у вас есть проблема, у вас связывают с юристом. Юрист вам досконально рассказывает, объясняет ваши действия, отвечает на ваши... Нет, помощь действительно есть, в этом не нужно абсолютно сомневаться. Это на самом деле работает, причем, даже удивительно, как... Есть нарекания, я неоднократно слышал, что там какое-то время потребуется на эти все дела. Это жизнь, как говорится. Мы же понимаем, что все имеет свой... Апошняе пытанне да вас, паколькі у нас у Беларусі сёння абвешчаны гэты Святлана Ціхановская апошні дзень агульнанацыянальнага гэтай ультыматуму, сёння пачаліся страйкі, шмат на якіх прадпрыемстваў. Вы маеце магчымасць звярнуцца да вашых былых калегаў па Беларуськалі, калі б вы хацелі штосьці ім сказаць, каб шмат хто пачуў, што б вы ім сёння сказалі? Я бы хотел обратиться ко всем тем, кто меня помнит, кто меня знает, с кем я проработал 20 лет вместе. Парни, я вас так хорошо знаю. Я вас знаю поименно, знаю все ваши чаяния и ваши страхи знаю. И ведь мы с вами неоднократно говорили о том, что нас многое в этой жизни от этой власти не устраивает. И мы даже мечтали с вами о лучшей жизни. И вот сегодня нам выпал шанс. Судьба нам предоставила возможность изменить в лучшую сторону, изменить нашу с вами историю. У нас у всех с вами есть дети, у нас есть семьи. Я вам точно говорю, вы же знаете, что я кроме того, что работал с вами в шахте, я очень много путешествовал. И я вас всегда убеждал, что мир живет совершенно иначе. Молодежь об этом знает. Поэтому я вас призываю, будьте солидарны. Да, действительно, вполне возможно, что может и придется пострадать. Да, это такова, как говорится, цена высокая. Но это стоит того. Это история. Вот она, нашими руками сегодня прямо.
Наберитесь духа, сделайте шаг вперед. Я вам точно говорю, что мы будем жить лучше, и не бойтесь. Если вы беспокоитесь за свои судьбы, за судьбы своих семей, все будет правильно. Сегодня изменился наш белорусский народ. Все изменились. Шахтеры, я вас прошу, не подведите. Есть время, не поздно. Дзякуй вам вялікі за гэты зварот. Гэта быў Дмітрый Кудзелевіч, былы супрацоўнік Беларуськалю, інжынер, які прапрацаваў 20 гадоў на гэтым прадпрыемстве. Дзякуй вам таксама за гэтую размову. Мы вяртаемся на вуліцы Менску, дзе Кацярына Андрэева працягвае паказваць вам, як адбываўся сённяшні марш пенсіянераў і студэнтаў. Атмасфера, якая там панавала, і думкі людзей, якія выйшлі, каб выказаць свой супраціў. Знову вітаємо наших глядачів. Уже пройшли фактично площу Перемоги протестовці і тепер рушать у бок площі Якуба Колоса. На чолі колонни велізарний червоно-білий стяг, які несуть спадарині, удільниці маршу. Бачимо з різними плакатами, так само люди вийшли і з квітками, звісно, як завжди, традиційні білі і червоні квітки. Ми Белсад. Так, пенсіонери разом з внуками вийшли сьогодні. Живе! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Добрий день, телеканал Белсад. Розповідайте нам, коли ласка, ось зміст вашого плакату «Конституція. Твои реформы курам насмех». Чему вы так думаете? Ну, почему думаем? Потому что реформы должны проводиться после того, как уйдет Лукашенко со своей Ермошиной. Иначе это будет одна и та же команда. Действительно, курам насмех. Але кажут, диалог нібито. Очень нужны будут эти реформы, но не сейчас, не с этой командой избирательной. Кажуть, нібито діалог потрібний. Ви вірите у можливість такого діалогу? Нет, конечно. Немагчыма гэта. У гэтым составе, які ёсць, які быў, існаваў на этих выборах, ён будзе такі ж самы. І не. Дякую вялікі за... Ну, зусім не патрэбна, не актуальна зараз. Нам трэба перамагчы, каб сышоў Лукашенко з яго камандай. Вот тады яны стануць вельмі актуальнымі. Дякую за ваш каментар. Вітаю, телеканал Белсад. Скажите, чому берете удел у сьогоднішнім марші? Ці ви думаєте, що це ефективно? Ці вас почує улада, так званая? Обидно за Беларусь, за тех людей, которые пострадали в некоторых митингах из-за ОМОНа. Как-то так. Ви навчаєтеся в університеті, так? Ні. Добре. То, може, ви розповідете нам ставлення ваших сябров? Може, хтось підтримує дійну владу? Нічого такого. Нема таких серед ваших знайомих. Добре, дякую. Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Ось таким чином проходить по проспекте Незалежности марш пенсионеров и студентов. Не все наши суразмовцы готовы говорить, где они навучаются, у яких установах, давать некие такие звестки про себе, бо, конечно, страх репрессий, он існує, тим більше, коли ведать про погрози, які сходять і у людей на праці, і на учобі так само. Навіть на другім боку проспекта так само трошки менш, звісно, людей, але все одно вони йдуть, вже не зміщаються на одному боку проспекту.
думка? Ось ви скандуєте, ці трималася сьогодні яна. Як вам подається, чи можна зробити виснову вже? Ну, мені здається, що усе тільки починається. Я сподіваюся на те, що сьогоднішні забастовки, початок забастовки послужить якби стимулом для того, щоб і інші підприємства забастували. Ось. Ну, мені здається, це ліпше трималося, ніж у жнивні. У вашій навчальній установі яке ставлення до студентів, які протестують? Щиро кажучи, я отчислилась. Ось. Ну, там таке собі. Не вельми. Але відомо, що шмат студентів на сьогоднішній акції присутнічає. Люди скандують «Пішов вон, ти твій ОМОН». Це так само одна з таких традиційних лозунгів, кричалок. Що сказати, дівчина пригожа? Що сказати? Люди кажуть, почекаємо, щоб спинилася колона і трошки почекали тих, хто ще не дійшов. Уже амаль підходить до площі Якуба Колоса колона, по меншій мірі голова колони там. Вітаю, телеканал Белсат. Максима, скажете нам, що вас примусило сьогодні вийти на марш, не глядячи на погрозу, яка є насамрэч велізарна? А меня ничего не примушало, мы просто приехали с соседями раздать цукерки нашим бабулям, які сміло виходять за нас, можна сказати. Дякую. Вітаю. Вам 18 років є? Добре. То скажіть нам, чому вийшли? Можливо, ви навчаєтеся в університеті? Яке ставлення керівництва університету? Ще раз? Яке ставлення керівництва університету до протестуючих студентів? Супроть. Де ви вчитеся? У БГТУ. У БГТУ, так? І що каже ректор, декани, що вам кажуть? Они занимают позицию, то, что они ничего не говорят. Ну, просто негласно все. А настрої студентів у цілому які у вашому університеті? Протестуют возле нашего университета, но наши преподаватели, которые хорошо к нам относятся, они говорили, что им ректорат дал постановление, чтобы они провели с нами политинформацию. Но все оказались честными, с нами ничего так толком не провели. Дякую за ваш коментар. Хлопці, телеканал Белсат, давайте поговоримо. 18 років є, так? Добре. В масках или без масок? Можете в масках. Чому вийшли? Ці протестують ваші однокурсники, де ви вчитеся, коли можете сказати? Розповідайте. Конечно. На русском можно, да? Можно. Мы студенты БНТУ, и сегодня у нас тоже забастовка. Мы одними из первых тоже вышли сегодня, но нашу колонну разбили, которая с БНТУ шла. И потом мы вот присоединились к пенсионерам и студентам БГУ. И пошли все вместе, одной большой колонной, одной большой семьей. Скажите, скажите, есть серед ваших однокурсников те, кто не підтримує протести? Есть, которым все равно. Есть такие. Но меньшинство. Они просто говорят, что им в целом все равно, но они как бы поддерживают, но не хотят в это вмешиваться. Боятся потерять стипендии. Ну, да. А погрожає керівництво університету, ректорат, деканат? Было дело, я подавал обращение 21 числа. И ректорат меня предупредил, что они хотят рассматривать подачу мной обращения как несанкционированное массовое мероприятие. Хотя на тот момент я подавал его абсолютно один. А что за заворот? Которые честные люди выкладывали. Так. Да. И еще они погрожали тем, что подадут заявление в прокуратуру за то, что я их что-то к чему-то принуждаю. Я почитал внимательно статью, и мне кажется, это абсолютным абсурдом. Дякую, що розповіли вашу історію. Ось таким чином погрожають фактично кримінальним переслідом студентам, які беруть уділ у
забастовцы у протестах. Витаю, телеканал «Белсат». БТ и его московские кукловоды – враги белорусского народа. Мяркуе спадарня. Чему так? Чему так здарылася? Вы, наверное, смотрите не менее иногда тоже белорусское телевидение. А почему здарылось? Потому что очень нужна наша Белоруссия кому-то еще. Знаете, и очень жаль, что из нашей Родины пытаются сделать разменную монету. И потому что сюда приезжают люди, такие черносотенцы, которые собираются у Соловьева на его канале. Это люди непонятных национальностей и непонятных вообще-то взглядов. И они враги нашего народа. Дякую, велізарний, за ваш коментар. Уже традиційно люди скандують «Вірим, можем, переможем». І цікавий плакат з надписом «Нам не потрібна Конституція», написаная кривавими руками вар'ята. Ми Белсат. Ой, вельми приємно. Так, вельми приємно так само. Чому не потрібна Конституція така? Чи вірите ви у діалог? Всі знову буде схлусить. І знову обманять людей. Чому ви так думаєте? Ну, 26 років одна хлусня. Сказочник, великий сказочник. А ви скажете, ті казки, ті страшилки. Одно з двох. Тому не вірите, так? Не вірю. Дякую, що поговорили з нами. Але зараз супроть. Почалося з коронавірусу і зараз притягується. Вельми, як це сказати по-білоруську, обідно. Кривдно, так, вельми кривдно насамрэч людям. Дякую вялікі. Час ад часу калона спыняецца, каб пачакаць астатніх. Ну, а мы сочым за маршам пенсіянераў і студэнтаў. Працуем для вас. Не переключайцеся. Спадарства, гэта была наша Кацярына Андрэева. І вось літаральна менш за гадзіну тому мы чыталі інфармацыю ад гомельскай міліцыі, што, маўляў, у горадзе пад бел-чырвона-белым сцягам знайшлі прадмет падобны да выбуховай прылады. І вось ужо камітэт дзяржаўнай бяспекі адрэагаваў на гэтую падзею. Кажуць там, што, маўляў, дзеянні пратэстоўцаў ставяць у прыклад гэтую нібыта выбуховую прыладу можна кваліфікаваць як тэрарызм. Пра гэта заявіў кіраўнік аддзелу следчага ўправлення КДБ Константин Бычак у размове з інфармацыйным дзяржаўным агенцтвам Белта. Правда, калі паглядзець наш крымінальны кодекс, 289 артыкул, дзе, власна, пра тэрарызм гаворка вядзецца, то першая частка кажа даволі празрыста, што перашкода, першая, пагроза жыццю і здароўю грамадзянаў або перашкода палітычнай дзейнасці, што, власна, і адбываецца на беларускіх вуліцах, гэта, власна, і ёсць тэрарызмам. Таму я бы параіў праваахоўнікам паглядзець трохі ў свой бок, а не шукаць тэрарызма сярод студэнтаў, пенсіянераў і іншых пратэстоўцаў. Нейкі дзяржаўны тэрарызм сапраўды адбываецца. Абсалютна з табой тут пагаджуся, Сева. У спісах цэнтру «Вясна» ўжо 207 імёнаў тых, каго схапілі сёння сілавікі. Так, вось за сённяшні дзень. А тым часам, памятаеце, можа, вось гэтыя выбухі, якія учора гучалі на вуліцы Арлоўскай, абсалютна мірны быў пратэст, у людзей закідалі проста светлашумовымі гранатамі, былі параненыя. І, дарэчы, там раненне атрымаў таксама і наш карэспандэнт Станіслав Вашкевіч, які зараз з намі знаходзіцца на тэлефоннай сувязі. Станіслав, ці чуеш нас? Так, вітаю вас. Станіслав, прывітанне. Ведаю, што ў цябе было нейкае рассячэнне, табе хіба нават спатрэбілася нейкая медычная дапамога. Распавядзі, калі ласка, сваю гісторыю. Што учора там адбывалася, як ты патрапіў вось у эпіцэнтр гэтых падзеяў на Арлоўскай? Ну, значит, калі основная колонна уткнулася у кордон неподалеку от резиденции Лукашенки, то люди пачалі разыходзіцца. І, як звычайна, калі разыходзяцца з сілавікамі, якія пачалі затрымліваць асобных пратэстоўцаў. Але на той момент, па-першае, мы не лічылі то, што пратэстоўцы дайшлі недалёка яшчэ асноўная маса. А по-другое, то, что они были вельми рашуче настроены. Тому, как только закричали «Хапун», то люди побегли, переважная большиня, не от того места, где был меркованный Хапун, а наоборот туды. Мы погнали, мы все это бачили, напевно, на видео. У Телеграме погнали в милиценту, силовиков, сели в бусики, потом бусики спочатку отъехали, потом развернулись и уехали автозаки, и люди натхнёныя гэтым ішлі па праспекце, скандуючы гэты наш горад. Але, дарэчы, тое, што людзі пабеглі з гэтымі аўтазакамі, але трэба значыць, што просто беглі в кірунку. То бок там
гэта не была атака з бойкай з гвалтам. Ну і вось тады праз некалькі хвілін, праз 10 пачалі взрываться гранаты прямо сярод натоўпу в гушчыне. Люди побегли, пачалі разбегаться, и, значит, я побег разом с людьми в одну из боковых вулочек, и там была такая некая узкое место, такое бутылечное горло, куда спробовали пропихнуться несколько человек. Я припинился, а сзаду, значит, люди меня штовхнули головой об балку, яка була зверху. Да, наклали некалькі швов, але крові було шмат, але ніяких серйозних пошкоджень, голова не болить, все добре в этом плане. После этого там почався хапун уже, люди ховалися по дворах от хапуна, чули стріли, значить, бачили періодично, як їздять бусики, бігають. З людьми були акурат, до речі, каля дома маті дитя, по-моєму, як називається, ну, больниця РМЦ, каля роддому, де пізніше, як ми чули, були силовики стріляли людей гумовими кулями. А нас вивезли люди, які однословно кресили по тим районі, як вивезти некого подалей от хапуна. Вот. Ну і таким чином ми вибралися, потім да, в волонтерських групах хутко зорганізували мені допомогу і зашили рану на голові. Ну вось, нават спатрэбілася зашываць рану нашаму карэспандэнту Станіславу Івашкевічу, які учора працаваў на вуліцах Менска. Вы бачыце гэтыя кадры. Ён патрапіў таксама вось у эпіцэнтр гэтых падзеяў, дзе выбухалі светлашумовыя гранаты, а сілавікі стралялі ў людзей гумовымі кулямі. Дзякую табе, Станіслаў, за гэты расповед і папраўляйся, калі ласка. Так, даходзь да сябе, Станіслаў. Стралялі па мірных пратэстоўцаў. Уласна, на партале Тут-Баз з'явіўся выдатны матэрыял, пра то, якія траўмы атрымалі учора людзі на вуліцы менавіта Арлоўскай. Рассячэнні, траўмы галавы, таксама рассечаная скура ў людзей, тут жахлівыя фотаздымкі. Раім тым уразлівым асобам альбо з слабай псіхікай проста не глядзець гэтага, таму што... Паранены, літаральна прабіты бок. Так, будьце асцярожны, вельмі жорсткія фотаздымкі. Тым часам, нагадваем, ужо сёння казалі, у нас адна добрая навіна ёсць, нягледзячы на ўсё тое, што адбываецца вакол у Беларусі. Наша калега Алена Доўнар, журналістка, выйшла на свабоду пасля 30 дзён, праведзеных у ізалятары. Яе затрымалі месяц таму. Двойчы па 15 там было? Два разы па 15, але 30 сотняў праведзеных у ізалятары. Так. І у нас ёсць ейнае выказванне адразу пасля вызвалення з ІВС. Давайте поглядзім, што казала наша калега. Вытрымала і вось падтрымкі родных, які тыпу нейкія запісачкі перадавалі, там і схаваныя нейкія рэчы, гэта вельмі падтрымлівала ўвесь гэты час. Але вось гэта 30 сутак, асабліва калі ты вось мне у суботу былі прывезлі і ў нядзелю я павінна была выйсці, і мне суботу кажуць, што мне яшчэ адзін протакол, і гэта вельмі мне так все, сил уже нема, и ты такі не хочаш здацца просто, што еще 15 суток я не вытрымаю. Але нейкія сілы з'яўляюцца, і ты така трэба трымацца. Ты не ў самай горшай сітуацыі тут, але ты нічога просто не можаш зрабіць, ты просто зміраешся і все. Расчараваліся вось у заданні, у прафесіі, вы ж узялі ў першы дзень заданне, так? Я думала, што такое можа быць, тому што, я была готова до гэтага абсалютна, я давно про гэта думала. Так здарылася, просто не пойму. Ранее ходила, нічога не адбывалася, просто не мой дзень быў, скажем так. Пару слоў пра ўмовы, як вы перажывалі тое, што было ўнутры, тое, што вас акружала навокал, як журналіст, тое, што вы бачылі? Спачатку, калі тут было, гэта неяк быстро все, 18 чалавек у камеры і ў бранах, гэта было вельмі весело, і час вельмі быстро шоў. А вось тут меня привели, я не ведаю чему, я тут амаль весь час сидела одна, и 4 дні меня посадили карцер, то есть, ввогуле я не ведала, чему это так. Типа пыталась испытать, это просто, гэта место, ты знаходишься тут, ты можешь находиться, тому ты в карцере, типа, мы ничего не ведаем. Вось. И после 4 дні меня выпустили, и снова я сидела одна, и вот там,
на 2 дні, може, якусь зачинку потеряли і все. Ну, амаль весь час, гэта 15 сутки была одна. 4 сотняў правяла Алена, наша калега, у карцары, як патлумачылі, сядзіць там, таму што можа сядзець там. Цікавае такое тлумачэнне. Тым часам спадарства вы працягваеце выдаслаць нам смс-паведамленне, таксама пішаце на Viber. Вось інфармацыя ад нашага гледача Віталія. Кажа ён пра сітуацыю на новым Сельмашы, маўляў, туды, паводле слоў нашага гледача, сёння прывозілі гаспадарню Ганну Канапацкую з тэлебачання. А кіраўнік гарвыканкаму гомельскага заехаў трохі пазней, маўляў, о 14:40. Выглядае на тое, што і на Сельмашы былі нейкія настроі блізкія да забастоўкі. Незразумела, ці Ганна Анатольевна Канапацкая мелася суцішыць нейкія настроі, магчыма, мы з ёй потым звяжемся. Є добрыя кантакты з рабочымі на розных прадпрыемствах. Яна гэта неаднаразова казала падчас прэзідэнцкай кампаніі, што мы памятаем гэтую гісторыю з Белазам, дзе яе пусцілі збіраць подпісы, пазней аказалася, што ўсё ж такі дзіўныя лічбы былі гэтых подпісаў, але тым не менш у супраціве на пазіцыях супраць забастоўкі Ганна Канапацкая не была заўважаная, таму цікавая інфармацыя, магчыма, гэта яшчэ зможам спраўдзіць. Тым часам з намі на сувязі наша калега Кацярына Андрэева, якая вось так мужна сёння хадзіла разам у маршы пенсіянераў, і вы толькі што маглі бачыць, як яна размаўляла з удзельнікамі гэтага шэсця. Каця, вітаем цябе, ці чуеш нас? Вітаю, шановныя калегі і гледачоў, вітаю таксама. Прывітанне. Распавядзі, калі ласка, вось пра ўражанні твае ад сённяшніх акцыяў у Менску. Насамрэч, гэты марш быў аднім з самых шматлікіх менавіта панядзелкавых маршаў. Вось такі фармат пенсіянеры і плюс студэнты таксама, канешне, дадаў масавасці. Людзі вельмі пазітыўна настроеныя, але таксама пакрыўджаныя і абураныя тым гвалтам, які учора у чарговы раз здзейснілі сілавікі. Гаворка пра разгон, пра страляніну на вуліцы Орловскай, пра жорсткія затрыманні. Пенсіянеры кажуць, што яны выходзяць за сваіх дзяцей, за тое, каб іхныя дзеці, унукі, праўнукі жылі ў краіне, якая не ведае нават такіх сітуацый, якая здарылася учора. Уражанні такія, што людзям, што сілавікі, па-першае, стомленыя. Менавіта таму, я думаю, яны цяпер і не чапалі, стараліся не перашкаджаць гэтаму маршу. Мы не бачылі асабліва шмат бусікаў міліцэйскіх. Адзінае, вось калі ўжо на плошчы Якуба Коласа людзі пачалі разыходзіцца, там з'явіўся амат, з'явіліся таксама бусікі, цэлая калона нават, мы бачылі некалькі штук, але, канешне, жорсткасці вось такой не было. Мы паглядзім, як будзе развівацца сітуацыя далей, таму што прызначаная акцыя ў падтрымку забастоўкі на 18-ю гадзіну на плошчы Незалежнасці. Я знаходжуся непадалёк ад плошчы Незалежнасці, магу бачыць все, што там адбываецца цяпер. Ну і пакуль што гаворка ідзе пра нешматлікую колькасць удзельнікаў. Тут стаяць агароджы такія шэрыя, але яны складзеныя як бы побач, яны не стаяць па перыметры, яны проста стаяць. Час ад часу міліцыя патрулюе гэтую пляцоўку, няма папросту звычайныя міліцыянты. Гэта вось таго, што я бачу цяпер. Ну, а ўражанні ад маршу і такія вельмі моцныя, як і заўжды. Людзі настроеныя выходзіць, і гэта бачна. І масавасць, я зноў паўтаруся, дадало гэтае абурэнне студэнтаў і абурэнне пенсіянераў, якое і вось і вылілася ў гэтае шматтысячнае шэсце. То бок не самая забастоўка, не сам ультыматум Святланы Ціхановскай, а учорашні гвалт з боку сілавікоў, так? Гэта заўжды падштурхоўвае, канешне. Што да забастоўкі, то на тых прадпрыемствах, дзе працавала я, сёння я была на МАЗе, там гаворка, на вялікі жаль, пра адзінкі людзей, якія вырашылі баставаць, бо астатніх запужала проста кіраўніцтва. Запужвалі звальненнямі, пазбаўленнем працэнтаў, выплатаў, таксама і просто людей просили расписаться ў нейкай паперы, што яны не будуць браць удзел у забастоўцы. І большасць вельмі запужаная. Людзі адварочваліся ад камер, не хацелі размаўляць з намі. Таму я думаю, канешне, акцыі, саму вулічную актыўнасць яе стымулюе ў першую чаргу гвалт, які адбыўся напярэдадні. І тут я думаю, што забастоўка ўсё ж для гэтых людзей другаснае мела значэнне сёння. Магчыма, я памыляюся, але вось такія ўражанні.
Ну так, менавіта твае ўражанні былі для нас галоўныя. Дзякуй вялікі, Катя, будь асцярожная, бо ведаем, што хутка пачынаецца. Коллеги, вибачайте, переласки, я додам щось. Бачу, что некоторые наши глядачи кажут, что я не взяла контакты бабулі, яка у эфире нам поскаржилась в свою складаную життєвую ситуацию. Так вот я хочу запевнить наших глядачов, что мы свяжемся обовязково с этой бабулей. Она сказала, что ее силовики добили несколько человек с семьи одразу. И люди пишут, что мы не взяли телефон, но такие дадзеныя мы у эфире показывать не можем. Тому ўсё ж я хочу за то, что мы до усіх ставимся уважліва, и все истории такие, яны не могут пройти мимо Белсата. Так, Кацярына, хацеў таксама гэта дадаць, таму што сапраўды у нас мора каментароў прыходзіць наконт вось гэтай бабулі, якая ў эфіры паведаміла гэтую інфармацыю. Не хвалюйцеся, заўсёды бярем кантакты. Нават калі гэтага вы не бачыце, мы не праходзім побач з цікавымі, важнымі гісторыямі. Тым часам з'явіцца на нашым тэлеграм-канале, з намі размаўляла наша калега Кацярына Андрэева, так дзякуй хацела вялікі, Каця, і будь асцярожней. Дарэчы, вельмі шмат таксама каментароў прыходзіць пад нашай YouTube-трансляцыяй адносна таго, што Кацярына герой, і яна, як вы можаце памятаць, калі глядзіце рэгулярна нашы стрымы, выходзіць на вуліцы Мінску не толькі у буднія дні, але і на нядзельныя акцыі, таксама здымае ўсё тое, што там адбываецца. На жаль, праца незалежных журналістаў ад жніўня, так насамрэч і раней, але перадусім ад жніўня ў Беларусі выглядае такім чынам, што гэта незвычайная праца, праца у полі ў Беларусі патрабуе вельмі шмат сілаў і смеласці. І не заўсёды ведаеш, выходзячы на працу, так, ці нашыя калегі змогуць вярнуцца ўвечары дадому. Спартоўцы абвесцілі свой ультыматум Александра Лукашенка. 26 кастрычніка была створаная працоўная група па пераносе чэмпіянату свету па хакею з Беларусі ў іншую краіну. Яна арганізаваная ў супрацоўніцтве з беларускім фондам спартовай салідарнасці, які узначальвае трохкратная алімпійская прызёрка Александра Герасименя. Я у арыгінале зачитаю по-расійску тое, што напісана. Естественно, нам бы хотелось, кажа Герасименя, чтобы чемпионат мира прошел в Минске, так как это сам по себе большой спортивный праздник. Тем не менее, если политический кризис в стране не разрешится в ближайшее время, чемпионат в Минске может превратиться в настоящую катастрофу. Прабачце, гэта не Герасименя, гэта заявіў координатор беларускага фонда спартовай солідарнасці Александр Апейкін. Дарэчы, на мінулым тыдні яны абодва, і Александр Герасименя, і Александр Апейкін былі у нас у эфиры тут, у студии. Общественные протесты во время чемпионата только усилятся. Спортсмены и иностранные болельщики будут наблюдать жесткую картину насильственных действий белорусских силовиков по отношению к мирным гражданам. Начнутся массовые аресты гражданских активистов, как это уже было перед чемпионатом мира в 2014 году. Имидж Международной федерации хоккея, а также всему хоккею как виду спорта будет нанесен серьезный урон. Мы бы не хотели этого допустить. А вы працягваеце, спадарства, засылаць нам смс-паведамленне, піша нам Артём з Менску. Паводле яго ён працуе ў моторавагонным дэпо у сталіцы. І тут вельмі вялікае паведамленне. Я толькі ў скароце распавяду, што сёння на прадпрыемстве людзі разважалі пра тое, ці далучацца, паводле этого паведамлення, да страйку, аднак агульнага меркавання не было, а маўляў, адзінкавыя неяўкі, гэта, цытата, людское арматнае мяса. Сёння, піша спадар Артём далей, на ранішні выезд спантанна некалькі брыгадаў ўсё ж такі вырашыліся, так разумею, не прыехаць. Аднак быў праведзены маніторынг паміж лакаматыўнымі брыгадамі, і ўсе людзі, то бок, паводле спадара Артёма, гэта 5 брыгадаў, дадзеную ініцыятыву не падтрымалі. Наш глядач мяркуе, што калі б яны засталіся ў дэпо, калі б яны засталіся ў дэпо і не выйшлі на працу, то ўсе гэтыя людзі проста бы страцілі працу, і, маўляў, таму яны не далучыліся да сённяшняга ультыматуму Святланы Ціханаўскай ды да забастоўкі. На сувязі з намі, прабачце, яшчэ адну узгадаю рэч, толькі вось у нашым чаце нарэшце нашы гледачы задаволеныя, што разабраліся мы з гэтай гісторыяй бабулі. Ты, Сева, можа, не бачыш гэтыя чаты, таксама частка нашых гледачоў, якія глядзяць нас па спадарожніку, таксама не ведае, што адбываецца, але тут 13-14 тысячаў гледачоў зараз, і адныя каментары вось пра гэтую бабулю былі, а цяпер усе задаволеныя. Так што я думаю, што вычарпаная гэтая гісторыя. Сачыце за нашым тэлеграм-каналам, працяг будзе там. Так, дакладна. На сувязі з намі тым часам Тацяна Зялко, якая таксама сачыла за матчам пенсіянераў, які прайшоў сёння, і з ініцыятывы пенсіянераў «Наша пакаленне». Прабачце, калі ласка. Спадарня Тацяна, добрый вечар.
Добрый вечер. Распавядзіце, калі ласка, вось пра акцыю, якая сёння адбылася. Я так разумею, вы былі таксама удзельнікам гэтага маршу. Ну да, мы как бы каждый понедельник, раньше было в 3 часа, теперь уже в 2 часа, собираемся пенсионерами Минска. Кто-то приезжает из пригорода Минска. И собираемся и проходим маршем по центру города с червоно-белыми стягами, с плакатами, с какими-то своими поделками, игрушками. Даже куклу Вуду сделала у нас одна пенсионерка. А чья это лялька Вуду? Ну вот так шила ляльку Вуду и говорит, вот каждый может себе хоть и волку туда вставить. Но кукла Вуду символизирует нашего президента. Вельмі крэатыўны падыход, як мы бачым. Калі ласка, працягвайце, распавядзіце нам далей, што адбылося. Вот. А сегодня к нам присоединились студенты. У нас началась забастовка. Студенты тоже, и у нас и школьники даже есть такие, которые из гимназии бастуют, и студенты. И сегодня к нам присоединились студенты. Мы их постарались в середину колонны спрятать, чтобы, если что, так не дать их в обиду. Вот. И прошли шествием. Шествие у нас было довольно-таки большое, 5,000, наверное, точно было, если не больше. Вот. И шли мы по тротуару, все наши правила исполняли как положено, на дорогу не выходили, хоть они движение остановили, но мы не дали спровоцировать беспорядки. Спадарня Тетяна, вось мы размаўлялі толькі што з нашай калегай Кацярынай Андрэевай і разважалі пра тое, чаму вось вы, студэнты, іншыя пенсіянеры выходзіце сёння, што падштурхоўвае, то бок ці гэта ультыматум Ціханаўскай, ці тое, як сілавікі разганяюць пратэсты, як яны рэагуюць на мірныя акцыі пратэсту? Ну, никакого ультиматума, в смысле, то, что Тихановская, нет. Мы же раньше начали выходить, чем Тихановская ультиматум. Это у нас был 4-й уже марш. Это уже месяц мы выходим. Это протест против того, что... Против выборов протест. Против так называемых выборов. У нас ведь выборов нет, и не было с 95-го года. Вот. Против того, что мы голосовали за одно, а получили совсем другое, непонятно что. И все это вранье. Против вранья, против насилия, против того, что такое отношение к нам, отношение к молодежи, отношение к нам, отношение к нашим работникам, медицинским работникам. Поэтому у нас цели далеко идущие, мы не будем останавливаться. А як далеко йдуть ваші мети? Розповідіть, калі ласка. Наши меты поменять в нашей стране систему, поменять ее, изменить. Жизнь надо в конце концов начать строить, чтобы мы жили, а не существовали. Сколько ж можно уже вот этот бардак и вот этот срам терпеть. Мы только позоримся на весь мир с таким президентом, с таким руководством и с такими всеми, кого он там посадил у власти. Я уж обращалась и к Караеву, что не позорьте нашу страну, Бога ради, на весь мир. Записывала обращение. Мы слали письма даже на его родину, ему писали. Ну, в общем, это... А ці ви отримали некий отказ от его, от каких-нибудь чиновников? То письмо, которое написали мы ему лично, о том, что наша милиция не соответствует стандартам. Потому как, помните, когда еще только начинался сбор подписей, Тихановский поехал в Гродно, и там милиционер, его никто не трогал, он упал и лежит. И лежал там, я не знаю, может быть, час, может быть, 2. Ну что это за милиция, которая себя не может защитить, которая не может на ногах устоять, а как она нас будет защищать? Мы ему написали письмо, что, может быть, переаттестацию сделать или поменять ее, или, может быть, уменьшить, но на более качественную поменять. Он нам написал. Лично он написал, за его подписью письмо пришло, что у нас вся милиция очень вежливая, культурная, всегда готова защитить пожилых людей, детей и вообще граждан Республики Беларусь. Ну ладно. Ну мы бачили, як яны боронять людей на одним з маршів. На жаль, спадарня Тетяна,
Спадарня Тетяна, я прошу прабачэння, мы атрымліваем інфармацыю, што ў цэнтры сталіцы распачаўся фактычна разгон акцыі на падтрымку сённяшняга ультыматуму Светланы Тихановскай, на падтрыманне тых, хто далучыўся да забастоўкі. Хутка мы звяжемся з нашымі калегамі. А тым часам мы размаўлялі са спадарняй Тацянай Зялко, ініцыятыва пенсіянераў «Наше пакаленне». Так, калона моладзі, якая выйшла ад плошчы Незалежнасці ў бок Кастрычніцкай, яна фактычна не здолела хіба што нават туды дайсці, тому что подъехали бусики з людьми и пачаліся затрыманні. Дарэчы, аналагічная ситуация у Магілёве. На заяўленым месцы збору плошчы Леніна няма людзей, тому што там мікрааўтобусы за МАПам, машыны ДАІ, а мапаўцы праводзяць размовы з нейкімі мужчынамі, магчыма, з тымі, хто якраз і прыйшоў на гэтую акцыю. Так, у Менску сілавікам удалося адчапіць плошчу Незалежнасці. Адразу яшчэ да таго, як хтось туды дайшоў, літаральна некалькі дзясяткаў чалавек, паведамляюць нашы карэспандэнты, былі на месцы, на плошчы. Нават невядома, ці это былі удзельнікі пратэсту, ці проста мінакі, але плошча была адчэпленая. І наколькі я разумею, па інфармацыя, которая до нас дайшла, там пачалася зачыстка. Спадзяюся, мы хутка зможам звязацца з нашымі калегамі, там як толькі яны будуць у бяспецы. Тым Пакуль часам у не атрымліваецца. Тэлеграм-канале Белсат вы можаце зайсці і паглядзець апошняе відэа вось гэтых затрыманняў. Сілавікі напалі на дэманстрантаў ля Макдональдсу. Заклікаю заходзіць на наш тэлеграм-канал Белсат, подписываться на яго, тому што там вельмі аператыўна з'яўляецца і відэа, уся інфармацыя. Нашыя карэспандэнты, якія працуюць па ўсёй Беларусі, вельмі хутка аператыўна скідваюць туды інфармацыю, таму вы можаце даведацца ўсё з першай крыніцы. Это заўсёды правераная інфармацыя, таксама. І з намі на сувязі наша Кацярына Андрэева. Каця, ці ты нас чуеш? Можаш распавесці, што адбываецца ў Менску цяпер? Ну, вось проста цяпер на плошчы Незалежнасці з боку чырвонага касцёла АМАП ужо ў поўнай экіпіроўцы. Гэта не міліцыя, а сілавікі, вось касманаўты так званыя, ставяць агародну, не прапускаюць, то бок на саму плошчу патрапіць нельга, але людзі стаяць яшчэ часткова на праспекце Незалежнасці, машыны ім сігналяць, хоць можна пачуць. Таксама частка людзей хавалася ад сілавікоў у кавярнях, у прилеглых домах, потому что час от часу яны з'яўляюцца і спрабуюць разогнаць людзей. Складана ацаніць колькасць удзельнікаў, але ну, цяпер мы набліжаемся якраз і пабачым, пакуль толькі машыны чуем, як сігналяць. Бо мы атрымалі, Катя, інфармацыю про тое, што, маўляў, пачаўся ўжо разгон. Ці ты бачыла нейкія затрыманні вось цяпер? І менавіта цяпер не, я бачыла, як людзі забягаюць і хаваюцца, я кажу, у прилеглых будынках. Самого разгону я не бачыла, але як сілавікі не пускаюць людзей, бачыла на плошчу. Зразумела. У нас есть докладная информация, что 5 хвилин тому мимо центрального повольно проехали некалькі тонированных бусов, вывалились адтуль амапаўцы, люди пачалі уцякаць, частка людзей паспела збегчы ў цэнтральны. Усё гэта было відаць з вокон. Гэта кафе, адну з уцякаючых дзяўчынаў моцна ударылі дубінкай. Відэо ёсць у тэлеграм-канале Белсату. Катя, то галоўнае, і мы згубілі нашу Кацярыну Андрэеву. Катя, будь асцярожны, мы яшчэ будзем звязвацца, натуральна, сачыць за тым, што адбываецца у Менску. Але гаспадарства не толькі ў сталіцы. Сёння праходзілі пратэсты, не толькі там выходзілі людзі на забастоўку. У нас ёсць таксама сведчанні жыхароў Віцебску. З жыхарамі, так, у рэгіёнах. І вось, уласна, ці трэба далучацца, ці варта далучацца да ультыматуму Тихановскай, да сённяшніх пратэстаў. Размаўлялі з жыхарамі Віцебску нашыя калегі. Вашай увазе іхнае меркаванне. Забастовка – это один из способов высказать свое мнение. Вот, поэтому, если люди желают высказывать свое мнение, почему нет? Трэба. А чему? Потому что трэба и все. Трэба. И я за это. Останемся без пенсии благодаря вам. Вы это смоете. Это вредит нам. Но и, грубо говоря, со стороны политики тоже идет какое-то неправильное отношение к народу. Я считаю, что должны белорусы работать все-таки. Работать. А политики пускай между собой разбираются.
Я не знаю, я эту политику не понимаю и не вмешиваюсь, не знаю. Я за мирные забастовки. Наверное, какие-то требования высказывать нужно, но то, что творится у нас сейчас, мне не очень нравится. Кому надо это? Зачем такой спокойная страна с всем удобством, работают люди, живет спокойно. Зачем спортить такого обращения неправильное положение? Зачем? Никому не нужно. Да, думаю, стоит это того, по той простой причине, что наш фюрер в данном случае обнаглял. Больше мне нечего сказать об этом. І ось інфармація таксама апошняя з нашага тэлеграм-каналу. Зноў падкрэсліваю, што менавіта адтуль прыходзіць большасць інфармацыю, якую даем мы ў эфірах нашых. Оказывается, Ваўкавыскі мясакамбінат таксама сёння баставаў. Вось села такая гісторыя. Адміністрацыя зачыніла ўсіх у цэхах, але адзін цэх адмовіўся працаваць, страйкаваў адразу на працоўным месцы. У выніку адгрузкі гатовай прадукцыі былі сёння спыненыя. Рабочыя сядзелі на мясе, пілі каву і адмаўляліся рабіць хоть штосьці. Это подле информации, что вы на господарство досылаете, так само поведомляет, что столичный ГУМ закрыты и люди спрашаюцца за аховай мясцовай, ды патрабуюць кнігу скаргаў, маўляў, чаму это вот такі час і ўжо закрыта такая крама. Тым часам сілавікі працягваюць адганяць людзей ад цэнтра сталіцы, дзе тут на праспекце Незалежнасці ўжо часткова прыпынены аўтамабільны рух. Тым больш, што калоны вось людзей ідуць, і мы бачым гэтае відэа надыходзіць з розных крыніцаў, з розных інфармацыйных агенцтваў. Людзі крочаць па праспекце, мы неўзабаве будзем вам все гэтыя кадры паказваць, вы зможаце пабачыць і калону, і ейны разгон. Даволі цікава, што сілавікі вось днём сёння не блакавалі нічога, пенсіянерам, студэнтам дазволілі фактычна прайсціся, хоць, канешне, спрабавалі студэнтаў там акружыць, разагнаць нейкім чынам, а цяпер вось увечары не даюць сабрацца. Ну, дзіўныя паводзіны, нелагічна. Выглядае на тое, што яны навучыліся падчас пазамінулага, калі я не памыляюся, маршу пенсіянераў былі выкарыстаныя і светла-шумовыя гранаты, і нават гумовыя кулі, праўда, нават, прабачце, гумовых куляў не было, конечно, нават газ быў выкарыстаны супраць пенсіянераў, што абурыла людзей, і пратэсты таго панядзелка цягнуліся аж да ночы, магчыма, таму вырашылі цяпер на сённяшні марш не выкарыстоўвалі спецсродкі супраць пенсіянераў. Тым часам наш час пакрысе падыходзіць на наш сэнсе з іграм господарства. Белсат натуральна працягне. Будзем працягваць наш эфір, і наш эфір сёння працягнецца да самага вечара, пасля чаго вы яшчэ зможаце пабачыць і выніковы выпуск навінаў у нашым аб'ектыве, так што памятайце, што варта заставацца з намі шмат гадзінаў, не пераключацца, увесь час мы будзем працаваць для вас. А пакуль што спадарства я да нашего эфіру паразмаўляў з эканамістам вядомым Ярославом Романчуком. Даруйце, Романчуком. Сэнс у чым спадарства нас дзяржаўнае тэлебачанне і іншыя СМІ ўвесь час пужаюць тым, што, маўляў, не будуць беларусы працаваць, у сэнсе выйдуць на забастовку, дык вся наша так доўга 26 гадоў будаваная сацыяльная эканоміка і тут жа разваліцца. Подле кіраўніка даследчага цэнтру Мізас гэта не зусім так, і вось наша з ім размова, спадарства, вашай увазе. Спадар Ярослав, добрый дзень, і адразу пачнем ад галоўнага. Так, гэта ультыматум Светланы Ціхановскай, ён в пэўным сэнсе мусіў быць тэстам, так, ейнай лідарскіх здольнасцяў, ці прыслухаюцца да яе людзі, ці выйдуць на вуліцы, ці пачнуць баставаць. Вось тое, што мы маем на гэты момант. Гэта можна сказаць, што пацвердзілася ейная здольнасць кіраваць масамі, вывесці людзей на вуліцы? Ну, добрый день. Я думаю, что учора мы бачили, что это серьезно, и это некий новый этап супротиву паміж грамадзянскім супольнасцю, палітыкамі новай хвалі і Лукашенком, потому что калі ў Менску мы бачили амаль 200 тысяч людей, і зноў гэтыя гранаты, і дубіны, і жорсткасць. Ну, гэта зноў, я думаю, что Лукашенко спрабаваў зноў выкарыставаць ту ж тактыку, як і ў жнівені, калі ён 9-11 лупіў усіх і катаваў. Вось. Але зноў сёння, што мы бачым прадпрыемстваў і моладзь, і
блакада людзей, вуліц, і IT-сектор вось таксама паказаў сваю грамадзянскую пазіцыю, дзясятак прыватных прадпрыемстваў таксама не працуе. Так што гэта яшчэ не падобна на агульнанацыянальны страйк, але пазіцыя, безумоўна, застаецца, і я думаю, што гэта будзе больш актыўны, радыкальны супраціў сёння. Не ведаю, хто і в якой форме будзе далей яго працягваць, але тое, што беларусы маюць рашучасць да канца гэтага года пазбавіцца ад гэтай улады, гэта відавочна. Але вось глядзіце, другой палове жніўня мы таксама мелі пачатак страйкаў, больш нават маштабныя, чымся яны ёсць сёння, а ў выніку ўсё збольшага заціхла. Як вы думаеце, чаму і ці не чакае гэтую хвалю страйкаў той жа сцэнар? Ведаеце, у беларускай улады гэта там 20 тысяч штыкоў, як кажуць, Лукашенко, міністры, уся гэта праваахоўная сістэма. Там таксама людзі здэнерваваны, таксама яны, як кажуць, на апошнія сілы ходзяць да гэтага ўсё ў гэтых, яны жывуць як на вайне. Вось, і таксама іх рэсурсы скончваюцца. Вось тое, што там нехта з генеральнай прокуратуры зышоў, з міліцыі зышоў, падзелены, як кажуць, унутры калектывы розных міністэрстваў 70 на 30, 70 за тое, каб размаўляць з пратэстоўцамі, з супольнасцю, 30 за тое, каб далей яшчэ працягваць яшчэ больш выкарыстоўваць сілы. Але у людзей значна больш рэсурсаў, як здалося, апынулася. Мы думалі, што вось добра, там паходзяць людзі 1 месяц, 2 месяцы, але тое, што гэта будзе 3 месяцы запар, і вось у нядзелю там 200 тысяч людзей у Менску, гэтага ніхто не спадзяваўся. Ну, пра эканамічны чыннік мы яшчэ, канешне, пагаворым, але все-таки вернемся да пытання. Ужо былі забастоўкі і практычна скончыліся. Чаму удалося, якім чынам уладам удалося гэта все суцішыць? І ці не будзе паўтора гэтым разам, на ваше меркаванне? Забастоўкі зноў былі такія, як бы, мясцовыя, лакальныя. Гэта не было такое страйк агульнанацыянальны, так? Ну, тады Лукашенко казаў, не, з усім разбярэмся, памятаеце, генеральны прокурор таксама усіх і гэтых, і гэтых. Гэта яшчэ было той час, калі былі абяцанкі-тацанкі. Сёння за 3 месяцы мы бачым, нічога ўлады не зрабілі, не выкарысталі. Толькі больш сілы, больш несправядлівасці, хлусня. І людзі ведаюць, бачаць эту хлусню, таму што яны сёння маюць магчымасць тэлеграм-каналы глядзець, незалежныя СМІ глядзець. І гэта стварае зусім іншае інфармацыйнае поле. Тое, што робіцца, я не ведаю, хто сёння ўключае БТ, там ОНТ, гэтыя каналы, гэта проста ўжо такія, як крыніца таксічнай інфармацыі яду гэтага. Таму, я думаю, вось страйкі, якія сёння бачым мы, яны таксама будуць абгрунтаваны эканамічнымі чыннікамі, таму што абароткі ў прадпрыемствах не хапае, збыту не хапае, крэдытаў таксама яны могуць не ўзяць ніадкуль. Вось, і калі пачнуць звальняць людзей з працы, то, я думаю, тыя людзі, якія застануцца, таксама будуць абараняць гэтак. І зноў гэта мы кажам пра тое, што нават некага такага ускоснага грамадзянскага міру пакуль не будзе на прадпрыемствах, таму што і моладзь жа заварушылася, і лекары заварушыліся, і настаўнікі. Гэта паўнавартасная нацыянальная забастоўка і рэвалюцыя. А вось загнаць джына, не з джына, а зноў загнаць гэты народны дух туды, дзе ён быў там 20 амаль гадоў, я думаю, немагчыма. Адна з такіх пужалак з боку ўладаў персанальна Александра Лукашэнкі было падчас першай хвалі пратэсту, такая забастовак, было тое, што, маўляў, хто не хоча працаваць, то тых мы звольнім усіх. Так, тых, хто бастуе, тых мы, маўляў, звольнім. У выніку звольнілі, мякка кажучы, не так шмат, далёка не ўсіх тых, хто выказваў свой пратэст. Ці ўлады могуць пайсці на такі крок вось цяпер, так? Некалькі соцень, напрыклад, до працоўных Азота выйшлі так на забастоўку, студэнты цяпер і гэтак далей. Ці могуць яны выгнаць студэнтаў, выгнаць рабочых, каб скончыць гэтыя забастоўкі проста адным махам? Калі не звольняць студэнтаў, рабочых, звольняць лекараў, добра, хто будзе лічыць, хто будзе вучыць, хто будзе працаваць. Справа ў тым, што куды гэтыя людзі з'едуць? У них там падматрасных грошаў шмат няма. Тое, што яны выкарыстоўвалі апошнія 5 месяцаў, калі быў гэты ковід-эпідэмія гэта была. Яна таксама нікуды не падзелася. Нікуды гэта людзі не з'едуць. І што? І калі будзе людзі сядзець на сваіх кухнях, у кватэрах, яны таксама ж не перастануць быць грамадзянамі Беларусі, не перастануць верыць у нашы ідэалы. І таксама яны будуць яшчэ больш актыўна падключацца да пратэсту. І гэта, я думаю, калі будзе звальненне, і гэта, думаю, улады разумеюць,
Гэта прывядзе да яшчэ большай радыкалізацыі і да большай масавасці пратэстаў па ўсёй краіне, таму што калі там звольняць там некага з Белнафтахіма, альбо з Гродна-Азота, альбо там з буйных прадпрыемстваў там Гомсельмаша, альбо там МАЗу, там з чыгункі, таксама гэта людзі, якія будуць сябраваць з імі, яны таксама кажуць, ну слухайце, ну нас звольнілі без грошаў, без нічога, а што мы тут жа не людзі, калі яны ж не з'едуць у Расію альбо ў Еўропу сёння, таму што таксама там абмежаванні звязаныя з ковідам. І вось гэта сітуацыя цунцванг для ўлады. Калі што бы яны рабілі, яны пагаршае менавіта сітуацыю ўладаў, таму што рэсурсы падкрэсліў народу значна большыя, чым вертыкалі ўлады і сілавых структураў. Калі стала відавочна, што звальняць масава не будуць, то пачалі, прынамсі на тых жа БТ і АНТ, якія, як вы кажаце, не шмат народу і глядзіць, дзяржаўныя медыі пачалі як бы заклікаць да сумлення грамадзянаў і рабочых. Вось, маўляў, калі вы будете баставаць, то мы все згубім, все нашы прадпрыемствы абваляцца, і краіна будзе у эканамічнай проста яме на доўгія-доўгія гады. Як эканаміст, наколькі гэта блізка да праўды, і ці сапраўды, калі людзі будуць баставаць некалькі дзён, наша беларуская эканоміка беспаваротна разваліцца? Гэта як і звесткі пра тое, што ў Беларусі справядлівы суд, гуманная міліцыя, гэта фейкі і хлусня. Таму што калі кожны рабочы ў Еўропе ведае, што калі там трэба абараніць свае правы, там чалавек мае права на забастоўку. Калі там ён празабастуе 5-10 дзён, гэта па сутнасці не з'яўляецца нейкім там запрашэннем да банкрутства прадпрыемства, да закрыцця яго. Просто, калі ведаеце, 20 гадоў над гэтымі прадпрыемствамі здзекваюцца чыноўнікі розных узроўняў, там канцэрнаў, холдынгаў, міністэрстваў, вось, і нічога, яны выжываюць. Калі будзе паўнавартасная рэформа і будуць рэформы, якія мы ўсе чакаем і прагнем і можам зрабіць, то работнікаў будзе патрабавана значна больш. Трэба будзе рабіць рэструктурызацыю, трэба будзе ўводзіць нейкія стандарты, і тады гэтыя работнікі знайдуць сабе працу, я ў гэтым нават не сумняваюся. Але калі зноў улады будуць засушваць інвестыцыйны клімат, выганяць з рынку прадпрымальнікаў, якія ствараюць рабочыя месцы, вось тады, безумоўна, гэта будзе працягнуць шляхам да беспрацоўя, да крызісу пенсійнай сістэмы, да тых вось балячак, якімі пужаюць наша ўлада. Але менавіта трэба зразумець, што ўлада сёння, вертыкаль улады з'яўляецца асноўным магільшчыкам мест працы і дабрабыту работнікаў. В адрозненне ад еўрапейскіх рабочых, наш трудовы кодекс кажа пра тое, што баставаць, вядома, можна, але толькі калі гаворка вядзецца пра эканамічнае там пытанне, сацыяльны доход, перадусім нейкія ўмовы на прадпрыемстве. А палітычнае пытанне забастоўка падымаць не можа. Што рабіць в такім выпадку? Не, я умоўны рабочы Белазу і хацеў бы баставаць, але вось трудовы кодекс кажа, што это незаконна. Знаете, мы уже давным-давно адышлі ад таго, каб нешта глядзець і шукаць у дакументах і кодексах. У Конституцыі нідзе не напісана, што ОМОН або паліцыя мае права катаваць, забіваць і зверства дачынення да людзей. І што? Гэта якім чынам паўплывала на прокуратуру, на ОМОН, на тых людзей, якія вось учора зноў выкарыстоўвалі шумавыя гранаты альбо дубасілі дубінамі людзей. Не. Вось, таму трудовы кодекс гэта паперка, якая не мае ніякай сёння павагі сярод рабочых, і рабочыя зразумелі, што яны, паміма таго, што яны рабочыя, яны таксама грамадзяне, і яны разумеюць, што іх дабрабыт, іх заробкі, якія там апошнія 10 гадоў стагнуюць і не могуць падняцца больш за $500, гэта наступства той улады, якая сёння ёсць. Такім чынам, супраціў уладзе сёння гэта па сутнасці таксама эканамічная сацыяльная павестка дня, гэта барацьба за тое, каб у нас заробкі былі, ну, прынамсі, ў 2 разы вышэйшыя за сённяшні ўзровень. І калі на влады кажуць, мы вас кормім, гэта не яны кормяць, гэта прадпрыемствы самі зарабляюць сабе на кавалачак хлебу, самі сабе плоцяць заробкі. Шмат хто наракае, што, маўляў, вось пратэсты цягнуцца ўжо столькі-то месяцаў, а пэўну няма, трэба было взяць, маўляў, уладу ў рукі, калі нас выйшла 100-200 тысячаў на вуліцы. Хацелася б, канечне, шмат каму з пратэстоўцаў хутчэй, але з іншага боку аргумент даволі відавочны, што палілася кроў. А уявім такую сітуацыю, што сапраўды масава, сапраўды агульнанацыянальная забастоўка. Ці гэта выпадкова не хутчэй скончыла гэта супрацьстаянне? Так паспрабуем, канешне, з паветра, але все-таки ацэніць. Сапраўдная агульнанацыянальная забастоўка. Колькі ўлады могуць працягнуць в такіх умовах?
Калі будзе гэта вось сапраўдная такая масавая забастоўка, у якой там прынамсі 2 мільёны рабочых прыме ўдзел, я думаю, што гэта дзень-два і ўсё скончыцца. Але зноў, калі тэхналагічна падыходзіць да гэтага пытання, яно ж не ўзарвецца за дзень. Гэта вот беларусы, мы памяркоўныя, мы там цярпелі, чакалі, думалі, што рассасецца, думалі, што там улады нейкае там будзе сумленне альбо розум, ні тога, ні другога не было уладаў. І вось гэта як гэты махавік, ён набірае сілы, набірае абароты. Вось з 25-26, я думаю, абароты будуць яшчэ больш вялікімі, яшчэ большая колькасць людзей падхопіць гэтай бела-чырвона-белай сцягі, і ўрэшце рэшт будзе альбо гэта агульнанацыянальная забастоўка, але будзе такі страйк, такі пратэст, супраць якога ж ні адзін ОМОН, ні адзіныя там сілавыя структуры нічога не скажуць, таму што гэта ўжо будзе. А калі пачнуць ад Лукашенка адбівацца там і аблвыканкамы, і гарвыканкамы, і гэта ідэолагі, таму што гэта будзе проста такое масавае народнае ўжо рух, тады ўжо проста ён застанецца з 3%, і гэта будзе проста справа тэхнічнай перадачы ўлады, ці з ім, ці без няго, ці які яго пасрэдніка яшчэ знайдзе. Але зноў я падкрэсліваю, што мірны характар транзіту ўлады будзе захаваны ў Беларусі, таму што гэта наш, як кажуць, козыры, гэта наша бенчмарк. Дзякуй вялікі за размову. Ярослав Романчук, кіраўнік навукова-даследчага цэнтра Мізасу, маім гаспадарства госцем. Дзякуй вялікі. Добрый вечер, мы працягваем наш эфир, і цяпер у Менску просто ў гэтыя хвіліны фактычна заблакаваны цэнтр горада, збіраюцца людзі, і у нас на тэлефоннай сувязі наш журналіст, корэспандэнт Алесь Сіліч. Алесь, прывітанне, раскажы, калі ласка, што ты бачыш навокал? Хочу найперш сказаць, што тое, што бачыў сёння днём, я сёння ездзіў па ўсім горадзе, і толькі на свае ўласныя вочы бачыў не менш за 1,5 десяткі ланцугоў, у розных канцах, дзесь стала менш людзей, дзесь больш. Але гэта была зноў нейкая такая ўспышка актыўнасці. І людзі задавальнення дазваляюць журналістам, вітаюць сад. Зараз я стаю на Незалежнасці, літаральна вось паўгадзіны таму яшчэ было здесь больш людзей, але плошча зноў заблакаваная касманаўтамі, так званымі, на не ведаю, хто там мапці, хто то бок падыход да Дому ўраду, да касцёлу Чырвонага полностью заблокаваны, люди падыходзяць, стаят, назіраюць. Хтось уже пачынае разварочваць сімволіку, але бачаць, што тут людзей не шмат. І все пачынаюць рухацца ў бок Кастрычнай плошчы. Я уже так здалёк уже чуў, як там пачынаюць машыны сігналіць. Вось нашы гледачы паведамляюць, што перакрыты рух на праспекце Незалежнасці ад Акадэміі навук і плошчы Перамогі ў бок цэнтру. Скажы, колькі ты бачыш пратэстоўцаў, колькі людзей сабралося? Я вот за некалькі хвілінаў бачу, некалькі сотень точно. Зараз они все пошли в центр, потому что, бачат, за что если площадь заблокирована, что он тут стоять. Вот цікаво, приезжают, сигналят многие автокировцы, стали бачить этих космонавтов, то есть это уже стало такой неотъемной картинкой города, яка, я думаю, что больше начально не подобает. Але зараз, вот, где я нахожусь прямо каля галоўнага паштамту, и калі площадь Незалежнасці некалькі груп стаіць, але все накіроўваюцца, я думаю, бок площадь Перамогі, мы не ведаем, что там перагароджана, не перагароджана. Люди просто идут там, где нема массы, где можно пройти, выказать свои погляды, кричать свои лозунги, отримать холода одно от одного. Тяжелых встреч. Зразумела, ці ў людзей ёсць сцягі, вось ты гаворыш, што яны крычаць лозунгі, ці гэта выглядае на пачатак нейкай больш вялікай акцыі, вялікай дэманстрацыі? Сёння відавочна організацыя, потому что недавно учорашняя великая акция, учорашним термином народного ультиматума. Много людей сегодня пришли в сподеве подтримать край, потому что отримывают информацию, что на некоторых заводах люди выходят. И это было больше такого покрытия. И сегодня, например, я когда журфаку видел залитых групп журналистов, студентов, які ранее приходят. Сегодня так постарались вести все. Я решение была такая полная акция в Ільязі, але люди часом это звонко демонструют, часом внутри, сидят біля кабінету ректора. Туди, на жаль, не можуть зайти. Я одночі зайшов там, сказав, що я хочу записатися на курс біологіста, бо зараз звернуться починає система. Меня пропустили, але потім меня не видели. Подошли до меня, кто я такой, и поставили мне 2 ментов,
и они меня видели за будинку. Олеся, калі вярнуцца да сітуацыі, якая цяпер на праспекце Незалежнасці ў Менску, ты казаў, што бачыш міліцыянтаў, так званых касманаўтаў, ці ты бачыш яшчэ якую-небудзь тэхніку, вадамёты, ці вось гэтыя сістэмы рубеж, ці штосьці падобнае, ці толькі міліцыянты стаяць? С этой кропки, тем больше, что Минск уже темно, не знаю, у вас, с этой кропки я не бачу войсковика. Але сегодня в разных концах города я бачил днем и водометы, автозаки, когда будинку МАЗа стоял автозак. Это уже во всех местах города можно убачить. Зараз я не бачу. Зараз вот космонавты, они так рухаются, какие-то постоянные рухи, групп, они куда-то переходят, вновь переходят, какие-то перебазируются. Такое адчуванне, що нейкі вучэнні на городе праходзіць. Зразумела, магчыма, вось гэтая вечаровая акцыя настала таксама неспадзянкай для сілавікоў, таму яны могуць выглядаць разгублена. З намі быў на наўпроставай сувязі з Менску Алесь Сіліч, наш журналіст. Алесь, калі ласка, беражы сябе і будзем з табой звязвацца яшчэ цягам дня. Дзякуй вялікі. Таксама, канешне ж, будзем працягваць сачыць за тым, што адбываецца зараз у Беларусі на вуліцах. Ведаем таксама, што і ў рэгіёнах людзі выходзяць на акцыю, у прыватнасці у Берасці, у горадні, у цэнтры гэтых гарадоў заходнебеларускіх людзі выйшлі на ланцугі салідарнасці, перыядычна разганяюць амапаўцы мірных грамадзянаў, блакуюць цэнтр. Ну а што да сённяшніх акцыя гаспадарства, ведаем таксама пра тое, што адбыліся акцыі і медыкаў, таксама два маршы прайшлі, гэта марш пенсіянераў і марш студэнтаў, якія задзіночыліся пазней людзі усе разам. Давайте зірнем яшчэ раз, як гэта было. Я очень счастлива, что я вижу вот это вот все и могу в этом во всем участвовать. И то, что возврата назад уже нет, это однозначно. Мы будем идти вперед до конца, до полной победы. Я прожила при гэтым кіраўніку, за якога ніколі не галасавала, 26 год. І гэта была не моя краіна, гэта была не моя мова і не мае святы. І мае дзеці 10-го апынуліся ў Акресціна і бачылі сын і нявестка, і бачылі увесь той жах, які адбываўся. І я выходжу за іх будучыню. Чисто за свободную медную Беларусь, за медные выборы, чтобы всех политзаключенных с тюрьмы выпустили, и чтобы была власть народа, а не наших правителей, которые правят уже у нас 26 лет. Сваёй краінай, а ён ганьбіць яе ўжо 26 гадоў. А цяпер у гэтай хвіліны апошняя інфармацыя, літаральна 2 хвіліны таму ад нашага карэспандэнта ў Менску. Войска каля цырка ідуць вайскоўцы ўверх па праспекце, так? То бок відавочна мы бачым, як сцягваюцца сілы, як спрабуюць блакаваць вось цяперашнюю спантанную дэманстрацыю. Але гэта толькі працяг сённяшняга дня, таму што сёння ад самай раніцы былі акцыі ў Менске, не толькі ў Менску, у іншых гарадах, у тым ліку была акцыя пенсіянераў. І з намі на тэлефоннай сувязі знаходзіцца спадарня Тацяна Кувшынова. Спадарня Тацяна, добрый вечар. Добрый вечар. Спадарня Тацяна, распавядзіце, калі ласка, як сённяшні дзень прайшоў у вас? Што вы бачылі на акцыях? Ну, на акции. Акция вообще была замечательная. Просто, наверное, из всех последних акций это была самая лучшая акция. Вот. Ну, с утра, как, наверное, сейчас все нормальные белорусы, 97%, в интернете новости смотрела. Вот. Ну, очень переживала за молодежь, потому что
читала, что они там проводят сидячие забастовки, и есть очень во многих институтах всякие непредвиденные такие обстоятельства, то там с какими-то преподавателями неприятности. Вот. И что около институтов, когда они выходили маршами, там уже их встречал ОМОН. Спадарня Тетяна, вы назвали сённяшнюю акцию цудоўнай. Распавядзіце троху, што ў ёй было менавіта такого цудоўнага, чым яна адрознівалася ад іншых? Ну, во-первых, эта акция отличалась тем, что шли вместе с молодежью. Вот. Молодежь нас встретила, во-первых, прекрасно. Ну, мы вообще встретились прекрасно. Не только она нас встретила, но и мы их встретили добром и улыбками. Вот. И объединились так в одну колонну. Это так гармонично у нас все получилось. Ребята там, когда мы встретились около Красного костела, девочки, ребята ходили, раздавали браслеты червоно-белые с надписью «Вольный пенсионер». Вот как раз я тоже получила такой браслет. Вот. Ну и вот с ребятами мы шли вот по проспекту. Это настолько гармонично все было, то есть не чувствовалось никакой разницы, что там молодежь и пожилые, зрелая молодежь шла рядом. Ну, это было просто прекрасно. Во-первых, хочу сразу сказать, но у нас просто самая лучшая молодежь. Вот, и их, конечно, сейчас надо где-то защитить, где-то помочь им. Вот, потому что все, что происходит в стране, ну, это какой-то неадекват. Просто. А ребята, молодежь не хочет жить сейчас так, как жили мы. Где-то мы всю жизнь свою терпели. Непонятно зачем и непонятно почему. Они хотят жить по-другому. Спадарня Тетяна, ну вось уласна наконт таго, што незразумела навошта цярпелі вось гэтыя 26 гадоў улады Лукашэнкі. Паслухайце, ну вось заўсёды неяк так быў такі стэрэатып, што пенсіянеры гэта такое апірышча Лукашэнкі. А вось вы зараз распавядалі пра гэтыя бранзалеткі, вольны пенсіянер. А адкуль раптам з'явіліся пенсіянеры вось гэтыя менавіта вольныя? Альбо яны былі, а папросту ніхто пра іх не ведаў, у тым ліку самыя пенсіянеры, на вашу думку? Вы знаете, я даже не могу вам сказать, откуда все это появилось. Я на первой акции не была и даже не знала о ней. Но так получилось, что... Ну вот, по теперешним обстоятельствам у меня старший сын уехал из страны. Вот, и он мне позвонил уже оттуда, за пределами Беларуси, он узнал об этой акции. Он мне позвонил и спросил: мама, ты ходила на эту акцию? Я говорю: да я даже не слышала. Вот. Ну и все. И на следующую акцию я уже пошла. И вот это уже третья акция, на которую я ходила. Паслухайце, ну можна патлумачыць, што вось вы асабіста не ведалі і даведаліся і тады пайшлі. А ці адчувалі вы сябе вольнай пенсіянеркай дагэтуль, хай нават не ведаючы пра гэту акцыю? Альбо нешта абудзілася у вас, прачнулася менавіта зараз? Нет, это уже не сейчас во мне проснулось. Первый раз. А из меня оппозиционерку сделал сам Александр Григорьевич Лукашенко. Первый раз я попала на 15 суток в 2006 году. С палаточного городка, который был после выборов 2006 года. Вот. И я отсидела 15 суток. Тогда это был... Не помню, как называлось это, областной СИЗО, около областного роддома СИЗО там, сейчас это Францишка Скорины, а тогда, не помню, как эта улица тогда называлась. Ну, в общем, короче, с 2006 года, вот в 2006 году, когда Александр Григорьевич меня посадил на 15 суток, вот он меня сделал оппозиционеркой. С тех пор я участвовала и
акциях наблюдателем была. И по возможности я все акции посещаю. И воскресные все не пропускаю. Ну и вот пенсионеров. Ну, ведаеце, як цікаво, магчыма, мы з вами нават і бачыліся якраз на плошчы Каліноўска ў 2006 годзе. Аднак, вяртаючыся вось да вашай заўвагі, што вы не ведалі, а таму не хадзілі, сын вам падказаў. Паводле вашых адчуванняў, альбо, як модна зараз казаць, паводле вашых ачушчэнняў, ці шмат пенсіянераў сёння не ведаюць пра тое, што адбываецца ў Беларусі, а таксама ў прыватнасці пра акцыі, да якіх можна было б далучыцца, калі асабістая пазіцыя супадае з вось пазіцыяй гэтых акцыяў, на вашу думку? Бо чыста лагічна, калі шмат людзей не ведае, гэта азначае, што дастаткова папросту даведацца і нас чакае папросту рост удзельнікаў гэтых акцыяў. Ну, вот вы знаете, наверное, нет. Даже те, кто знает, еще не все способны выйти. А что заминает? Кто-то по состоянию здоровья, а кто-то, наверное, и боится. Ну, среди моих знакомых есть такие люди, которые не ходят. Хотя знают, что я хожу, они не ходят на вот эти акции, ни на какие. Спадарня Тацяна, ну, наверное. Спадарня Тацяна, ці вы можете патлумачыць, чаго можа баяцца пенсіянер? З працы не выганяць, дзяржаўную пенсію наўрад ці забяруць, ды яна і не такая і вялікая, каб, ну, чаго баяцца-то? А я не знаю. Я не знаю. Я не пытаюсь с ними разговаривать, уговаривать. Я так считаю, что человек должен сам созреть. Тогда это будет нормально. А если он не созрел, тащите его силком туда. И я не знаю. Я еще сама не способна кого-то туда тащить. А вдруг человек попадет в неприятную ситуацию? Я, допустим, знаю, что вот все пенсионеры, которые выходят на акции, они готовы попасть под те же дубинки или в тот же автозак. Вот. А брать на себя ответственность за какого-то другого человека я не могу. Поэтому, если человек еще не созрел выйти, то это его. Зразумела. І, магчыма, апошняе тады ў нашай размове да вас пытання. Ну, вось зноўку да вось гэтых стэрэатыпаў раней як успрымаліся пенсіянеры? Альбо дома пульт, тэлевізор, хто ўмее вязаць, той вяжа, а калі сустракаецца, то дзесьці пад пад'ездам. Цяпер мы ведаем, што ў Беларусі адбываецца, ну, можна сказаць, такая дваравая рэвалюцыя, калі ў дварах людзі сустракаюцца, знаёмяцца адзін з адным і будуюцца вось такія дваравыя супольнасці. Ці вы назіралі альбо удзельнічалі ў падобных супольнасцях? Ці ёсць у вашым двары такая супольнасць? І ці гэтая супольнасць вось неяк уплывае на пенсіянераў, якія, я падкрэслю, стэрэатыпна дагэтуль папросту сядзелі на лавачках пад пад'ездам? Ваши назіранні? Ну, вот и пенсионеры, которые наблюдали на лавочках, они, наверное, пока еще и наблюдают. Ну, больше процент пока еще и наблюдают. Вот, вы знаете, наверное, что-то щелкает в голове тогда, когда это касается непосредственно семьи. Вот если у бабушки там или у мамы попадает под эти дубинки сын или внук, все, на завтра эта мама или бабушка, она уже думает по-другому. Когда это не касается семьи, а сейчас это почти каждой семьи касается, вот, перещелкивает, очень быстро тумблер переключается, и люди начинают думать совсем по-другому. Спадарня Тацяна, так, еще хотели сказать что-то. Спадарня Тацяна, дзякую вялікі вам за размову, а таксама за вашу пазіцыю і за прыклад, які і вы персанальна і вашай асобе, усе пенсіянеры, якія выходзяць на вуліцы, паказваеце нам, больш маладым пакаленнем. Дзякую вялікі
вам. Это была Татьяна Кушинова, пенсіянерка з Менску, удзельніца сённяшняй акцыі «Марш пенсіянераў». Шановні глядачі, апошня інфармація цяпер з Менску, якую даслали нам у телеграм-бот. Возле входа метро в Костришинской повыскакивали силовики в касках, хватали убегающих людей. Видео пришлось удалить, подошел ОМОНовец и потребовал удалить. Мы вельмі удзячныя усім нашим гледачам, хто дасылае нам відэа, а таксама тэкставыя паведамленні, фотаздымкі з таго, што адбываецца на вуліцах горада, усіх гарадоў. Перадусім таксама таму, у якой сітуацыі апынуліся нашы журналісты, якіх увесь час пераследуюць, штрафуюць у лепшым выпадку, у горшым. Нашы журналісты трапляюць за краты, як гэта сталася з нашай калегай Аленай Доўнар. Сёння яна выйшла з Акрэсціна, яе сустракалі. Трапіла яна туды на цэлых 30 дзён, фактычна за тое, што выконвала сваю працу. Давайте паслухаем, што наша калега сказала. Вытрымала і вось падтрымкі родных, які тыпу нейкія запісачкі перадавалі, там і схаваныя нейкія рэчы, гэта вельмі падтрымлівала ўвесь гэты час. Але вось гэта 30 сутак, асабліва калі ты вось мне у суботу былі прывезлі і ў нядзелю я павінна была выйсці, і мне субота кажа, што мне яшчэ адзін протакол, і гэта вельмі мне так всё, сіл уже няма, і ты такі ўжо хочаш здацца проста, што яшчэ 15 сутак я не вытрымаю. Але нейкія сілы з'яўляюцца, і ты така трэба трымацца. Ты не ў самай горшай сітуацыі тут, але ты нічога проста не можаш зрабіць. Ты проста зміраешся і ўсё. Расчараваліся вось у заданні, у прафесіі, вы ж узялі ў першы дзень заданне, так? Я думала, што такое можа быць, таму што, я была гатова да гэтага абсалютна, я даўно пра гэта думала. Так здарылася, проста не раней хадзіла, нічога не адбывалася, проста не мой дзень быў, скажем так. Пару слоў пра ўмовы, як вы перажывалі тое, што было ўнутры, тое, што вас акружала навокал, як журналіст, тое, што вы бачылі? Спачатку, калі тут было гэта неяк быстро все, 20 чалавек у камеры і убраны, гэта было вельмі весела і час вельмі быстро ішоў. А вось тут меня привели, я не ведаю чему, я тут амаль весь час сидела одна, и 4 дні меня посадили карцер, то есть, ввогуле я не ведала, чему это так. Типа, пыталась испытать, это просто, это место, ты знаходишься тут, и можешь находиться, тому ты в карцере. Типа, мы ничего не ведаем. Вось. И после 4 дні меня выпустили, и снова я сидела одна, и вот там, на 2 дні, может, некую зашинку потеряли, и все. Амаль весь час, гэта 15 сутак я была одна. І ў гэты момант мы развітваемся з нашымі гледачамі, якія глядзяць тэлеэфір, бо зараз пачнецца праграма «Вот так». Але гэта толькі ў тэлевізіі, можна перайсці на YouTube, дзе мы працягваем наш стрым і спадарства вернемся зноўку літаральна праз момант.
партизанской забастовки. Какие ко мне претензии? Я спрашиваю, вы согласны или нет? Я не видел этих протоколов. Какие ко мне претензии? Когда будет официальная позиция БНТУ по всему происходящему? Падобна на тое, што ўлады адзіна ў чым намагаюцца пераўзысці самых сябе, гэта ва ўзроўні рэпрэсіяў. Валанцёры паведамляюць пра амаль 350 затрыманых у Менску за сёння, і гэта толькі ў Менску. Ведаем, што па ўсёй краіне забіралі. На дадзены момант у спісе праваабарончага цэнтру «Вясна» крыху больш за 230 прозвішчаў, але прынамсі там ёсць прозвішчы і часцяком абставіны, дзе чалавек быў затрыманы. Таксама Еўрапейская народная партыя, паведамляе тэлеграм-канал Еўрарадыё, прапануе пашырыць санкцыі супраць беларускіх чыноўнікаў. І ў гэтым спісе ад гэтай партыі амаль 90 прозвішчаў, сярод іншых прапаноўваюцца дадаць прапагандыста Григорія Азаронка, суддзю-рэкардсмена па сотнях Максіма Трусевіча, прэс-сакратарку Лукашэнкі Наталью Эйсмонт і прэс-сакратарку МУС Вольгу Чамаданову. Нягледзячы на ўсе гэтыя рэпрэсіі, беларусы не падаюць духам, і вось пакуль спадарства глядзела гэты невялічкі відэаматэрыял ад нас, напісала да нас Галина Петровна, пенсионерка. Наступное поведомление: выходила на поддержку, когда жила за городом, но послушала сейчас участниц и обязательно выйду в следующий понедельник. Живе Беларусь! Жыве вечна. Вось такія паведамленні прыходзяць ад вас, спадарства. А тым часам да нас праз тэлефонную сувязь з Менску далучаецца яшчэ адна ўдзельніца сённяшніх акцыяў, можна сказаць, марша студэнтаў, але агульнага маршу. Гэта Тацяна Гарэльчык. Тацяна, добрый вечар.
Добрый. Тетяна, бачу ваши фотоздымки у Фейсбуку з сённяшняй акцыі, і вы ззялі папросту там аптымізмам, пазітывам. Калі ласка, падзяліцеся з намі вось на тле хаця б гэтых змрочных зараз затрыманняў, якія чыняць у дадзены момант сілавікі ў цэнтры Менску, у іншых гарадах. Пра пазітыў распавядзіце, што вас так сёння натхняла і зараджала ў часе маршу пенсионеров и студентов. Но это не первый раз, когда я прихожу на марш пенсионеров. Первый раз был в прошлый понедельник. Мне так хотелось поддержать наших пенсионеров. Они, такие теплые, душевные люди, которых просто хочется всех обнять. И эта атмосфера после вчерашних задержаний, после вчерашнего ужаса, просто действительно хотелось побыть в толпе добрых, открытых людей и зарядиться какой-то позитивной энергетикой. Ці можна сказати, що... Поэтому всем рекомендую. Тетяна, Поэтому всем рекомендую. Так, я розумію. І ось, власне, наконт вашої рекомендації. Ці можна так сказати, що така, може, нечаканая виснова, але сьогодні у Білорусі гэта бадай адзінае такое месца, дзе можна надзейна пазбавіцца страху, які нагнетае ўлада, гэта вось выйсці на вуліцу і стаць у шэрагі сваіх адзінадумцаў. Да, это единственное место сегодня, на данный момент, где было действительно спокойно. И поддержка, очень важна поддержка. Главное не оставаться наедине с самим собой, с своими мыслями, особенно из-за того, что творится у нас сейчас. Татьяна, главное быть... Так. Тетяна, магчыма, вы яшчэ падкажаце на вашу думку, а чаму все-таки вось гэты страх аніяк да беларусаў не прыліпае? Улады ўсё намагаюцца, душаць, б'юць, палохаюць, а людзі ўсё адно выходзяць, і там гэты страх рассыпаецца. На вашу думку, у чым вось якая анатомія гэтага цуду беларускага? Я думаю, что на нас просто 26 лет давили, что мы молчали, и уже это просто был край, последняя капелька, которая просто уже невозможно молчать, невозможно бояться, всю жизнь бояться. Невозможно просто быть серой массой, хотя мы такими не являемся. Паслухайце, ну і вас, канешне ж, многія ведаюць у Беларусі, па-за межамі Беларусі, як дзяўчыну, якая малюе сцягі. Вось калі браць вось гэты працэс вельмі пазітыўны, мы пра яго з вами неяк і размаўлялі у нас у студыі Белсат. Ці бачыце вы змены, магчыма, рост, прагрэс вось у гэтым працэсе, лакальная самаідэнтыфікацыя, пра якую мы з вами размаўлялі? Идентификация. Не совсем поняла вопрос, в чем именно. Я кажу про то, что вось... Я кажу про тое, разважаю про тое, што вось тады была вось гэтая хваля, мы серабранка, мы чыжоўка і так далей. Зараз гэты працэс працягваецца, неяк пашырае, набірае новыя некие масштабы, альбо вось эта хваля пройшла, это, ведаете, як, Нет, это не прошло. Это все настолько выросло, это настолько... у меня сейчас заказов просто от разных диаспор, разных стран. У меня сейчас заказы от мебельщиков, от медиков, то есть разные даже слои населения хотят быть... У меня даже есть флаг для ведьмочек, девочек, которых объединяет вот такой маленький флаг, такой озорной, но при этом кому-то пришелся по душе. И я думаю, что вот каждый хочет показать, а вот мы такие вот. И заказов больше и больше, и каждая деревня, даже то есть не только Колодищ, но рядом, например, деревня Старина, и каждая деревня хочет себе свой флаг. То есть это настолько разрослось, что это просто как то есть как снежный ком, будем так говорить. Ничего не загнуть. Ну а вось гэты рост і разрост гэта снежнага камяка, чым яго можна патлумачыць? Таму што вось многія такія разумныя і такія сур'ёзныя эксперты, аналітыкі, яны калі спрабуюць аналізаваць беларускі пратэст, яны азначаюць два моманты. Пратэст сам па сабе
у масе сваёй ён расейскамоўны менавіта. Аднак сімволіка, ну, папросту абсалютная перавага бела-чырвона-белага сцягу ў розных яго варыяцыях. І вось гэты рост працягваецца. Чым можна патлумачыць гэта? То, что символика, ну, то есть белорусская, а мы русскоязычные. Нет, дело в том, что, ну, смотрите, все флаги диаспор, например, с символикой, та, которая ближе к их странам и городам. То есть нету такого, что, как объяснить, это белорусы всех стран, например, соединяют что-то свое в Беларуси, то есть свои корни, с тем, что они сейчас где-то живут вдалеке, но при этом там уже стала какая-то своя родная сторона. И они все это объединяют. И вот под одним флагом объединяют все, что они любят. То есть и Беларусь, которую они переживают, например, и то, что они там, например, живут, грубо говоря, там в Нью-Йорке или в Миннесоте. То есть они вот то, что им дорого, они вот объединяют на один флаг. И тем самым поддерживая нас, не забывая свои корни. Я считаю так. Паслухайце, Тацяна, можа апошняе тады правакацыйнае крыху такое удакладненне. А ці можна тады вось у працяг вашых разважанняў неяк патлумачыць тое, што, ну, можа, мы вось такія чырвона-белыя беларусы такія ўжо так любім, столькі ў нас любові, што нават на нашай акцыі мы прыносім у тым ліку і чырвона-зялёныя сцягі, хай сабе і рэдка, а вось з таго боку чамусьці аніводнага бела-чырвона-белага сцягу няма. Як бы вы гэта патлумачылі? Ну, я думаю, что это от недостатка информации или от дезинформации, потому что у нас очень много людей, которые приходят под красно-зелеными флагами, они не понимают, откуда вообще взялся бело-червоно-белый флаг. Они думают, что он фашистский, хотя это не коллаборационный. Ну, то есть конечно. Это мы просто хотим донести. Я больше чем уверена, что если грамотно доносить людям о том, что ничего противозаконного, ничего страшного в бело-червоном флаге нету, и что мы не хотим разделяться на красно-зеленых и бело-червоно-белых. Мы все белорусам хотим, наоборот, единения. То есть мы, наоборот, хотим всего этого. И чтобы нам как-то подняться самим, нам надо просветить остальных. То есть наш рост только за счет того, что мы просвещаем остальных. Только тогда мы сможем сами подняться. Поэтому я так считаю. Это недостаток информации просто. Тацяна, дзякуй вялікі вам за размову, а таксама вось за гэтыя, бадай, самыя важныя словы з нашай сённяшняй размовы. Дзякуй вялікі вам. З задавальненнем будзем яшчэ злучацца наступнымі разамі. Тацяна Гарэльчык, тая самая легендарная дзяўчына, якая малюе сцягі для ўсіх беларусаў, была з намі. Такія розныя, але якія аб'ядноўваюць. Выдатныя абсалютна сцягі, папросту неверагодны працэс. Это была Тацяна Гарэльчык. Сябры, а вось проста цяпер у Менску працягваюць гуртавацца людзі, і апошняя інфармацыя, якую вы зможаце, дарэчы, знайсці на нашым тэлеграм-канале Белсат, шукайце, падпісвайцеся, калі яшчэ не падпісваліся. На станцыі метро Кастрычніцкая была бойка. Забег адзін мужчына ў цывільны і стаў збіваць чалавека. Людзі яго адбілі. Пасля той мужчына стаў уцякаць па эскалатары і яго пачалі біць. Так разумею, што ціхару нейкаму дасталася ад салідарных беларусаў. А я нагадаю, што сёння адбываецца агульнанацыянальны страйк, і сёння страйкуюць прадпрыемствы ў Менску, Магілёве, іншых гарадах, горадні. І нам удалося звязацца з адным з працаўніком горадня Азота, які на умовах ананімнасці, аднак усё ж распавёў нам, як праца або страйк выглядалі на горадня Азот знутры. На третьем аммиаке ночная смена номер 1, ее не поменяла дневная смена. Сейчас у руля, она же и работает, первая смена, больше 20 часов, уже 22 часа. Они не то чтобы не пришли, они пришли на завод, стали возле проходной, очень жесткие действия со стороны правоохранителей, там загоняли их, там били
дубинками, то есть они там забегали на завод, но оставились у проходной выражать свою позицию. На проходной, на новой проходной, я знаю, что больше 30 человек задерживали жестко, били, и в автозаках били, вот, завезли в РОВД, там составили протоколы, и я знаю, что большую часть отпустили, возможно, даже всех. Вот, некоторых даже привезли на завод, они прошли, но смену принимать отказались. На Третьем Аммиаке не остановлена работа идет. Ну, скажем так, что если никто не меняет, то я так думаю, что начальство должно принимать какие-то решения. Мы с непосредственными начальниками общаемся, разговариваем, то есть они сами тоже до конца не понимают, как в этой ситуации поступить, что людей нужно отпускать, менять некому, то есть, ну, пока вот в таком вот режиме. Знаю, что в АК и КАС тоже не сменилась дневная смена, не поменяли, и их заменили ИТРовскими работниками, ну, скажем так, начальниками, смену номер 1 отпустили. Вот, и сейчас там у руля, ну, ИТРовцы. Вось гэтак выглядаў сёння пратэсты на горадзе Азоце. Пратэсты працягваюцца, у тым ліку ў Менску, і з намі на наўпроставай сувязі знаходзіцца Катя Андреева. Катя, прывітанне. Апошняе паведамленне, якое я цябе бачыў, гэта пра вайскоўцаў са зброяй на Кастрычніцкай, якія затрымлівалі некалькі асобаў. Распавядзі, калі ласка, што адбывалася ў апошнія хвіліны? Мы были литерально 10 хвилинок тому на площади Кастрычніцкай и размовляли с людьми для нашего репортажа. И в этот момент просто из ниоткуда выскочили, подається, что с перехода выскочили силовики, они были у зеленой униформе и у полной амуниции, тримали помповые оружие, помповую зброю тримали в руках и схопили некалькі чалавек, не вельмі жорстка, што да дзяўчыны, але хлопцаў так, ну, скруцілі парадкам і пацягнулі ў пераход. То бок у іх каля палацы прафсаюзаў іх база, дзе стаіць тэхніка, дзе ўсе гэтыя сілы канцэнтруюцца асноўныя, і яны сцягнулі, атрымліваецца, людзей, каб перавесці праз дарогу, і сцягнулі ў пераход. Бачыла дзяўчыну вельмі маладую, якую таксама двое вайскоўцаў схапілі за рукі з двух бакоў і пацягнулі ў гэты пераход. Пры гэтым яны, ну, вось нас не чапалі на шчасце, то бок нам удалося гэта зняць, таму неўзабаве мы спадзяемся, гэтыя кадры будуць і ў эфіры Белсату. Так, гэтыя кадры мы абавязкова пакажам у эфіры Белсату, таксама пакажам на нашым тэлеграм-канале Белсат. Падпісвайцеся, калі ласка. Кацярына, скажы, а цяпер у апошнія хвіліны я ведаю, што каля плошчы Куба Коласа нібыта збіраецца калона, ці ўжо сабралася нават, ці ты штосьці ведаеш пра гэта? Так, сапраўды туды рушыла асноўная частка людзей, якія шпацыравалі па праспекце. Там пачаўся невялікі такі хапун, таксама лакальны, выскаквалі сілавікі з бусаў, і частку людзей схапілі там, але людзі не разыходзяцца. Праспект, фактычна ўвесь праспект ідзіць проста не спыняючыся. Машыны сігналяць увесь час, і людзі падыходзяць групкамі перыядычна, то там з'яўляюцца новыя пратэстоўцы, і яны ідуць усё ж з боку Кастрычніцкай далей у бок плошчы Куба Коласа. Пастараемся таксама паглядзець, што там адбываецца, але спачатку падзелімся кадрамі з нашымі гледачамі, якія мы назіралі тут на Кастрычніцкай. Катя, і апошняе пытанне тады ў нашай размове. Скажы, як твоё ўражанне, ці, на твою думку, былі сілавікі падрыхтаваныя вось да вечаровых гэтых акцыяў, ці гэта было нечаканасцю? Хутчэй за ўсё, яны былі ў прынцыпе сёння ўвесь дзень у больш-менш баявой гатоўнасці, так бы мовіць. Яны дыслакаваліся вельмі так грунтоўна каля палацу афіцэраў, там сапраўды шмат вельмі тэхнікі, там проста ўсё ў бусіках, усё ў сілавіках, яны там стаяць, чагось чакаюць, магчыма, загаду. Бачылі, яны дабеглі да цырку цэлай групкай, потым развярнуліся, пабеглі назад да палацу. То бок іхныя манёўры є відавочныя, не адразу зразумелыя проста грамадзянскаму чалавеку, але, канешне, яны вось тактыку такіх лакальных кропкавых затрыманняў актыўна цяпер ужываюць. Будем глядзець, што будзе далей, бо я так разумею, што людзі яшчэ не збіраюцца завяршаць пратэсты, і толькі палова на 8 у Беларусі, таму будем сачыць.
Катя, вялікі дзякуй табе за гэтую інфармацыю. Мы чакаем таксама ад нашай здымачнай групы відэа, але перадусім беражыце сябе і да сустрэчы яшчэ ў эфірах. Ну і вось наконт кропкавых затрыманняў, у прыватнасці цэлы шэраг тэлеграм-каналаў, у тым ліку наш белсатаўскі піша пра жорсткі хапун, які адбыўся на Пушкінскай у Менску. Вось, да прыкладу, на нашай Ніве адзін з чытачоў нашай Нівы піша: на Пушкінскай стаяла 20 человек, задерживали мужчин, половина из этих 20 тихари, которые только при виде буса стали крутить и побежали в ту же сторону, что и убегающие. Задержали 6 человек, грубо втаскивали в бус. Девушек не трогали, орали, чтобы отошли, когда те пытались отбивать парней. Ну и зацитую так само Белсат. На Пушкинской жесткий хапун, это так само читачи для Белсату пишут: задерживают дружинники без масок. На відео, якое нам тут дослали, на видео удушили парня, его занесли без сознания в бус. Так само жорсткие затрымання адбываюцца вось у прыватнасці на плошчы Якуба Коласа. Ну і шмат паведамленняў па ўсім Менску адбываецца. Хаця адначасова адбываюцца і акцыі, у тым ліку у мікрараёнах менскіх адбываюцца акцыі салідарнасці, людзі шыхтуюцца ў ланцугі. Вось такія апошнія навіны з Менску. А калі вы глядзіце нас праз YouTube, то заклікаем вас ставіць лайкі, дзяліцца гэтай трансляцыяй, каб як мага больш беларусаў бачылі праўду, ведалі апошнія навіны. А мы ж працягваем свой эфір і згадаем, што як сёння адбываўся гэты пратэст студэнтаў. Мы запісалі некалькі удзельнікаў, якія гавораць, навошта яны выйшлі і супраць чаго альбо за што яны пратэстуюць. Менавіта еднасць і менавіта кансалідацыя, салідарнасць дапамогуць нам перамагчы аўтарытарны рэжым. Менавіта сённяшняя забастоўка дапаможа ў гэтай справе вельмі моцна. Чем больше будет народу, разных, вот студенчество, рабочие, работники магазинов, в общем, отовсюду, чем больше будет народу, тем больше предприятий, заводы будут чувствовать свою поддержку и солидарность, и тем меньше у них будет страха выйти, потому что я считаю, что они — это основа забастовки. То есть, если они будут бастовать, то как бы это уже будет весомо. Надо быть солидарным, потому что такое, что сейчас происходит, нельзя терпеть. Даже самый политичный человек может стать политичным при такой ситуации, при таком беззаконии. Поэтому надо держаться вместе, и мы победим. Жить Беларусь! Мы, как студенты-медики, вышли с целью перевода, во-первых, лекций на дистанционное обучение в связи с ситуацией с коронавирусом. Это во-первых. А во-вторых, я поддерживаю солидарность с народом, также поддерживаю всех рабочих, которые таким образом показывают свое несогласие и пытаются отстаивать свои права в целом. Мы выступаем за то, как наша адукацию перевели на дистанционное обучение, бо это так само проблема наша, одна з двох. Ось. І я особисто вийшла за це. ФСН, Соцком вышли на забастовку, потому что мы солидарны с людьми, с народным ультиматумом. Мы хотим перемен в нашей стране. У нас есть всего лишь 3 требования. Это отставка Лукашенко, свобода политзаключенным и остановка насилия на наших улицах. Мы хотим поддержать протестующих. Я была в медуниверситете, потом нашу колонну разбили, мы убежали от ОМОНа и приехали сюда поддерживать людей, потому что знакомые есть. Я просто хочу, чтобы на наших улицах был мир. Вот, мы все разом, вот, и всем удачи, мы победим. Сегодня наши факультеты бастуюць, мы долучились до агульнанациональной забастовки и мы сподеемся протягивать ее уже до перемоги. Я учусь на факультете журналистики, и я хочу свободную Беларусь без войны. Я факультет журналистики, 2-й курс. Вышли, потому что мы поддерживаем солидарность со всеми рабочими. И сегодня день забастовки. Вышли, потому что много журналистов задержаны, и я не хочу учиться в заведении, которое выпускает. Я не знаю, кем я стану, когда выйду из этого заведения. Я солидарна со всеми людьми, которые выходят, и за перемены. Ну і ўжо зараз уласна маем магчымасць паказаць спадарству гэтае відэа. Інцыдэнт, які адбыўся на станцыі метро Кастрычніцкая, дзе адбылася бойка. Як вядома, там працаўнік губазіку забег і паспрабаваў
кагосьці там пабіць, аднак атрымаў адпор. І давайте зірнем, як гэта было. Ты что, не пришла? Да. Ты что, не пришла? Да. Ну, вось бачыце, спадарства, гэта відэа, канешне, гэта далёка не кветачкі, не рамонкі, не соніка, гэта нічога такого суперпазітыўнага, але з іншага боку, ну, а чаго хацець ад грамадства, якое штодня б'юць, зневажаюць, забіваюць, і гэта ўвесь час адбываецца, і, канешне ж, ну, цярпенне оно не бясконца, і, канешне, у кагосьці нервы не здадуць, і хтосьці пойдзе і дасць у адказ, а потым будуць гэтыя міліцыянты, губазікаўцы бегаць і пакрыўджана распавядаць, што вось радыкалы, тэрарысты на нас напалі, а мы ж так усіх гуманна білі, так гуманна стралялі па ўсіх, так гуманна кідалі ва ўсіх гранаты, за што ж нас лупіць. Ну, мяркуючы па відэа, вось гэты ціхар сапраўды вельмі добра атрымаў ад мірных беларусаў. І прынамсі, калі ён будзе скардзіцца, яму будзе на што скардзіцца, бо ёсць такія скаргі, што ў кагосьці там картонную коробку кінулі і заведзеная крымінальная справа. Ось, а тут ён сапраўды атрымаў беларускі адказ. Ну, хаця адначасова ёсць, канешне, паведамленні пра тое, што, магчыма, гэта была правакацыя, бо такім чынам якраз сілавікі і хочуць вымаляваць гэты вобраз радыкалаў і тэрарыстаў. Сёння, ведаем, КДБ заявілі пра тое, што ўжо это тэрарысты па вуліцах ходзяць. І таксама зерне рацыянальнасці ў гэтым ёсць, бо ведаем пра фэйкавыя, да прыкладу, падпалы міліцэйскіх машын, і там уже дакладна гэта фэйкавыя, хаця ёсць і сапраўдныя, толькі пра сапраўдныя падпалы чамусьці міліцыянты не спяшаюцца распавядаць, затое ўсім распавядаюць, паказваюць відэа, як кідаюць там на тэрыторыі пастарунку бутэльку, коктейль Молотова, там запаливается, узгараецца гэтая машына, а потым па траекторыі вылічваецца, што, ну, самыя і кінулі. Таму, канешне, тут усё можа быць, але яшчэ раз падкрэслю, што пратэст сам па сабе першапачаткова абсалютна мірны. Нема нічога падобнага, пра што распавядаюць сілавікі і афіцыйныя прапагандысты, пра тое, што тут тэрарысты ходзяць па вуліцах, яны тут усіх б'юць, на ўсіх нападаюць, усё руйнуюць. Гэта абсалютна неправда. Пратэсты адбываюцца абсалютна мірна, і калі недзе нейкі гвалт і здараецца, то выключна у мэтах самаабароны альбо ў адказ на шмат большы і абсалютна незаконны гвалт ад сілавікоў. Найчасцей гэта гвалт ад сілавікоў. Мы маем відэа, як сёння пратэставалі ў парку высокіх тэхналогій і як сілавікі на гэта адрэагавалі. Ну вось, уласна, гэта відэа, якое мы згадвалі яшчэ на пачатку першага нашага з Дзімам уключэння, калі хтосьці недаверліва перапытваў, дзе там выбух. Якраз на пачатку гэтага відэа, там вось гэты хлапок было чутно. Белсат у тэлеграме паведамляе пра тое, што АМАП папросту ў гэтыя хвіліны пакуе людзей на Дзяржынскай, ля станцыі метро Малінаўка. І на гэтых словах мы, напэўна, ўжо можам павітаць нашых гледачоў, якія далучаюцца. Так, мы пераключымся зараз літаральна на некалькі секундаў і прывітаем таксама гледачоў на тэлеэкранах.
Вітаємо наших глядачоў, якія цяпер далучыліся да нас, таксама тыя, хто глядзіць Белсат праз тэлеэкраны. Мы вяртаемся ў наш эфір і працягваем эфір таксама на Ютубе. Заклікаем, як заўсёды, ставіць лайк і дзеліцца нашай трансляцыяй, каб як мага больш беларусаў ведалі праўду. Можна сказаць, і, магчыма, гэта прагучыць шмат сэнсоўна. Тэлевізар таксама з намі, спадарства ўжо зараз мы маем магчымасць паглядзець размову са Святланай Ціхановскай, якую запісаў наш калега Вітаўт Сіўчык. Паразмаўляў ён пра апошнія падзеі. Давайте паслухаем і паглядзім разам. Першы дзень пасля народнага ультыматуму і бачым, што ўсё ж такі рабочыя многія не пабаяліся і выйшлі на страйкі ў цэлым шэрагу прадпрыемстваў. Як вы ацэньваеце іх ўчынак? Я горжусь всеми теми белорусами, которые сегодня не побоялись, не испугались и вышли на национальную забастовку. Хотя у меня в этом сомнения никакого не было. Потому что волю народа не изменить. Многие, конечно, еще не присоединились, сомневаются. Они даже не сомневаются, не побаиваются, потому что видят, какое насилие происходит со стороны силовиков. И я думаю, что в ближайшие недели все больше и больше людей будет присоединяться к национальной забастовке. Наконт гвалту з боку сілавікоў сёння таксама ведаем, што раніцай на горадню Азот прыехалі амапаўцы, якія забралі больш як 100 работнікаў. Работнікі, якіх адпусцілі, заяўлялі, што іх білі ў аўтазаках па дарозе, іх білі па твары, заяўлялі, што вось вы нецэнзурныя словы ўжывалі, што вы не хочаце працаваць. Вось так вось рэагуюць улады на забастоўку. Ці гэта не павінна яшчэ больш падаграваць, здавалася б, такі пратэст? Конечно, это подогревает этот протест. То есть наши протесты, они, вы знаете, они больше всего, они-то и начались в таком масштабном количестве после насилия со стороны силовиков и продолжаются, конечно, против фальсификации выборов, но прежде всего против насилия, которое мы видели после этих самых выборов. И то, что это насилие, этот ужас до сих пор продолжается, это говорит о том, что у режима вообще нет никаких способов договориться с людьми, они не понимают, как это можно выйти, сесть за круглый стол и пообщаться с народом. У них только один метод – это насилие. Они просто о других методах общения, наверное, просто не слышали. Таксама вось ведаем пра рэакцыі ідэолагаў на прадпрыемствах, якія хадзілі і спрабавалі загнаць рабочых да сваіх рабочых месцаў. Часам гэта ўдавалася. І таксама рабочыя ўсё ж такі многія баяцца, як вы кажаце, што вось кожны мае сваю сям'ю, кожны корміць сваю сям'ю, а тут вось што будзе, калі ён забастуе, выйдзе на страйк і не будзе мець зарплаты? Ну, вы знаете, мы об этом много раз уже говорили, что есть такие фонды, как БСО, например, которые обещают помочь каждому, кто пострадал от репрессий после высказывания своей гражданской позиции, после того, как их уволили либо лишили премий. То есть любой человек может обратиться в эту организацию, и им обязательно помогут. Калі казаць вось пра страйкі рабочых, спадарня Святлана, чаму вы лічыце, што менавіта гэта вельмі важная форма пратэсту? Чаму менавіта яна можа быць такой рашучай вось у гэтым супрацьстаянні, якое вось амаль ужо 3 месяцы доўжыцца? Потому что протест рабочих – это остановка процесса труда. И это значит, что это экономический удар по режиму, потому что
К сожалению, этот режим кормит в первую очередь силовиков, а силовики избивают белорусов. То есть тем, что ты не выходишь, ты экономически давишь на режим, и у режима все меньше и меньше остается средств для оплаты тех ОМОНовцев. И уж поверьте мне, мне очень жаль, что большинство ОМОНовцев работают за деньги. И насколько я слышу, им платятся какие-то баснословные деньги по сравнению с теми же самыми трудягами, которые работают на этих заводах. И как только им перестанут эти деньги выплачивать, я уверена, что они с легкостью предадут эту систему. Але ёсць таксама такое меркаванне, што вось страйк, спынення працы, якое ўдарае ўсё ж такі па эканоміцы, таксама можа ўдарыць і па людзях Беларусі, што ўсё ж такі вось калі эканоміка спыняецца, то будуць цярпець людзі. Да, и вы знаете, я этого больше всего и боюсь. Но я озвучиваю то, что просят люди. Нам поступают сотни сообщений, что мы готовы какое-то время потерпеть какие-то экономические трудности. Главное, чтобы этот режим был свергнут. Люди, их достоинство уже ценится намного выше, чем какая-то экономическая выгода от того, что они работают. Поэтому мы эти сообщения постоянно получаем, и мы, конечно, делаем выводы. Все это страшно, но об этом же должны думать и чиновники, которые сейчас у власти находятся. Мы не говорим о самом главном, но люди должны понимать, что легче всего решить экономический, прежде всего, вопрос политический путем переговоров. Мы уже больше 2 месяцев настаиваем на этом диалоге, но почему-то власть решает, что избивать, калечить и насиловать белорусов это выход из ситуации. Спадарня Святлана, ведаю, што вы вось апошнія месяцы, асабліва апошнія тыдні вельмі актыўна сустракаецеся з самымі асноўнымі еўрапейскімі палітыкамі і таксама там падымалі вось гэтую павестку пра тое, што Беларусі пасля вызвалення ад дыктатуры будзе патрэбная вось такая, скажем так, партнёрская дапамога, каб і эканоміка стала на ногі. То бок усё ж такі людзям Беларусі не варта можа вось перажываць за гэты эканамічны бок. Можа сапраўды зараз той час, калі трэба думаць пра змены, каб законы працавали у Беларуси? Да уж, вы знаете, как только после проведения новых выборов, после того, как Беларусь станет на путь построения демократической Беларуси, нам готовы помочь очень-очень много стран. И я уверена, что мы этот путь переходной пройдем достаточно быстро с помощью финансовой поддержки соседних стран, но это не значит, что мы ездим и просим какие-то деньги. Мы предлагаем в будущем равноценное партнерство, потому что Беларусь – это страна людей с высоким потенциалом, и мы сами сможем в будущем содержать себя и быть взаимовыгодными партнерами для остальных стран. Нам есть что предложить в будущем. Акрамя рабочых, сёння на ваш заклік да страйку вельмі масава дастаткова адгукнуліся студэнты, бачылі вось гэтыя калоны студэнтаў асабліва на сталічных вуліцах і ў іншых гарадах, якія далучыліся ў тым ліку да маршу пенсіянераў і прайшлі такой магутнай калонай па цэнтру Менску. То бок атрымоўваецца, што людзі ўсіх узростаў ўсё ж такі прыслухоўваюцца да гэтых заклікаў, што трэба, каб была законнасць у Беларусі, каб сапраўды беларусы жылі ў свабоднай краіне. Да, посмотрите, не только студенты, люди разных поколений, люди разных рабочих сфер присоединились к общенациональной забастовке. Это не может не радовать, потому что это не протестное движение какой-то там кучки змагаров, как нас называют по пропагандистскому телевидению, а это все сферы людей, понимаете, и вообще сегодня, если по студентам, сегодня была очень удивлена видео, где преподаватель одного из вузов показывал своим студентам нецензурные жесты. Это ты, преподаватель, который учит чему-то своих студентов,
Это было, конечно, для меня немного шокирующе. Ну, как бы, знаете, к ОМОНовцам мы уже потихонечку, ну, не то чтобы привыкаем, уже нас мало что удивляет, но такие моменты, это, конечно, удивительно. Поэтому наши студенты, это наше будущее, они понимают, что им строить эту страну, и мы очень рады, что они сами это осознают, они осознают свою силу в этом протестном движении. Спадарня Святлана, маем практычна за сабой вось гэты першы дзень пасля народнага ультыматуму, маем таксама вось страйкі на заводах, пратэсты студэнтаў. А што рабіць далей? Што рабіць заўтра? Што рабіць таксама праз тыдзень, можа быць, праз даўжэйшы час, калі ўлады ўсё роўна не будуць прыслухоўвацца, і калі Лукашенко будзе займаць сваю пасаду, гвалт на вуліцах не спыняцца, а палітвязні ўсё яшчэ не выйдуць на свабоду? Вы знаете, мы не будем заглядывать так далеко вперед, потому что ситуация меняется каждый день, и у нас есть четкий план, это давление, переговоры и новые выборы. Так вот сейчас мы находимся, к сожалению, на первом этапе, хотя давным-давно уже стоило бы перейти ко второму, и все прошло бы намного безболезненнее и для экономики, и для людей, для власти в конце концов, если выстроить конструктивный диалог. Поэтому мы продолжаем нашу национальную забастовку. Она может видоизменяться, может принимать другие формы. Это инициативы людей прежде всего. Я же не контролирую все протестные группы. Я просто могу вдохновлять, высказывать свое мнение как гражданин Республики Беларусь. А у нас в том и прелесть нашего протестного движения, что у нас все эти группы децентрализированы. И каждый сам для себя решает, каким образом он может протестовать. Поэтому движемся вперед, мы боремся до победы. Спадарня Святлана, літаральна вось хацеў бы яшчэ некалькі слоў ад вас пачуць па выніках сённяшняга дня. Як бы вы маглі звярнуцца да грамадзянаў Беларусі? Я хочу сказать всем людям, что я вами горжусь. Я горжусь каждым, кто нашел в себе силы, смелость выйти сегодня, либо не выйти на работу, протестовать, бастовать. Вы все уже давно поняли, что наша сила в единстве, и что пока мы едины, пока мы вместе, то это пугает власть. Они уже не знают, что им делать. Они напуганы, даже больше, чем мы. Мы боимся физического насилия, а они в шоке находятся от того, насколько мы сильны в нашем единстве. Они не знают, что с этим делать, они никогда с этим не сталкивались. И опять повторюсь, что мне очень жаль, что они не видят никакого иного пути выхода из этой ситуации, кроме как избиения людей. Посмотрите, пожалуйста, в глаза каждого человека, который выходит на протесты, на демонстрацию. Мы хотим переговоров, мы хотим мирно поговорить и дальше вместе совместными усилиями строить будущее нашей Беларуси. Ну, вось, спадарства, калі працягваць агляд навінаў, канешне ж, адбываецца, ну, вось гэтыя хапуны адбываюцца, гэтыя напады на мірных людзей, але адначасова людзі выходзяць і ў Менску, па ўсёй Беларусі на акцыі, ланцугі салідарнасці, вось у прыватнасці. Наша Ніва змяшчае ў тэлеграме відэа з Смаргоні. Тамтэйшыя жыхары таксама не здаюцца, яны зноўку выйшлі на плошчу выказаць свой пратэст, скандуюць «Жыве Беларусь». І вось такога вельмі шмат, хаця адначасова я зараз дзесьці тут меў одну хвіліначку. Ну і наш тэлеграм таксама падае самую свежую інфармацыю. АМАП проста ў гэтыя хвіліны пакуе людзей на Дзяржынскага ля станцыі метро Малінаўка, паведамляе наш карэспандэнт. Спадзяюся, што людзям удасца пазбегнуць гэтых гвалтоўных затрыманняў, таксама як і нашым калегам, але сітуацыя ў Менску застаецца неспакойнай. Ну і вось я знайшоў важнае, канешне, паведамленне, але такое змрочнае на тэлеграм-канале Еўрарадыё пра аднаго з затрыманых затрыманага сёння студэнта БДУ-ІР Вячеслава Пагарэлава з аддзялення міліцыі забрала машына хуткай дапамогі па розных звестках. У яго ці траўма галавы, ці зламаная шчыкалатка. Тэлефон Вячеслава недасяжны.
Ему 19 гадоў, ён вучыцца на 3-м курсе факультэта КСІС. Улетку хлопец быў адным з 3500 падпісантаў звароту студэнтаў і выпускнікоў БДУІР супраць гвалту сілавікоў. Вось важнае, што адзначаюць нашы калегі з Еўрарадыё, калі б улады прынялі гэты зварот да ўвагі, Вячаслаў Пагарэлаў не трапіў бы сёння у лякарню. Шмат якіх таких ось сумных навінаў не было б, калі б улады сапраўды хацелі прыслухацца да свайго народа. Это тыя ж самыя ўлады, которые потым нам распавядаюць, што гэта вось пратэстоўцы нападаюць, гэта вось пратэстоўцы штосьці чыняць, але бачым, што і гранаты, і кулі ляцяць толькі ў бок людзей. Таксама маем тысячы відэа сведчанняў таго, як сілавікі у форме, без формы хапаюць, збіваюць мірных людзей. Пры гэтым мы не бачым аніводнага відэа, дзе папросту нападалі дэманстранты на сілавікоў без прычыны. Адзінае відэа, ўжо з'явілася больш поўная версія гэтага відэа ў інтэрнэце, ў тэлеграме. Гэта у метро сёння працаўнік Губазік напаў, менавіта напаў на аднаго з мінакоў, на аднаго з грамадзянаў, і яго адбілі і жорстка яшчэ і навалялі гэтаму ціхару, гэтаму ціхушніку. Ну, гэта фактычна адказ на сённяшні агульнанацыянальны страйк, які адбываецца ў Менску, і не толькі ў Менску. У нас цяпер на тэлефоннай сувязі знаходзіцца Сергей Гурло, працаўнік Белшыны, а таксама старшыня ячэйкі незалежнага прафсаюзу на гэтым прадпрыемстве. Я нагадаю, што Белшына гэта гігант, гэта амаль 10 000 працаўнікоў. І мы гаспадара Сергея кіруем пытанне, як сённяшні дзень адбыўся на прадпрыемстве, як ён выглядаў? Да, нынешний день выглядел, как и все предыдущие. Пришли на работу, отработали, про забастовку вообще никаких разговоров. Никаких предпосылок к забастовке нет. Полная пассивность. Это я вот был 10 августа задержан на площади, участвовал в акции протеста. Посадили в башню Апермана. Много там нас было. И даже шинники с моего цеха, вот, кроме меня, 3 человека. 11-12 к нам добавляли, потом перестали добавлять, потом вдруг стали массово отпускать. А у нас информации никакой нету в заключении. Думали, может, протесты выдохлись, или Лукашенко начал торг этими заключенными с Европой торговаться. Это 10 суток мне дали, 18 меня выгнали. Спадар Сергей, як вы лічыце, чаму страйку не адбылося на вашем прадпрыемстве? Ці людзі баяцца, ці людзі не ведаюць, ці людзі не хочуць? Так я к этому и подхожу. И пока я сидел 14 числа, 14 августа, очень много людей вышли к заводу управлению, требовали прекратить насилие, политзаключенных всех освободить, грозились забастовкой. 18-го я вышел, сразу пошел в ночную. С утра мне 2 парня сказали, сегодня у нас акция проходит возле проходной, подходите. Ну, я с ночной пару часов подождал, пришел на эту акцию. Пошли они в правком, в этот желтый профсоюз. Председатель этого желтого профсоюза дал им гарантии, что будет их защищать в их требованиях законных. Призвали к забастовке. Несколько человек бастовали, другие так уже крутились, метусились, присоединяться, не присоединяться, выжидали. Короче, всех поувольняли, кто участвовал в этой забастовке. С моего цеха 2 парням уже на завтра заблокировали пропуска. По телефонам им звонили с неделю, были недоступны. Потом объявились. Сказали, уехали на рыбалку с женами, телефоны дома оставили, отключили. А по собственному желанию уволились. Как-то вот ни с того, ни с сего. Мне тоже пресса звонила, спрашивала, как, почему уволились. Я говорю, не буду домысливать, если парни так сказали. Мы все знаем, в какой мы стране живем, какая у нас власть циничная, беспринципная, что судьбу могут об коленку переломить запросто. Так что домысливать ничего не буду. Узнаем со временем, как и что. Другие, что в забастовке участвовали, сказали, тоже за ворота уходите или оставайтесь. Пишите те дни, чтобы оставались за свой счет, якобы ничего не было. А что людям делать?
и кредиты платят, и до пенсии далеко, и хватает проблем. Но другие посмотрели, ну что, вроде все, не все, но подавляющее большинство вроде против режима, надо бы бастовать. А как? Вот, а страх. И даже вот как ультиматум народный объявили, уже ясно было, да, не будет никакой забастовки на Белшине. Даже вот 7 ноября, день этой революции, что единственная сторона в мире, что мы празднуем, красный день календаря у нас, можно на работу не выходить. А если вот не будут вот шинный комбинат останавливать, скажут, вот выходите за двойную оплату. Кто-то не захочет, начальство запугивать. И так запугают. Практически все выйдут на работу, единицы не пойдут. Так это если в законный выходной запугивают и выходят, то как это забастовку объявить? Полностью завод остановить. А забастовки со временем будут на Белшине. Режим этот еще продержится немного. Денег не будет. По месяцу, по 2 зарплаты не будут выдавать. Тогда будут в крюках сидеть, пока деньги не перечислят на карточку. Такие случаи уже даже во время правления Лукашенко бывали. Зарплату задержали, выходила бригада в крюку, сидела, пока вот деньги не переведут, работать не стали. Вот тогда забастовки будут на Белшине. А сейчас тихо. И шинников забирали, избивали вон в милиции. Во время августовских протестов против фальсификации выборов. На нафтане вон, на Гродно Азот поддерживают, на Белкале своих избивали, поддерживали рабочие. А тут вон, не знаю, как болото. В 91 году забастовки были еще при Союзе. Белшина тоже тогда не бастовала. А ў чым прычына, спадар Сергей? Таму што калі вы згадваеце нават вось гарадзенскі азот, то там быў выпадак усім вядомы, калі больш за 70 чалавек папросту ўзялі, напісалі заявы на звальненне, калі не перастануць прэсаваць аднаго з іх лідараў страйкаму, і тады адміністрацыя адступіла. Чаму у вас няма такой салідарнасці на прадпрыемстве? На вашу думку? Даже не знаю. Почему нету? Я вот разговариваю с парнями со своего цеха. Говорю, ладно, забастовка вот не удалась. Ладно, страх, кредиты надо платить. С работы выгонят там жена дома, теща. Так вот голову задурят. Понимаю страх. Так вот, в нафтане 300 человек вышли из профсоюза государственного, желтого, вступили в независимый. В Гродно Азот тоже где-то человек, там было 22 человека численных, и 200 с чем-то пришли за пару дней. Я не говорю вам, что надо прийти вам в независимый профсоюз. В независимый профсоюз тоже придете, и тоже начальство будет давить, травить вас. Взяли, написали заявление, вышли с этого профсоюза провластного. Это 4,5 миллиона состоит в этом провластном профсоюзе. Орда возглавляет этот профсоюз, он доверенное лицо Лукашенко, руководит этой компанией избирательной. Вот вчера митинг готовился провести, показать, кто в доме хозяин. Я говорю, если вы против этой диктатуры, против этого режима, так зачем вы 1% платите этой диктатуре, поддерживаете этот режим, кормите? Вышли бы и все. И даже вот был я позапрошлое воскресенье в Минске на марше, больше 100 тысяч идет по Партизанскому проспекту. Я иду и думаю, вот это больше 100 тысяч человек, так львиная доля подавляющая, да практически все в этих желтых профсоюзах состоят. Против власти, но состоят в желтых профсоюзах. И какой страх вот выйти? Если страх уже под дубинки идут, под резиновые пули, а с профсоюза страшно выйти. Вот так и забастовать страшно. Спадар Сергей, ну а калі не забастоўкі, то паводле настрою у вас на прадпрыемстве, то хаця б у выходныя на акцыі мясцовыя, ці людзі выходзяць, ці не выходзяць з прадпрыемства, альбо і нават у выходныя баяцца і нікуды не ходзяць? Ну, у нас на шинном скользящий график работы, вот как у меня, в 3 смены работаю, и у некоторых суббота, воскресенье. Выходят и шинники, и многие выходят. Я же говорю, 10 августа меня забрали еще 3 человек с моего цеха. У нас же 4 завода на Белшине, и других заводов из моего очень много были. И на акции выходят. И даже было дело, это может месяца не прошло. У нас завод крупногабаритных шин
представительный цех. В первую смену пришли караевцы, 2 этих, наверное, там, опера или кто-то, или сколько там их пришло. Забрали одного парня за участие, как они говорят, в несанкционированном митинге. Где-то там на видео, наверное, увидели. Пришли в цех забирать, забрали, увезли. Отказалась бригада, смена вся, в первую смену было, работать. Генеральный директор вмешался. Через 2 часа его отпустили, того парня. Ну, наверное, протокол тоже составили. Так что если на вершине солидарность, но что-то не очень массово проявляют. Вот парни же отстояли, а у нас как вот в Бобруйске бывали случаи. Забирают с работы, микроавтобус и возят по городу. Возят, потом выкинут куда-нибудь. На работу приходи, начальницу уже позволят. Типа прогулку поставили. Он пишет за свой счет, нет, никакой за свой счет. С работы уволили. Не знаю, были на Белшире такие случаи, не были, а в Бобруйске были такие случаи. Так вот, парня одного отстояли. Случай этот был такой. Зразумела, спадар Сергей, дзякуй за інфармацыю пра тое, што адбывалася сёння на Белшыне. Трымайцеся, бо толькі салідарнасцю можна перамагчы вось гэтую стратэгію запалохвання. А мы пераносімся ў Менск. Вось абсалютна свежая інфармацыя ад нашых карэспандэнтаў і ад нашых гледачоў. На праспекце Дзяржынскага ездзяць на серам джылі і страляюць па людзях фарбай з пейнтбольнага ружа. Ну, на шэрых джылі вядома, хто ездзіць. На Малінаўцы таксама абстралялі фарбою. Так, ёсць такое таксама. Гэта машыны, якія закупляюць дзяржпрадпрыемствы, у тым ліку Міністэрства ўнутраных справаў. І відавочна вось на службовых машынах яны ездзяць і страляюць па людзях, пакуль што фарбаю. Таксама ёсць паведамленне пра тое, што блакуюць пратэстоўцы праспект Незалежнасці ў раёне плошчы Якуба Коласа. Ёсць відэа таксама і зачыненая станцыя метро плошча Якуба Коласа, то бок пратэсты не сціхаюць, працягваюцца ў Менску. Усё вельмі сур'ёзна в этой Ну і там же ў раёне Коласа адбываюцца затрыманні. Мы толькі што атрымалі свежае відэа, яно неўзабаве з'явіцца на нашым тэлеграм-канале. Можете паглядзець, як гэта выглядала літаральна некалькі хвілінаў таму. Гэта сілавая акцыя, сілавая стратэгія, яна працягваюць яе увасабляць у жыццё. Нагадаю, што гэта ўжо не першы дзень такое адбываецца і, в прынцыпе, не першы тыдзень, але калі вяртацца да учорашняга дня, шмат людзей пацярпелі, у тым ліку пацярпеў наш калега, журналіст Стасі Вашкевіч. Яму давялося нават звяртацца па дапамогу да лекараў, яму наклалі некалькі швоў. І у нас ёсць відэа, у якім журналіст распавядае, што адбылося. Учора, калі дэманстрацыя уперлася ў кардон каля рэзідэнцыі Лукашэнкі, людзі пачалі разыходзіцца і масава пайшлі вниз у бок вадасховішча ў парк. І тут пад'ехалі бусікі, якія звычайна з сілавікамі, якія звычайна затрымліваюць людзей пад канец акцыі. Але людзі яшчэ асноўная маса не паспела далёка адысці, пачаліся крыкі, што там хапун, і людзі пабеглі назад. Значыць, і силовики побегли в свои бусики, люди побегли за бусиками, бусики поехали назад, добегли до автозака, автозаки начали разворачиваться и уехали, короче. Ну и люди, прогнавши таким чином милициянтов, протягивали идти маршировать, и марш набыл новый импульс, ну и приблизно хвилин праз 10-15 раптом повсюду под ногами начали рваться гранаты. І люди побегли у розныя бакі з гэтай вуліцы, з Арловскай. І я побег разам з людзьмі атрымацца налево, і там было такое вузкая прастора паміж плотам і дамом, і такое вузкае горлышко я притормозил, а хваля людзей, якая бегла ззаду, мяне піхнула на, значит, балку над, якая нізка была над головой. Ну, нічого страшного не адбылося, у мяне не закружилася голова, нічога такога, але полилося шмат крыві, як это часто бывае з рассячэннем. Я не думаю, что это были продуманные дзені, мне падаецца, что гэта быў просто звычайны такі вялы цякучы хапун. До речі, учора
было вельмі мала хапуна перад акцыяй, калі ўвогуле быў. Я, прынамсі, не сустракаў нікога, хто бачыў хапун перад акцыяй. А пасля акцыі быў стандартны гэты хапун, прыехалі гэтыя бусікі, але сутыкнуўшыся з супрацівам людзей і будучы вымушаныя адступіць, яны, я думаю, іхнае там камандаванне на нейкім не асабліва высокім узроўні вырашыла, што гэты раз пабежым і, карацей, уже людзі будуць іх гнаць паўсюль, і яны вырашылі такім чынам проста адказаць. Я думаю, што это было імпульсіўна. Одно з паведамленняў ваших до нас піша Лілія. Рабочие боятся, шахтеры боятся, а вот студенты и пенсионеры не боятся. Боятся за работу и зарплату. Объясните им, что скоро не будет денег, и они не получат зарплату, но будут должны работать под дубинками. И нечто подобное уже мы бачили сегодня у горадні, дзе амапаўцы частку змены, якая адмовілася ісці працаваць, дзеля забастоўкі іх забралі у міліцыю, а да іншых вось махалі дручкамі і змушалі ісці працаваць. Гэта ўсё было. Аднак вось што ты ведаеш, Дзіма, вось заўважыў я такі адзін момант. Вось гэтыя сілавікі, гэтыя злачынцы ў форме, без формы, яны актывізоўваюцца бліжэй да вечара. Ведаеш, як бы горад засыпае, і вось эта мафія актывізуецца. Таму што ў дзень, калі адбываюцца акцыі, то зараз не хапаюць пасярод белага дня, такого масавага нічога няма. І нават калі мы сёння згадвалі і ўчорашні марш народны ультыматум у Менску, таксама вельмі паказальна, чыста матэматычна, каля 100 затрыманых было, пакуль яшчэ светла было, а потым гэтая лічба рэзка вырасла там больш за 500 чалавек. Вось калі кінуліся там з гэтымі гранатамі на Арлоўскую, пачалі паляваць на людзей, і вось зараз таксама ноч прыходзіць і зноў палююць на беларусаў. Гэткая ноч насоўваецца на Беларусь. Пра такое падумалася. Ну так, ёсць такая заканамернасць. Я нагадаю, што сёння таксама адбываліся акцыі ў Менску. Некаторыя з іх яшчэ адбываюцца. Я ведаю, што людзі спрабуюць гуртавацца ў ланцугі салідарнасці, іх разганяюць. А сёння ў Менску Кацярына Андрэевава працавала для вас, шаноўныя гледачы. Давайце паглядзім, што яна паспела зняць і што нам распавядзе. Находимся на проспекте Незалежности. И только что тут от цирка у бок площади Кастрычніцкай пройшла колонна вайскоўцаў, узброеных у полной экипировці. Они спочатку дошли до цирку, а потом развернулись и рушили назад. Тем часом бачили вельмі шмат міліцейскіх бусиков тут так само и поведомляется про затрыманне. Поговорим с людьми, якія, не гледзячы на гэта, працягваюць выходзіць и працягваюць выказваць свою думку. Теперь гэта больш нагадвае такі шпацыр по праспекце. Мы не бачым нейкай арганізаванай групы, якая б стаяла на адным месцы, але людзі увесь час ідуць і падыходзяць у розных кірунках. Вітаю, телеканал Белсат. Скажыце, калі ласка, вось людзі проста шпацыруюць, і тым часам ідуць вайскоўцы міма узброеныя. Якія адчуванні ўвогуле? Неприятно. Можем з вами ісці таксама? Да, можно ісці. Добро. Але гэта не пужае? Ну, уже, наверное, после 2 месяцев не очень пужае такого присутствия силовиков на улицах. А чаму сёння такі вось увечары пакуль раскаардынавалі, скажем так, пратэст? Больш нагадвае такое просто гулянне по праспекце. Ну, потому что, видимо, не дают собраться в какую-то колонну. Ну, вначале она была там с независимости, когда тут шли люди. Ну, потом ее разбили на какие-то небольшенькие частички, ну и символики все люди попрятали. Поэтому силовиков, наверное, сейчас больше, чем протестующих, потому что, ну, там возле этого там 7 машин стоят. Дворца офицеров. Ну и вообще тут очень, видимо, они отоспались после вчерашних там мероприятий и уже появились опять на улицах. Дякую вялікі за ваш каментар. Працягнем назіраць за падзеямі на вуліцах Менску. Бачым, што вось спадарні трымаюць кветку і знак Вікторыі, знак
протесту. Вітаю, телеканал Белсат. Я зареванная. Я так... Чего вы плакали? Расскажите нам. Хапали уже детей там. Расскажите, что вы бачили? Расскажите, что бачили? Девочек и молодых мальчишек со мной. Як это выглядало? Выскочили амапаўцы, так? Да, они, бусик до сих пор стоит. Сколько человек затримали? На моих глазах. Сколько затримали, Кольки? На наших глазах, на очах. Человек 5 мусит, да? Где-то так. Брутально хапали, жестко? Нет. Нет. Они шли без флага. Они шли без флага, без тяга, без... Не плачьте. Дякую вялікі за каментар. Вельмі людзі эмацыйна некаторыя ўспрымаюць падзеі, якія адбываюцца цяпер у цэнтры гораду. Толькі што, я нагадаю, міма нас прайшла калона узброеных вайскоўцаў вось у тым кірунку у бок Кастрычніцкай плошчы. Бачым, што гуляюць і сем'і з дзецьмі нават маленькімі тут. Вітаю, телеканал Белсат. Толькі што мы назіралі, як прайшлі вайскоўцы вось у той бок, узброеныя са зброяй, з поўнай экіпіроўкай. Вашы адчуванні, пры тым, што вы тут знаходзіцеся з дзецьмі, з сям'ёй, ці не страшно? Конечно, страшно. Вообще сейчас, когда видишь правоохранителей, так называемых, и войска, становится страшно. Нет ощущения, что тебя защищают. Есть ощущение, что тебя пришли как-то наказать, да, не защитить. Поэтому, конечно. Вот мы сейчас, например, не знаем, куда нам выйти, как нам добраться домой, потому что отовсюду ездят бусики, отовсюду высыпают военные. Але нягледзячы на гэты страх, вы ўсё ж тут, вы на вуліцы. Чаму? Почему? Наверное, потому что почему и все на улице. Я думаю, что, все понятно почему. Что мацней за страх? Наверное, надежда на лучшее будущее своих детей и наши тоже. Она сильнее страха. Дякую велізарна за гэты каментар. Раз по раз мы вось таких цудоўных сустракаем прамоўцаў, спікераў нашага сённяшняга рэпартажу. Утварыўся затор тым часам на праспекце. Машыны ўсталі і сігналяць, як звычайна. Добрый вечер, спадарыня. Телеканал Белсат. Бачым, што вы з белымі чырвонымі кветкамі. Кажуць, там хапалі цяпер людзей моцна. Я не успела на колонну. Но слышно было, да. Народ убегал с криками большими, да. Чаму вышли сёння? Я уже второй раз. Я уже в пенсионерском марше прошла. Ходила, хожу и буду ходить. Чаму? Потому что не люблю несправедливость. Хочется другого президента. Ці хутка ён зменіцца, як вам падаецца? Не, я так быстро в это не верю, конечно, но я думаю, что вода камень точит. Я не думаю, что он больше останется, чем этот срок. Народ и так весь. Вы же видите, какая движуха в городе. Движуха? Машины. Да, народ кипит. І мы паказваем, як гэта адбываецца. Так, насамрэч, движуха, такое слово вось наша суразмоўца ўжыла, і гэта можна так апісаць. Хаця вам можа здавацца, што людзей тут мала, і практычна раз по раз мы сустракаем кагосьці з пратэстоўцаў, але насамрэч іх шмат. Проста хтосьці разбегся, хтосьці стаіць групкамі каля метро, на плошчы, у розных стратэгічных кропках, каб было складаней, скажем так, затрымаць, каб было складаней затрымаць. Мы будем вельмі асцярожна гаварыць з людзьмі. Вітаю, телеканал Белсат. Хацелі запытаць, чаму шпацыруеце, скажем так, нягледзячы на высокі ўзровень рэпрэсіяў. Зноў мы бачым, затрыманні ідуць. Потому что мы хотим жить в свободной стране. Хотим, чтобы наши дети жили в свободной стране, имели возможность права выбора и счастливого будущего. Колькі часу трэба вось так хадзіць на мирные протесты, выходзіць, каб нешта змянілася, як вы думаете? Наверное, пока не победим. Сколько потребуется, столько и будем ходить. Не стаміліся? Нет. Нет. Живи Беларусь. Живи вечно. Дякую. Тут
тут гэтае месца, дзе высадзіліся сілавікі. Цяпер бусік з'ехаў ужо. Людзі разбегліся ў розныя бакі. Пры гэтым, заўважце, Кастрычніцкую плошчу не адчаплялі вось гэтымі шэрымі агароджамі, якія мы маглі нядаўна назіраць каля гасцініцы «Мінск». Уся плошча Незалежнасці перакрытая, а тут людзі ёсць. Выбачайце, так, прайшла спадарня з кветкамі, то мы звернемся вось да гэтай спадарня. Увітаю, тэлеканал «Белсат». Хацелі запытаць, чаму ўсё ж вы ходзіце, нягледзячы на беспрэцэдэнтны ўзровень рэпрэсіяў? Хотим изменений в стране. Хотим изменений в стране. Хотим честные выборы. Выбирать тех, кого мы хотим. Ходить там, где мы хотим. Стоять, говорить. Сейчас такой возможности у нас нет. Мы идем по проспекту, по центральной улице, и мы боимся, что нас заберут и забьют. На вялікі жаль, гэта так. Колькі яшчэ беларусы гатовыя хадзіць на акцыі пратэсту, наколькі сілаў засталося? Столькі, сколькі для гэтага патрабуецца. Столькі будуць хадзіць. Я веру, што народ уже назад не пойдзе. Нема ў беларускай мове слова «назад», павярнуўся і ўперад. Насамрэч так. Дзякуй вялікі вам за каментар. Ну і мы таксама рушым уперад, наперад, наколькі гэта магчыма, пакуль не пабачылі сілавікоў. Добрый день, телеканал «Белсат». Хотели з вами поговорить трошки. Бачили, что чапаюць вельмі моцна, затрымліваюць брутальна хлопцаў. Вы, магчыма, бачили гэтае затрыманне, ці вы збеглі? На Малиновке хлопцев затрымлівалі. На Малиновцы? Да, на Малиновце. Сёння, так, бачили? Что там отбылося? Расскажите нам. Выстроились в цепь солидарности, и подъехали бусики и начали всех без разбора, там и детей тоже. Вот это буквально минут 20, наверное, было. Нават дзяцей хапалі. Да, и там и детей, там у нас и студенты, там аж Белорусский государственный медицинский университет, вот, и всех начали хапать их в бусики. Вот. Но это вот то, что мы видели, но мы как бы двигались в сторону центра, то есть на прогулку. Як виглядає вечоровая акція, на вашу думку? Ну, вось няма нейкага канкрэтнага месца, дзе стаяць пратэстоўцы, яны хутчэй шпацыруюць по проспекте просто, так? Ну, кто-то же собирается в цепь солидарности на районах у себя, кто-то в центр стягивается, да, ну, то есть уже от смелости зависит. Но мы слышали, что основная колонна проходила где-то здесь, то есть мы как бы, ну, хотим прогуляться тут по центру. Дякую велике. Нейкага канкрэтнага кірунку мы не бачым, каб людзі вось канкрэтна кудысьці ішлі. Хлопец кажа пра калону, але я, шчыра кажучы, калоны, вось прям калоны не пабачыла пакуль што. Але бачу асобных пратэстоўцаў і нельга сказаць, што іх мала. Бачым, што пабеглі хлопцы, магчыма, проста спяшаліся на транспарт. Ну, а тым часам сустракаем людзей. Вітаю тэлеканал «Белсат». Калі вы не супраць, мы з вами пагаворым. Ой. Тут здарылася непрыемная сітуацыя. Тут здарылася вельмі непрыемная сітуацыя. Можете назіраць, ну, на вялікі жаль, вось такую карціну. Проста цяпер сілавікі са зброяй цягнуць у падземны пераход дзяўчыну. Будзем сачыць за падзеямі тут, усё вельмі імкліва развіваецца. Дзякуй, што глядзіце наш эфір. Гэта была Кацярына Андрэева. Кацярына, вялікі дзякую табе за гэты рэпартаж. І я ведаю, што ты цяпер на наўпроставай сувязі з студыяй.
людей просто спрабавалі ўцекчы праз дарогу, каб схавацца ў дварах, у арках, на праспекце Незалежнасці, але яны беглі за імі. На нашых вачах некалькі чалавек крыкамі нейкімі затрымалі, іх завялі ў аўтазак, які припаркаваны каля скверам насупраць філармоніі. Таксама працягваюць патруляваць і вайскоўцы, і АМАП гэтую пляцоўку. Вядома, што людзі там блакавалі праезную частку, але літаральна гэта былі адзінкі, іх вельмі хутка змясцілі, а частка разбеглася. Не ўсіх, канешне, сілавікі дагналі, але бачылі затрыманне, можна казаць пра некалькі затрыманых, дакладна 5 чалавек на нашых вачах яны затрымалі. Таксама пасля гэтага мы перасунуліся ў бок плошчы Незалежнасці, там дагэтуль, нягледзячы на то, што абсалютна пусты праспект, прылеглыя вуліцы, там стаяць амапаўцы, касманаўты па-ранейшаму, адчэплены шэрыя агароджай, але там нічога не адбываецца. Паступае інфармацыя пра тое, што на праспекце Дзяржынскага людзей хапаюць, і вось мы, магчыма, паглядзім, што адбываецца там, але на плошчы Якуба Коласа дакладна зачыстка адбылася, і цяпер проста яны выхопліваюць па сваёй звычайнай тактыцы, яны выхопліваюць групава людзей, якія нават не мелі, магчыма, дачынення да пратэстаў. Вось так выглядае сітуацыя на гэты момант. Будзем сачыць яшчэ. Зачыстка на Якуба Коласа. Катя, апошняе пытанне. Як сілавікі дзейнічалі? Як звычайна, з большай жорсткасцю ці неяк больш лагодна? Як твае ўражанні? Дзейнічалі яны жорстка. Адзінае, што не бачылі мы тут страляніны, не чутно было выбухаў, але людзей хапалі, і мужчыны, і дзяўчат таксама мы бачылі, што затрымлівалі з прымяненнем сілы неапраўданай. Гэта відавочна, што неапраўданай. Біцця як такога мы не бачылі, але паведамляюць у тэлеграм-каналах, і нашы гледачы таксама пішуць, што на плошчы Якуба Коласа пры затрыманні збівалі хлапцоў. Гэта жорсткасць, гэта як звычайная брутальнасць сілавікоў, але людзі, тым не менш, сёння паказалі, што яны не збіраюцца завяршаць пратэст і паказалі, на што яны гатовыя, на што здольныя. Таму можна сказаць, што гэта быў такі паспяховы пратэст людзей сёння. Кацярына, дзякуй вялікі табе за сённяшні рэпартаж, за тваю сённяшнюю працу. Я нагадаю, Кацярына Андрэева сёння працуе ў Менску для нас. Мы ж застаемся ў тэме навінаў. Ну, з апошніх навінаў, па атмасферы ўсё тое ж самае. Калі ласка, з апошніх тэлеграм вось папросту белсатаўскі адкрываю. Брутальнае затрыманне ля плошчы Якуба Коласа, чалавека б'юць нагамі. Вось такія прыгажуны, чамусьці без дзвюхкосся, патрулююць плошчу Якуба Коласа. Паведамляецца, што ў пераходзе яны правяраюць дакументы, часцей за ўсё вядуць потым у аўтазак. Аўтазакі аб'ехалі ззаду філармоніі, вярнуліся на Коласа, прычым ачапілі плошчу з усіх бакоў, лавілі тых, хто бег, сустракалі іх з іншага боку плошчы. Зараз прастора для помніка чыстая, толькі сілавікі вылоўліваюць, выводзяць з трамвайных прыпынкаў. Зараз на самой плошчы 2 аўтазакі стаяць. Ну вось такія паведамленні на гэты момант. Так выглядае сённяшні дзень, першы дзень агульнанацыянальнага страйку. А ў нас на тэлефоннай сувязі аналітык Александр Класкоўскі. Добрый вечар. Вітаю вас. Спадар Александр, ці можам мы ўжо падводзіць нейкія першыя вынікі сённяшняга дня, як першага дня агульнанацыянальнага страйку? Ну, пакуль толькі ў агульных рысах можна пра гэта гаварыць. Я хочу падкрэсліць, што сур'ёзныя аналітыкі не чакалі, што вось сёння там будзе паралізавана ўсё жыццё ў краіне, што спыняцца ўсе прадпрыемствы, таму што калі адкруціць трошкі назад, жнівень, вось успомніць, была першая спроба зладзіць нацыянальны страйк, і тады быў большы момант напружання, большая ступень супрацьстаяння, бадай што, і ўсё ж такі была гэта спроба тады здушана. І пасля гэтага ўлады ўсё ж сур'ёзна зачысцілі гэтае поле, запалохалі рабочых і нейтралізавалі лідараў вось гэтага страйкавага руху
кагосьці там звольнілі, кагосьці пасадзілі пад арышт, некаторыя мусілі з'ехаць з краіны. Вось як, напрыклад, Сергей Белеўскі, які быў завадатарам страйкавага руху на Мазі, ён, дарэчы, у Польшу з'ехаў. Таму, нягледзячы на тое, што каманда Ціхановскай казала, што рабіла нейкую падрыхтоўчую работу, ўсё ж, канешне, чакаць, што вось сёння ўспыхне ўся краіна, што пачнецца такі тотальны страйк не выпадала. Але мы ведаем, што былі ўсё ж такі спробы на шэрагу прадпрыемстваў кшталту Мінска электрамеханічнага завода, Гродна азота, студэнты вельмі актыўна бузілі, так бы мовіць. Ну і мы бачым увогуле, што вось гэты ультыматум Ціхановскай, ён надаў імпульс пратэставай актыўнасці. Я маю на ўвазе, што і вельмі вялікі, моцны, пад 200 000 чалавек быў учора марш у Менску, і сёння акцыі даволі такія шматлікія адбываюцца, якія, на жаль, мы бачым, суправаджаюцца зноў жа брутальнасцю сілавікоў. Спадар Александр, ну вось наконт гэтай брутальнасці сілавікоў, ці мы бачым дэманстрацыю таго, што ўлады спрабуюць паўтарыць папросту вось свой вось гэты крывавы поспех, зноўку здушыць, толькі гэтым разам, можа, нават больш прэвентыўна стараюцца зачысціць усё, што толькі можна, каб неяк збіць гэтыя пратэсты, ці стаўка зноўку на сілу? Ну, Лукашенко паважае толькі сілу. Ён іншых метадаў фактычна і не ведае. Калі ён спрабуе неяк дзейнічаць болей хітра, дык гэта надта няўклюдна атрымліваецца. Напрыклад, як было з гэтым візітам у следчы ізалятар КДБ. Гэта стала такой пародыяй, карикатурай, гэта ўсё высмеялі ў сацыяльных сетках, і ўрэшце гэта супраць яго ж спрацавала. Я думаю, што сёння вось гэтыя затрыманні працоўных, у прыватнасці я бачыў паведамленні з Гародні, што там збівалі людзей у пастарунку, працоўных. Усе гэтыя 26 гадоў правадыр рэжыму даводзіў, што ён клапоціцца пра працоўны люд, ён не дазваляў там скарачаць людзей на прадпрыемствах. Але, бачыце, яму патрэбен працоўны люд маўклівы, які будзе за копейкі працаваць і маўчаць у анучку. Як толькі пра свае правы гэтыя пралетарыі згадваюць, дык адразу дубінкай па галаве ці па рэбрах. І я думаю, што гэта такое ацверажэнне нават сярод для той часткі працоўнага класу, якія раней, можа, былі болей індыферэнтныя. Яны ўбачылі, што такое сістэма Лукашенка сапраўды. Паслухайце, спадар Александр, ну вось шмат вельмі спадзеваў складалася на працоўных, хаця вось нават мы сёння размаўлялі ў эфіры з прадстаўнікамі правзвязаў незалежных, у прыватнасці Белшыны, і там кажуць, вось людзі не выходзяць, магчыма, іх выведзе толькі тое, што калі галодныя пустыя лядоў не будуць, не заплоцяць вось гэтыя заробкі, можа, і не варта спадзявацца на вось гэтую забастоўку, а можна неяк перамагчы Лукашэнку інакш? Па-першае, яшчэ не вечар. У пераносным сэнсе я маю на ўвазе тое, што пэўна ж будзе імкліва пагаршацца эканамічная сітуацыя. Некаторыя эканамісты кажуць, што вось, магчыма, ўжо там праз нейкі месяц на дзяржаўных прадпрыемствах не будзе чым выплачваць нават заробкі. Ну і ў кожным разе бачна, што Лукашенко не ведае, што рабіць з эканомікай. Усе смяюцца, што праводзіць нараду і кажа, вось мы паперу навучыліся рабіць, то цяпер давайте навучымся кардон, каб з Нямецчыны не вазіць. Вось і ўся вышыня стратэгічнага мыслення ў той час, як краіне патрэбны сапраўды кардынальныя рэформы перабудовы ўсёй эканамічнай сістэмы. Так што ў гэтым плане чым далей, тым будзе горай. І можа праз месяц-паўтара вось і прыпячэ гэтых рабацягаў, якія сёння пакуль што не наважваюцца выходзіць на страйк. Спадар Александра, адзінае толькі пытанне, навошта чакаць і аддаваць у ахвяру лукашызму яшчэ 2 месяцы з нашага жыцця, няўжо не хапіла змарнаваных 26 гадоў. Такое рытарычнае пытанне, а вам дзякую вялікі за сённяшнюю размову. Александр Класкоўскі, палітычны аглядальнік, быў з намі на тэлефоннай сувязі. А ў студыі для вас працавалі Зміцер Ягораў і Валер Руселік. Заставайцеся з Белсатам і добрага вам вечара. Жыве Беларусь.
Мы работники РУП производственного объединения «Беларусьнефть», управления промыслово-геофизических работ. Мы против насилия и беззакония, которое творится в стране. Мы присоединяемся к республиканской забастовке. Какие ко мне претензии? Я спрашиваю, вы согласны или нет? Я не видел этих протоколов. Какие ко мне претензии? Когда будет официальная позиция БНТУ по всему происходящему?
26 кастрычніка тэрмін ультыматуму для Лукашэнкі скончыўся, прыйшоў час агульнанацыянальнай забастоўкі. Падзеі дня падсумуем разам у аб'ектыве. З вами Юлія Лабанова. Добрый вечар. Народныя забастоўкі. Хто адмовіўся працаваць на рэжым Лукашэнкі? ОМОН начал как в гестапо загонять людей на предприятия, несогласных просто забирают, увозят. Это дурдом, ребята, это просто что-то с чем-то. И при этом пацаны, не сдаются, стоят. Марш пенсионеров, студентов, да не только. Возврата назад уже нет, это однозначно. Мы будем идти вперед до конца, до полной победы. Не должно быть так, что я боюсь выйти на улицу в красной куртке, боясь быть задержанной. Гематомы и ранения. Наступства разгону недельного марша у столицы. Закинули гранату первую. Бах. Мы обернулись. Потом уже те, которые вышли из-за РУВД, из-за центрального, начали стрелять. Спробы страйкаў на заводах, заторы на вуліцах і сілавікі на вуліцах. Гэтак выглядаў першы дзень агульнанацыянальнай забастоўкі, абвешчанай Святланай Тихановскай. Падрабязней распавядзе Александр Папко. Пустые цехи и гневные размовы с начальством. Городний Азот, Интеграл, Атлант, Белкоммунмаш, Менский электротехничный, Менский моторный завод. Их рабочие раніцай спрабавалі спыніць працу. Это, ребята, это сила, это огромная сила. Вот. Огромные молодцы ребята с Гродно. Там сейчас вот утром наблюдал, какая там жесть происходит. То есть ОМОН начал как в гестапо загонять людей на предприятия, несогласных просто забирают, увозят. Это дурдом, ребята, это просто что-то с чем-то. И при этом пацаны, не сдаются, стоят и стоят. Не меньш за 13 працоўных горадня Азоту затрымалі рабочых цехаў Аміяк-3 і Карбамід-4. Гэта не напалохала, і яны пачалі страйк. Бастуе адзін з цехаў Менскага электратэхнічнага заводу. Прамысловы гігант МАЗ тым часам працуе як звычайна. Потому что, наверное, не было одного такого цеха, в котором было бы большое единение. А так было по одному, два, три человека из... И как бы тяжело на фоне этого, когда все вокруг работают, а ты один, получаешься не в то, не такой, как все. То есть это пресс психологически нагрузка. Схилить своих коллегов до страйку не змогла и группа рабочих МТЗ. Завтра паспрабуе изноў, кажа відавочца. Как оказалось, там телеграммом почти никто не пользуется. Про помощь знают, но плохо знают. Боятся, что все равно фонды не сработают. Много, в общем, страхов у людей. Працаўнікі парку высоких технологий двойчы блокавали кольцевую автодорогу. Разгонять их приезжали узброенные силовики. С автоматом на переезд. Агульнанацыянальны страйк абвесціла ад сёння Святлана Тихановская. Мэта пратэсту – вызваленне палітвязняў і адстаўка Лукашэнкі. Ці мае сэнс баставаць? Меркаванне беларусаў падзеленае. Я только за. Забастовка – это один из способов высказать свое мнение. Лукашенко, может, и не прав. Малые зарплаты и все. Но это же не повод, чтобы вот так вот выставляться. Можно же как-то его повернуть в нашу сторону по-другому. Он сам это понимает. Работали. Останемся без пенсии благодаря вам. Стоит это того, по той простой причине, что наш фюрер в данном случае обнаглял. Спыніць працу Святлана Тихановская закликала не толькі рабочых, але і прадпрымальнікаў, культурных ды рэлігійных дзеячаў. У цэнтры Берасця зачыненыя многія крамы, кавярні і майстэрні. Адна з іх – «Залаты майстар». Уладзіслава Абрамовича, яе гаспадара, затрымалі разам з жонкай 11 жніўня на парозе уласнай майстэрні. Мне реально было страшно выходить после работы из мастерской. То есть я мог бы выйти из работы, и меня могли просто схватить. И я решил, что мне дешевле не поработать несколько дней, чем заплатить 30 или 50 базовых. Страйк краіну не паралізаваў, канстатуе лідар Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў Александр Ярашук. Аднак пратэст будзе працягвацца. Мы зараз займелі магчымасць кантактаваць з таким сур'ёзным пластом сённяшніх рабочих, сённяшняга рабочего класса. Я хочу
хочу толькі одно распавесці. Я захапляюсь гэтымі людзьмі. Гэта новая генерацыя абсолютно просунутых, развитых людей. Найбольшую палітычную актыўнасць, прынамсі ў сталіцы, паказалі сёння студэнты і пенсіянеры. На заклік пачаць страйк і выйсці на вуліцы адгукнуліся тысячы чалавек. Александр Попко, Белсат. Супраціў сёння гучаў і ва ўсіх сталічных універсітэтах. Студэнты і выкладчыкі адмовіліся заставацца на лекцыях і пайшлі на вуліцы, дзе далучыліся да марша пенсіянераў. За падзеямі сачыў Михаил Пранович. У аўдыторыях сталічных універсітэтаў сёння нешматлюдна. Да агульнанацыянальнага страйку далучыліся як студэнты, гэтак і выкладчыкі. Мы живем в этом аду уже не первый месяц, и мы хотим, чтобы это все остановилось, выразить свою гражданскую позицию, и как преподаватели, как старшие товарищи своих студентов, мы хотим также поддержать и их. На шпацыр па горадзе замест заняткаў выйшлі студэнты і выкладчыкі, ледзь не ўсіх вынуў у сталіцы. Да пратэсту далучыліся будучыя медыкі, эканамісты, журналісты, філосафы. Адна з самых вялікіх калонаў сфармавалася ля дзвярэй БДУ-іру. Вось толькі спакойна пагуляць па горадзе маладзёнам не далі. Да іх прыехалі амапаўцы. Усе, хто ацалеў пасля затрыманняў, ізноў збіраліся на праспекце ды ішлі ў бок галоўнага корпусу БДУ. Там студэнты і выкладчыкі гучна паведамілі, хто, на іхную думку, мусіць сядзець у аўтазаку. Ля ўнутранага дворыка БДУ сабралася столькі пратэстоўцаў, што сілавікі доўгі час не маглі пачаць чарговы хапун. А калі супрацоўнікаў амапу стала надта шмат, студэнты перабеглі праз дарогу і далучыліся да маршу пенсіянераў, ужо традыцыйнага ў панядзелкі. Маладыя пратэстоўцы разам з удзельнікамі акцыі сталага веку пайшлі ў бок плошчы Перамогі. Такога шматлікага маршу пенсіянераў у сталіцы яшчэ не было. Я вельмі шчасліва, што ў нас выросла, як я кажу, новае пакаленне каліноўскіх. Моладзь, якая вось выйшла і нас падтрымлівае. Толькі быць разам і не адступаць. Хадзіць і хадзіць да перамогі. Ніякіх здулся, это он здулся. Я пражыла пры гэтым кіраўніку, за якога ніколі не галасавала, 26 год. І гэта была не моя краіна, гэта была не моя мова і не мае святы. І мае дзеці 10-го апынуліся ў Акресціна і бачылі, сын і нявестка, і бачылі увесь той жах, які адбываўся. І я выходжу за іх будучыню. Я буду змагацца, колькі мяне будзе сіл. Цягам усяго маршу людзі сталага веку заклікалі сілавікоў да адказу і патрабавалі спыніць гвалт у краіне. Придет время, что Крестина уберут с земли этой нашей белорусской и поставят памятник людям, которые были убиты, задержанные. Они ответят и за Захаренко, и за Гончара, и за эту молодежь, которая пропала. Вось толькі жорсткасці ад гэтых заклікаў менш не стала. На момант стварэння матэрыялу паводле звестак праваабаронцаў былі затрыманыя больш за 200 пратэстоўцаў. Михаил Пранович, Белсат. Акцыі пратэсту ў некаторых гарадах Беларусі працягнуліся і ўвечары. Ужо о 18-й гадзіне беларусы пачалі збірацца на цэнтральных вуліцах і плошчах. У сталіцы сілавікі перакрылі плошчы Незалежнасці. Не абышлося і без затрыманняў.
Першы дзень агульнанацыянальнага страйку адмыслова для Белсату пракаментавала Святлана Тихановская. Я горжусь всеми теми белорусами, которые сегодня не побоялись, не испугались и вышли на национальную забастовку. Хотя у меня в этом сомнения никакого не было. Потому что волю народа не изменить. Многие, конечно, еще не присоединились, сомневаются. Они даже не сомневаются, они побаиваются, потому что видят, какое насилие происходит со стороны силовиков. И я думаю, что в ближайшие недели все больше и больше людей будет присоединяться к национальной забастовке. Толькі сёння на акцыях пратэсту ў Беларусі затрымалі больш за 270 чалавек. Гэтыя звесткі падае праваабарончы цэнтр «Вясна». У нядзелю ж лік затрыманых перавысіў 500. Большасць пакінулі за кратамі. Ярослаў Стешык распавядзе больш. У Магілёве на свабоду выйшаў вядомы медык Андрэй Вярбіцкі. Высокакваліфікаваны рэнтгенолаг правёў у ізалятары часовага ўтрымання агулам 26 дзён. Там цяжка хварэў. Сёння таксама маглі пасадзіць, але суддзя Аксана Ратнікава, якая разглядала трэцюю адміністратыўную справу за ўдзел у мірных пратэстах, дала штраф 540 рублёў. Есть, к сожалению, человек в Ленинском РОВД, который получает удовольствие от этого, наверное. Вот. Потому что были известны все эпизоды заранее, но он приносит по одному. Его жена сейчас заболела, и ребенок заболел, поэтому все очень ждали. Мы рады, что так, хотя бы так. Да. На суде мы не смогли присутствовать, потому что перенесли и время, и не написали об этом, и в другом месте судили. Поэтому мы пришли только практически на оглашение приговора. Першы раз Вярбіцкага затрымалі 27 верасня на мірным маршы. Медыку разбілі галаву і завезлі з міліцыі ў шпіталь. Праз 2 дні, калі Андрэй Вярбіцкі ехаў здымаць пабоі ў суд медэксперта, затрымалі паўторна. Сейчас так работает система, что это может коснуться каждого человека. У Менску суддзя Першамайскага району Тацяна Ліннік аштрафавала Васіля Хамутоўскага, які ў складзе нацыянальнай футбольнай зборнай абараняў гонар Беларусі, стоячы на браме, і падпісаў вядомы ліст спартоўцаў супраць міліцэйскага гвалту. У тым жа судзе адразу 20 дзён арышту атрымаў Мікіта Зубовіч. Мінчук затрыманы учора на вуліцы Сурганова. Суддзя Максім Трусевіч прызнаў яго вінаватым ва ўдзеле ў масавых мерапрыемствах і ў непадпарадкаванні міліцыі. На відэазлучэнні было бачна, што Мікіта збіты, у яго гематома пад вокам. Я вот буквально час назад общался с адвокатом, нанял адвоката, будет подаваться жалоба. И будем пытаться сократить срок, потому что 20 суток это многовато. У паставах Віцебскай вобласці сёння судзілі нашага калегу з Глыбокага, журналіста з метра Лупача, за працу над сюжэтам пра каталіцкага ксяндза з вёскі Варапаева, якога ўлады выслалі з Беларусі з палітычных прычынаў. Мяне проста больш за 2 гадзіны прытрымалі ў пастаўскім раусе. Ну, я лічу это таму, каб ніхто не змог патрапіць да мяне на суд. Ну і зараз суддзя Анатоль Карытка мне прысудзіў 40 базовых велічин штрафу да 1080 рублёў. Сёння ж у Менску на свабоду выйшла журналістка Алена Доўнар, якая сидзела ў ізалятары на Акрэсціна, а потым у Жодзіна і Баранавічах цэлы месяц з жаночага маршу 26 верасня. Гэта 30 сутак, асабліва калі ты мяне у суботу былі прывезлі і ў нядзелю я павінна была выйсці. Мне ў суботу кажуць, што мне яшчэ адзін протакол, і гэта вельмі мне так все, сил уже няма, і ты такі ўжо хочаш здацца, просто што яшчэ 15 сутак я не вытрымаю. Але нейкія сілы з'яўляюцца, і ты такая трэба трымацца. А ў горадні сёння мусілі судзіць вядомага гісторыка і тэлевядоўцу Алеся Краўцэвіча, затрыманага учора за ўдзел у масавым мерапрыемстве. Пад зваротам з патрабаваннем вызваліць прафесара Краўцэвіча падпісаліся 60 прадстаўнікоў гарадзенскай інтэлігенцыі. Сёння, прычым да навукоўцаў пачалі далучацца дзеячы культуры, прыватнасці Валерый Мазынскі, Алесь Пушкін, Генік Лойка падпісалі таксама. Ну, а сярод тых гісторыкаў беларускіх, ёсць беларускія гісторыкі вельмі вядомыя, ёсць таксама замежныя даследчыкі з Польшы і з Украіны. Але суд Кастрычніцкага раёну разгледзіць справу Краўцэвіча толькі заўтра раніцаю. Ярослаў Стешык, Белсат.
Больш за 20 чалавек звярнуліся па дапамогу да медыкаў пасля брутальнага разгону учорашняй акцыі пратэсту. Белсат знайшоў гэтых людзей, паразмаўляў з імі. Падрабязнасці ў Хрысціны Чарняўскай. Вчора па ўсёй краіне людзі выйшлі на марш, народны ультыматум. Нягледзячы на тое, што гэта быў апошні заклік да Лукашэнкі добраахвотна сысці і спыніць гвалт у дачыненні беларускага народу, праходзіў марш мірна. Сутычкі з сілавікамі пачаліся ўвечары па вуліцы Орлоўскай. Мы дошли до перекрытия дороги на мосту в районе РНПЦ «Мать и дитя». Дальше была резиденция. Мы хотели пройти домой, на самом деле, остаток колонны, потому что оставалось уже немного. Дошли до перегороженной дороги, ладно, начали расходиться. В основном люди пошли налево в парк. У гэты ж момант паводле Юрыя ў хвост калоны пачалі пад'язджаць аўтобусы і аўтазакі, але пад ціскам людзей яны хутка рэціраваліся. Кадры з тым, як сілавікоў наганяюць людзі, паказалі ў эфіры дзяржаўных тэлеканалаў. Калона ж павярнула ў адваротны бок, дзе сустрэла ачапленне ЛЯРУ з цэнтральнага раёну. Когда мы вернулись и просто попытались, с ними сблизиться, отодвинуть их, потому что их было человек, 20. Вот тогда первая граната взорвалась прямо в людях. Там между двух домов был коридор, куда все щеманулись. И люди только говорили: не бегите, идите, чтобы не подавить, потому что давка была, хорошая давка. Вот. И вот туда как раз между двух домов закинули гранату, первую. Затым у ход пайшлі гумовыя кулі. Людзі пачалі хавацца ад абстрэлу за будынкамі. Менавіта тут, у дварах, сілавікі намагаліся заціснуць рэшткі ўдзельнікаў акцыі, калі людзі ўжо вярталіся дадому, ужываючы святло-шумавыя гранаты і гумовыя кулі, страляючы проста ў спіны. На жаль, не абышлося без пацярпелых. Сам Юрый пашкодзіў нагу пасля няўдалага саскоку з плоту з калючым дротам, праз які ён дапамагаў перабірацца незнаёмым дзяўчатам. Глыбокае рассячэнне скуры на галаве атрымаў журналіст нашага каналу. Я побег разом с людьми, отрывался налево, и там была такая узкая простора помеж плотом и домом, и такое узкое горлышко я притормозил, а хваля людей, якая бегла сзаду, меня пихнула на балку, якая низко была над головой. Журналіста забралі валанцёры, якія аказалі яму медычную дапамогу, прамылі рану і наклалі швы. Згодна з інфармацыяй ад медыкаў, па дапамогу з траўмамі рознай складанасці на цяперашні момант звярнулася болей за 20 чалавек. Паводле Міністэрства ўнутраных спраў па краіне учора затрымалі 523 асобы. Міжнародны камітэт для расследавання катавання ў асобе беларускіх праваабаронцаў звярнуўся ва ўпраўленне следчага камітэту па Менску з патрабаваннем завесці крымінальныя справы па факце прымянення зброі супраць мірных дэманстрантаў. Нагадаем, што пакуль не адкрылі ніводнай крымінальнай справы па выпадках гвалту і збіцця людзей падчас жнівеньскіх акцый. Хрысціна Чарняўская, Белсат. Праявы грамадскай нязгоды ад маўклівых акцыяў да канфліктаў з кіраўніцтвам прадпрыемстваў цягам дня ўзнікалі ў розных гарадах Беларусі. Давайце яшчэ раз узгадаем, як выглядаў сённяшні дзень. Мириться с таким отношением к народу. Хочется смену. И мы не согласны с действующей властью, поэтому мы вышли бастовать. Менавіта єднасць, менавіта консолидация, солидарность допомогут нам перемогчи авторитарный режим. Мы сегодня вышли, потому что не можем находиться на своих рабочих местах, зная, что происходит в стране. Страх пройшов, виходжу на кожний марш, і агульний, пенсионерский, жаночий. Мы-то пожили, в принципе. Но силы еще есть. Хотим, чтобы и дети увидели жизнь. Вот и все.
Гэта былі ўсе навіны ў аб'ектыве. Сачыце за актуальнай інфармацыяй таксама ў нашым тэлеграм-канале Белсат. Зычу вам спакойнага вечара. Трымайцеся, да сустрэчаў.